Праект Івана Залезняка і беларускага добраахвотніцкага корпусу. Прысвячаецца ваярам, што страцілі зрок на вайне. Сергей Пясецкі. Каханак вялікай мядведзіцы. Аўдыёчытанне. Сергей Пятрухін, Тацяна Цішкевіч і Алеся Сімкіна. Уступ. Жылі мы, як каралі. Гарэлку пілі шклянкамі. Кахалі нас прыгожыя дзяўчаты, а мы купаліся ў золаце. Плацілі золатам, срэбрам і далярамі. Плацілі за ўсё, і за гарэлку, і за музыку. За каханне плацілі каханнем. За нянавісць нянавісцю. Я любіў сваіх прыяцеляй, бо яны ніколі мяне не падводзілі. Былі гэта простыя, неадукаваныя людзі. Але часам такія цудоўныя, што ажно дзіва бярэ. Я тады дзякаваў прыродзе за тое, што я чалавек. Я любіў пагодныя вясновыя раніцы, калі сонца забаўлялася як дзіця, раскідваючы па небе колеры і водбліскі. Любіў познія летнія захады, калі зямля патыхала гарачынёю, а вецер мягка песціў і халадзіў духмяныя палі. Любіў таксама стракатую чароўную восень, калі золата і пурпур зляталі з дрэваў і ткалі на сцежках узорыстыя кілімы, а на яловых лапах гушкаліся сівыя туманы. Любіў я марозныя зімовыя ночы, калі клейкая цішыня разлівалася ў паветры, а задуменны месяц дыяментамі аздабляў снежную бель. І сярод гэтых цудаў і скарбаў, сярод барваў і блікаў мы жылі быццам заблукалыя ў казцы дзеці. Жылі і змагаліся не за мізэрныя аб'едкі, а за свабоду руху і свабоду сяброўства. Шумелі ў нашых галовах віхуры, бліскалі ў вачах маланкі, танчылі для нас аблокі, смяяліся зоркі. Віталі нас і праводзілі залпы стрэльбаў, часта на смерць, якая разгублена кружыла вакол, не ведаючы, каго схапіць першым. Часта мне займала дух ад асалоды жыцця, часам па-дурному падступалі слёзы. А часам хтосьці брутальна лаяўся, па-дзіцячы усміхаўся і упэўнена працягваў верную руку. І мала было слоў, але словы былі словамі. І я лёгка іх разумеў і заўжды ведаў, што гэта не слова гонару і не словы клятвы. Таму яны былі надзейныя. Так у перыстым віры беглі дурныя дні і вар'яцкія ночы, якімі хтосьці за штосьці нас надзяліў. А над усім гэтым, над намі, зямлёй і аблокамі, паўночным бокам неба каціўся дзіўны вялікі воз. Валадарыла цудоўная, адзіная, зачараваная вялікая мядведзіца. Пра яе, пра нас кантрабандыстаў і пра мяжу я апавяду ў гэтым рамане, які паўстаў з болю і тугі па харастве праўды, прыроды і чалавека. Частка першая. Пад коламі вялікага воза. Дожджык на мяжы ўмывае, потым сонца сушыць. Лес ад кулі нас хавае, крокі вецер глушыць. З песні кантрабандыстаў. Раздзел першы. Гэта была мая першая дарога. Нас ішло 12, я і яшчэ 9 кантрабандыстаў. Вёў партыю машыніст Юзаў Трафіда, стары дасведчаны праваднік. Пільнаваў тавар габрэй Лёва Цыліндар. Ножкі ў нас былі лёгкія, па 30 фунтаў кожная, але вялікія. Тавар быў дарагі, панчохі, шалікі, пальчаткі, шлейкі, гальштукі, грабянцы. Мы сядзелі, патанаючы ў цемры ў доўгім, вузкім і вільготным рове, што цягнуўся пад высокім насыпам. Паўзверх бегла дарога з Ракава, да мяжы, на паўднёвы ўсход. Ззаду міргалі агні паморшчыны. Наперадзе была мяжа. Мы адпачывалі. Стаіўшыся ў рове, хлопцы хавалі агеньчыкі папярос у рукавах куртах і апошні раз курылі перад тым, як рушыць праз мяжу. Курылі яны паволі, сквапна ўцягваючы ў грудзі тытунёвы дым. Некаторыя спяшаліся і смалілі ўжо другую папяросу.
Усе сядзелі на кукішках, абапіраючыся аб вільготныя сцены канала спінамі, да якіх рамянямі, быццам школьнай ранцы, былі прымацаваныя вялікія ножкі. Я сядзеў збоку. Поруч са мною, ля самага выхаду, маячыла на цёмным фоне неба невыразная фігура Трафіды. Ён павярнуў да мяне бледную пляму твару і прашаптаў хрыпатым, быццам прастужаным голасам: «Мяне трымайся, разумееш? Ну і гэта, калі нас накрыюць, ножкі не кідай, ліняй з ножкай. Бальшавікі без тавару схопяць, дадуць шпіянаж, тады гамон, на шавро абробяць». Я кіўнуў галавой на знак таго, што зразумеў. Праз некалькі хвілін мы рушылі далей. Доўгай змейкай мы расцягнуліся па лузе, побач з высахлым рэчышчам ручая. Наперадзе ішоў Трафіда. Часам ён спыняўся. Тады спыняліся ўсе і, напружваючы зрок і слых, вывучалі навакольную цемру. Вечар быў цёплы. На чорным небе цьмяна свяціліся зоркі. Я стараўся трымацца як мага бліжэй да нашага правадніка. Ні на што не звяртаў увагі. Дбаў толькі пра тое, каб не згубіць з вачэй шырокую пляму на Трафідавай спіне, бо нічога больш разгледзець не мог. Я напружваў вочы, але ў змроку не мог вызначыць адлегласць і пару разоў натыкаўся на машыніста. Далёка наперадзе я заўважыў агонь. Трафіда стаў. Я спыніўся побач. «Што гэта?» – спытаў я ціха. «Мяжа. Ужо блізка», – прашаптаў праваднік. Да нас падышло яшчэ колькі хлопцаў. Рэшту партыі я не мог разгледзець. Мы прыселі на вільготную траву. Трафіда знік у цемры. Пайшоў праверыць пераход праз мяжу. Калі праз некалькі хвілін ён вярнуўся да нас, то ціха, як мне падалося, весела сказаў: «Ну, братва, шуруйма далей, масалкі кімараць». Мы пайшлі далей. Крочылі досыць хутка. Я крыху нерваваўся, але страху зусім не было. Можа, таму, што не разумеў, на якую рызыку іду. Мяне толькі ўзбуждалі цішыня, таямнічасць нашага паходу і само слова «мяжа». Раптам Трафіда спыніўся. Я стаў з ім поруч. Колькі хвілін мы стаялі нерухома. Потым наш праваднік зрабіў шырокі жэст рукой, быццам рэжучы паветра з поўначы на поўдзень, і ціха сказаў мне: «Мяжа». І адразу ж рушыў наперад. Я ішоў за ім, зусім не адчуваючы цяжару ножкі. Мы зноў запаволілі крок. У гэтым адчувалася новая небяспека, але я не мог сказаць, якая. Праваднік спыніўся, доўга прыслухоўваўся. Потым развярнуўся і пайшоў назад, абмінуўшы мяне. Я хацеў быў скіравацца за ім, але ён кінуў мне: «Чакай». Неўзабаве Трафіда вярнуўся ў таварыстве з Шура, хударлявага кантрабандыста сярэдняга росту, вельмі смелага і спрытнага. Шчур ішоў без ножкі, бо яе на пэўны час узяў хтосьці з партыі. Яны спыніліся ля мяне. «Ты пойдзеш лагчынай. Рэчку пяройдзеш па камянях», – шапнуў Трафіда. «Ля кабылінай галавы?» – спытаў Шчур. «Так, на тым баку чакай». «Гід!» – адказаў Шчур і знік у цемры. Неўзабаве рушылі і мы. Трафіда адправіў Шчура прынадай. Калі яго затрымаюць, ён павінен або ўцякаць, або ўзняць такі хай, каб мы пачулі і мелі час на адступленне. Пераправы праз раку заўжды былі небяспечныя. Тут найчасцей рабілі засады на кантрабандыстаў. Гэтаму спрыяў і той факт, што месцаў, зручных для пераправы, у нас было мала. І, ведаючы гэта, памежнікі часта іх абседжвалі. Былі там і брады, але нам не заўсёды хацелася лезці глыбока ў ваду і ісці далей мокрымі. Таму мы выбіралі рызыку і пераходзілі рачулку ў небяспечных, але зручных месцах. Мы паволі прадзіраліся праз шырокую паласу густых лазнякоў, уздымаючы пры гэтым шум.
Здалёк я ўжо чуў плескатанне вады на камянях, і вось мы апынуліся на стромкім беразе рачулкі. Моцна трымаючыся за лазіны, я стаяў поруч з Трафідам, чакаючы, што будзе далей. А ён лёг на бераг і пачаў паволі спускацца ўніз. Неўзабаве я пачуў ягоны прыглушаны голас: «Сюды спускайся! Жыва!» Я лёг на бераг, а потым павіс нагамі ў паветры. Трафіда памог мне саскочыць уніз. Трымаючы мяне за руку, ён паволі скіраваўся да таго берага ракі. Мае ногі слізгалі па мокрых камянях, кропкі апоры хісталіся пада мною і разбягаліся ў розныя бакі. Урэшце мы пераправіліся. Ужо ў лазняку на іншым беразе, чакаючы рэшту партыі, я заўважыў, як ад цемры аддзяляецца постаць. Я імкліва адступіў і ледзь не зваліўся ў ваду. Трафіда спыніў мяне. «Ты куды? Это свой!» Гэта быў Шур. «Усё клёва, можна шкандыбаць далей», — сказаў ён Трафіду. Калі ўся партыя пераправілася, мы рушылі зноў. Цяпер усе ішлі хутка, амаль не тоячыся. Неба крыху ачысцілася ад хмар, стала лепш відаць. І я мог лёгка сачыць за фігурай майго супольніка наперадзе. Я заўважыў, што раз-пораз ён мяняе кірунак, але не ведаў навошта. Мы паскараліся. Я ўжо вельмі стаміўся, мне балелі ногі, бо боты ў мяне былі дзіравыя і падчас пераправы набралі вады. Я б з радасцю папрасіў Трафіду адпачыць, але саромеўся. Сціскаў зубы, цяжка дыхаў і з роспаччу ў душы плёўся далей. Пачаўся лес. Там панавала абсалютная цемра. Мы падымаліся на стромыя пагоркі, спускаліся ў яры. Мае ногі блыталіся ў густых зарасніках папараці, чапляліся за кусты, спатыкаліся аб карэння. Я адчуваў ужо не стому, а быццам бы здранцвенне ва ўсіх канцавінах. Ішоў я аўтаматычна. Урэшце мы апынуліся на ўскрайку вялізнай паляны. Тут Трафіда спыніўся. «Хлопцы, стоп!» Кантрабандысты скідалі з плячэй ножкі і, упіраючыся ў іх спінамі і галовамі, клалі груз на зямлю. Я паспешліва сцягнуў з плячэй шырокія палатняныя лямкі і пераняў іх прыклад. Ляжаў, гледзячы ўдалечыню, і сквапна ўцягваў халоднае паветра ва ўсе грудзі. У галаве круцілася адна думка: каб толькі не хутка ў дарогу. Трафіда падсунуўся да мяне. «Як там, уладзька? Замахаўся?» «Не, ну не плявузгай. Я ведаю, спачатку ўсім цяжка. Боты ў мяне кепскія, ногі баляць. А боты мы новыя купім, хромавыя. Дых-цік! На 102 выстраішся». Кантрабандысты размаўлялі паўшэптам. Некаторыя курылі папяросы. «Добра было сагрэцца, хлопцы», — сказаў Ванька-бальшавік. «Мудра!» — стрымана падтакнуў Болік лорд, які не прапускаў ніводнай аказіі выпіць. Рукі застукалі аб донцы бутэлек. Трафіда доўга піў гарэлку проста з рыльца. Потым перадаў мне спустошаную да паловы пляшку. «Трымай, глыні. Добра будзе». Упершыню ў жыцці я піў гарэлку проста з рыльца. «Да канца цягні», — заахвочваў мяне сябра. Калі я дапіў, ён даў мне вялікі кавалак кілбасы. Хлеба не было зусім, але кілбаса была цудоўная. Я сквапна еў, не здзіраючы скуркі. Потым закурыў. І папяроса падалася мне неверагодна духмянай. Зрабілася весела. Я адчуваў сябе выдатна. Гарэлка агнём разлілася па ўсім целе і дадала мне новых сіл. Мы адпачывалі амаль гадзіну, а потым рушылі далей. Цяпер, відаць, было яшчэ лепш. Вочы прызвычаіліся да цемры, і я без напружвання адрозніваў фігуру Трафіды ў некалькіх кроках наперадзе. Ісці стала лягчэй. Стома знікла. Страху я аніякага не адчуваў. Акрамя таго, я быў абсалютна ўпэўнены ў нашым машынісце. Юзафа Трафіду
На памежжы ведалі як дасведчанага і вельмі асцярожнага правадніка. Ён ніколі не рызыкаваў. Ішоў на ўра толькі тады, калі не было іншага выйсця. Дарогі за мяжу ён ведаў дасканала і кожнага раза выбіраў іншую. Адным маршрутам ішоў у саветы, іншым вяртаўся. З ім найбольш ахвотна хадзілі на работу хлопцы, і яму давяралі найдаражэйшы тавар гандляры. Казалі, што ён шчасліўчык, але шчасце ягонае залежала перш за ўсё ад ягонай уласнай асцярожнасці. Трафіда ніколі не блукаў. Найцямнейшымі восеньскімі начамі ён рухаўся па бездарожжы так упэўнена, быццам крочыў добра вядомай сцежкай. Кірунак ён знаходзіў чуйкай. Гэта быў мой адзіны знаёмец у мястэчку. Некалі мы разам служылі ў войску. Я сустрэў яго ў Вільні, дзе ў тыя часы доўга бадзяўся без працы. Трафіда прыехаў туды па пакупкі. Пачуўшы, што я ў нястачы, ён прапанаваў мне паехаць з ім на памежжа. Я ані хвіліны не вагаўся. Па прыездзе ў Ракаў я пасяліўся ў ягоным доме, і цяпер упершыню мы разам пайшлі на работу. Ён не хацеў браць мяне ў дарогу, раіў яшчэ адпачыць і набрацца сіл, але я ўпёрся, што рушу з ім адразу ж. Склад трафідавай партыі быў неаднародны. Некаторыя хлопцы часта аддзяляліся ад яе, пачынаючы працаваць саматухам або з іншымі кантрабандыстамі. Іх месцы займалі іншыя, і работа ішла далей. Трафіда звычайна вёў ад 7 да 12 людзей, у залежнасці ад колькасці кантрабанднага тавару. Калі я ўпершыню убачыў Трафіду амаль праз 2 гады пасля нашай службы ў войску, я ледзь яго пазнаў. Ён схуднеў, загарэў, галава ягоная злёгку ўцягнулася ў плечы, быццам ён вечна баяўся ўдару ззаду. Вочы ўвесь час былі крыху прымружаныя. Лепш прыглядзеўшыся, я заўважыў на ягоным твары шмат зморшчын. Ён, відочна, пастарэў, хоць і быў толькі на 5 гадоў старэйшы за мяне. Ён, як і даўней, быў вясёлы, любіў жартаваць ды строіць кепікі, але цяпер рабіў гэта неахвотна, быццам з-пад палкі. Думкі ягоныя блукалі далёка. Праз некалькі гадоў я добра гэта зразумеў, спазнаў, што хавалася ў прымружаных ад балючага дзённага святла вачах. Мы ішлі палямі і лугамі. Ногі слізгалі па мокрай траве, спаўзалі з высокіх насыпаў, патаналі ў гразі. Мы ішлі праз лясы, прадзіраліся праз кусты, абміналі розныя перашкоды. Некаторыя з іх мы заўважалі, пра іншыя ведаў толькі Трафіда. Часам здавалася, што мы ідзем бязмэтна, што губляем кірунак, блукаем. Нядаўна, напрыклад, мы лезлі ўгару па стромым баку пагорка, на вяршыні якога бялела ў цемрадзе бяроза. Цяпер мы зноў паўзем па гліністай глебе на вяршыну пагорка і зноў бяроза. Я хацеў бы звярнуць на гэта ўвагу Юзіка, але неяк не выпадала. Мы крадземся поруч з вёскай. У змроку я адрозніваю шэрыя абрысы хат. Лезем праз плот. Час ад часу з цемры выныраюць агні вокнаў, хаты зусім блізка, за пару дзесяткаў крокаў. Я стараюся не глядзець на іх, бо потым змрок гусцее і цяжка адрозніць постаць Трафіды. Раптам паблізасці пачынаюцца заходзіцца сабакі. Яны ўчулі нас, хоць ветру і няма. Мы паскараем хаду. Збочваем на нейкую гліністую польную сцежку. Глеба зацягвае ногі. Мне хочацца нахіліцца і прытрымліваць рукамі халявы ботаў, бо з кожным крокам яны ссоўваюцца з ног. Нейкая сабака увязалася за намі. Ён ажно душыцца ад зацятага брэху. Добра, што не я замыкаю партыю, думаецца мне. Неўзабаве чую сабачы сковыт. У жывёліну трапілі каменем. Мы зноў паглыбляемся ў цемру, брыдзём бездарожжам, кіруемся ў таямнічую далеч. Раптам я заўважаю, што збіўся з дарогі. Перад вачыма няма Трафідавай ножкі. Я шпарка іду наперад, нікога. Забіраю налева, нікога, направа, нікога.
толькі ззаду раздаецца злосны голас лорда. «Чаго ты круцішся?» Я ўжо хацеў быў гукнуць Юзіка, але адчуў, што хтосьці бярэ мяне за руку. «Што такое?» – пытае Трафіда. «Цёмна, я цябе згубіў». «Зараз будзе лепш», – адказвае Юзаф, ды ідзе наперад. Цяпер ісці зручна. Я выразна бачу наперадзе вузкую белую пляму. Чамусьці мне згадваецца, як уздымаюцца ў паветры галубы. Гэта Трафіда, каб быць больш заўважным, засунуў за каўнер курткі белую хустку. Цяпер я не бачу нічога навокал, толькі гэтая белая пляма круціцца ў цемры. То шыбуе некуды ў змрочную далячынь, то матляецца перад самымі вачыма. Алкаголь перастаў дзейнічаць, і я адчуваю ўсё большую стому. І разам з ёю мяне ахінае сон. Я падцягваю рамяні ножкі і, схіліўшыся, цягнуся наперад. За белай хусткай на трафідавым карку, якая сплывае ў бясконцую ноч. Я спатыкаюся, адхіляюся ўправа і ўлева, але іду. Хутчэй сілай волі, чым сілай мышцаў. Раздзел 2. Праз 7 гадзін дарогі, лічачы ад пераходу мяжы, мы апынуліся побач з хутарам Бамбіны. Гэта была кропка, адкуль тавар везлі ў Менск. Мы па чарзе пералазілі праз паркан у вялікі сад і пракрадаліся да гумна. Рукамі я засланяў твар ад удараў галін. Мы пералезлі праз яшчэ адзін паркан і сталі ля сцяны. Я пачуў голас Трафіды. «Лорд, ідзі зірні. Як там у гумне?» «Мігам!» Кантрабандыст прайшоў поруч з намі і знік за рогам будыніны. Неўзабаве пачулася лёгкае скрыгатанне засаўкі. Праз пару хвілін вярнуўся лорд і коратка кінуў: «Хадзем». У гумне было цёпла, пахла сенам, у цемры бліскалі палоскі кішэнных ліхтарыкаў, прыкрытых пальцамі. Раздаўся Трафідаў голас: «Ножкі кідаць тут, у кучу». З уздыхам палёгкі я скінуў непад'ёмны цяжар. Падышоў да Трафіды і сказаў: «Юзік, я спаць хачу, лезь на засек і кімар». Ён паказаў мне драбіну, па якой я залез угару. Зняў боты, накрыўся курткай і, як у цёплую ванну, занурыўся ў моцны сон. Прачнуўся я позна. У гумне панаваў паўзмрок. Побач са мной сядзела некалькі кантрабандыстаў. Размаўлялі паўшэптам. Я прыслухаўся. Ванька-бальшавік расказваў нейкую эратычную гісторыю. Гэта яго любімая тэма. Звычайна ён расказвае або пра Думенку і яго пераемніка Будзённага, у кавалерыі Будзённага Ванька некалі служыў, або пра жанчын. Яго слухаюць Фэлек Маруда, вялікі пахілы мужчына сталага веку, Юлік Вар'ят, малады кантрабандыст з надзвычай буйным уяўленнем, таму і вар'ят, і Салоўка, маленькі худы, заўжды ўсмешлівы хлопец. У яго вельмі прыгожы голас, і ён хораша спявае. Ванька-бальшавік, аблізваючы пажадлівыя вусны, гаворыць: «Баба, кажу я вам, хлопцы, была, што з цэменту адлітая, нідзе не ўшчыкнеш. Пстрыкнеш па дупе, звон звініць, ляшкі сцісне, іскры лятуць, электрычнасць!» Юлік Вар'ят круціць галавой і шырока раскрывае вочы. Побач з іх групай са зробленай у сене нары быццам з-пад зямлі выпаўзае Болік лорд. Вочы ў яго іранічна прымружаныя. А Ванька, нічога не заўважаючы, расказвае далей: «Цела, скажу вам, хлопцы, шо алебастр!» Ён прыцмоквае губамі і гладзіць рукой паветра. Тут лорд не вытрымаў і адгукнуўся: «Тьху! Псякрэў, алебастр, пяткі патрэсканыя, паміж пальцаў бруд, калені, як той наждак. На паўвярсты вакол сырам патыхае, а ён алебастр, тьфу! А табе што? А нічога. Спаймаў слухачоў, то залівай». Яны пачынаюць спрачацца і адзін аднаго даймаць. Я падняўся, нацягнуў боты і падышоў да іх. «Дзе Юзік?»
— спытаў я ў салоўкі. На хутар пайшоў. Бамбіне візіт нанесці, — сказаў лорд. На цыцках пагайдацца, — дадаў Ванька-бальшавік. Доўга есці не нясуць, — нечакана адгукнуўся Фелік Маруда. А гэты заўжды адно прапашамаць здумае, — прабурчаў лорд. Ласы на кілбасы, — дакінуў Шур. Мы запальваем папяросы і асцярожна, каб не трапіць іскрай у сена, курым. Неўзабаве з нор вылазяць іншыя кантрабандысты. Пацягваючыся і пазяхаючы, яны далучаюцца да нас. Не хапае толькі Габрэя, Лёвы і Юзафа. Шур дастаў з кішэні калоду карт і прапанаваў згуляць у 66. Бульдог паслаў на сена сваю куртку падкладкай наверх, і яны пачалі гульню. Да іх далучыліся Мамант і Ванька-бальшавік. Лорд, лежачы на баку з сур'ёзным тварам, пачаў расказваць Юліку вар'яту, як без стрэльбы паляваць на зайцоў. Разумееш? Купляеш пачак табакі і з раніцы, пакуль зайцы спяць, абыходзіш поле і на кожным камяні сыплеш крыху табакі. Заяц прачнецца, пацягнецца лапкай за вухам, пачухае і пабежыць, як сабака, па сваіх справах. Падскочыць да каменя і адразу ж панюхае. Табака яму ў нос залезе, ён чхне, галавою аб камень дзеўбанецца, набак кульнецца і ляжыць. А ты потым ідзеш і зайцоў у мяшок збіраеш. Брэшаш. Брашу? Пад хайрам шо не. А на мядзведзяў палююць інакш. Толькі ўвосень, калі лісце з дрэваў асыплецца. Бярэш вядро клею і ідзеш у лес, дзе мядзведзі ёсць. Мажаш лісці клеем, а сам хаваешся ў кусты. Мядзведзь ідзе, лясь-плясь, лясь-плясь. Да лап яму лісці клеіцца, усё больш і больш, пакуль столькі не пазбіраецца, што ён з месца зрушыць не можа. Тады ты з кустоў выходзіш, вяжаш яго вяроўкай, на воз і дамоў. Шур не вытрымаў і адгукнуўся, не адрываючыся ад карт. Яшчэ адзін вар'ят знайшоўся. Не вар'ят, а пан вар'ят, — адказаў лорд. Такі пан на саломе спіць і зубамі блох ловіць. Хлопцы пачалі сварыцца. Я заўважыў, што робяць яны гэта не са злосці, а для забавы. А поўдні у гумно прыйшоў Трафіда. Вясёлы, відаць, выпіў крыху. Ну, братва, валіце сюды, зараз будзе шамка. Мы злезлі з засека на ток. Як там тавар? — спытаў Юзіка лорд. Зараз прыйдуць носчыцы. Лёва там працуе. А Бамбіна нам гатуе есці. Ты яе там не прыціснуў? — пытаецца бальшавік. Патрэбная мне такая лярва. Звонку пачуліся крокі, і неўзабаве у гумно на дзіва лёгкаю хадою увайшла рослая мажная жанчына гадоў пад 35. Уся выфрантаваная, у вельмі кароткай, моцна нацягнутай на яе пышных формах сукенцы і шаўковых панчохах цялеснага колеру. На ўсё гумно ад яе пахла парфумай. Добрый дзень, хлопцы. Гучна і весела сказала яна, паказваючы ва ўсмешцы прыгожыя белыя зубы. Мы павіталіся. Ванька-бальшавік выскачыў наперад і узяў з ейных рук 2 вялікія кашы. Паставіў іх на ток, а потым паспрабаваў жартаўліва прыабняць гаспадыню. Жанчына штурханула яго кулаком у грудзі так, што ён ажна сагнуўся. Так яго, — сказаў Юзаф. Абварыўся? — спытаў Шур. Бамбіна смяялася і аглядала нас. Зірнула на мяне, а потым звярнулася да Трафіды. Гэта новы? Так, наш хлопец. Яна кіўнула мне галавой. Потым выйшла з гумна, падкрэслена хістаючы сцёгнамі і выцягваючы ногі. Во гэта баба, як матрац, — з захапленнем сказаў Ванька-бальшавік. Кабыла, а не баба, — паправіў яго Шур. Хлопцы разгрузілі кашы. Там быў вялікі рондаль падсмажанай на сале яечні, саган тушанай капусты і мяса, шмат гарачых бліноў, 3 боханы хлеба і вялікі кавалак грудзінкі. Трафіда дастаў з саломы 3 пляшкі спірту і развёў яго вадой.
што стаяла ля дзвярэй у вялізнай дубовай катцы. Лорд з пружынным сцізорыкам адразаў тоўстыя лусты хлеба. Мы пачалі піць гарэлку і есці. Ежу мы змяталі як машыны. Найбольш і найсквапней еў Фелік Маруда. Ён еў мяса з сапеннем, чвякаючы і чмякаючы, аблізваў тлустыя пальцы то адной, то другой руке. «Бачыце, як умінае», – сказаў лорд, выціраючы рукой рот. «За вушамі трашчыць, а нос дугою гнецца. На яду мастак, а на работу так-сяк». «І правільна», – адказаў Шур. «Хай конь робіць. У коня галава вялікая, 4 нагі, хвост, а ў яго...» Кантрабандысты скончылі есці. Толькі Фелік Маруда, незважаючы на ўсіх, распраўляўся з рэшткамі ежы. Болік лорд пачаў расказ. «А вось, хлопцы, ведаў я адну такую бабу, якая штодня ела на сняданак яечню з 30 яек». «Здаравякай была, як наша бамбіна», – буркнуў бульдог, закурваючы. «Дык вось, аднойчы ейны муж захацеў зрабіць штуку і да 30 яек, якія яна разбівала на патэльню, дадаў яшчэ 30. Баба прыйшла, падсмажыла яечню і села жэрці. Ледзь здолела ўсё умалоць. Халера! І не трэснула, сказаў Салоўка, круцячы галавою. З'ела і сядзіць, сапе як паравоз. А тут суседка прыходзіць і пытаецца: Ты чаго такая чырвоная? А яна і гаворыць: Ведаеце, суседачка, я або прыхварэўшы крыху, або захварэць му. З 30 яек яечню ледзь утрубіла. Хлопцы смяюцца і пачынаюць расказваць пра розныя вядомыя ім выпадкі абжорства. Падчас размовы дзверы расчыняюцца і ўваходзіць бамбіна, з грацыяй несучы кош, поўны яблыкавы сліў. Трымайце, хлопцы, гэта вам на закуску. Ну вы і насмалілі. Глядзіце, не спаліце мне гумно. Мы на таку толькі курым, асцярожна, супакоіў яе Юзік. Ну-ну, глядзіце мне. Яна закінула рукі за галаву і, знарок выстаўляючы пышныя грудзі, доўга папраўляла павязаную на галаве хустку. Захмялелыя хлопцы глядзелі на яе галоднымі вачыма. Яе гэта распальвала. Яна мружыла вочы, нахілялася ўзад і ўперад, гайдала клубамі, потым узяла кашы з пустымі гаршкамі і выйшла з гумна. Мне здалося, што перад тым, як выйсці, яна уважліва мяне агледзела і усміхнулася мне. А можа, я памыліўся? Можа, тая усмешка прызначалася нам усім? Юзаф Трафіда меркаваў, што мы заначуем на маліне ў бамбіны і толькі заўтра ўвечары рушым у зваротную дарогу. Але габрэі не прывезлі з Мінска тавар, які мы павінны былі забраць у Польшу. Лёва прыйшоў да нас, калі ўжо згушаліся прыцемкі. Ён нервова патыраў худыя далоні і наракаў: «Каб іх халера з такім работам! Думаю, што мы сюды цягніком ездзім!» Разам з Трафідам яны адышліся ў кут гумна і там доўга размаўлялі паўшэптам. Я пачуў некалькі фраз Юзіка. «Мне-то ганс памада. З таварам мы пойдзем ці без. Заплаці мне і ўсё, і хлопцам таксама. Я за работай не ганюся. Будзеце круціць, то спушу ўсё з люфтам і шлюз». Калі зусім сцямнела, мы пачалі збірацца ў дарогу. Лёва заставаўся ў бамбіны і меўся падрыхтаваць тавар на наступны раз. А мы павінны былі вярнуцца ў Ракаў і праз 2 дні ісці з наступнай партыяй тавару. Мы рушылі назад. Ісці было лёгка, бо аніякага грузу не было. Трафіда адразу ж прыспешыў хаду. Я кіруюся след услед за ім, намагаючыся ісці роўным крокам. Паветра было халоднае, ноч цудоўная. На небе раіліся зіхоткія зоркі. Праз нейкі час я прыстасаваўся да мернага руху і цяпер ужо ішоў машынальна. Манатонныя калыханні цела і цішыня навокал усыплялі мяне. Часам мне нават сніліся розныя рэчы. Я усміхаўся, жэстыкуляваў,
Сам злавіў сябе на гэтым і гучна рассмяяўся. Трафіда абярнуўся да мяне і ціха сказаў: «Ты штосьці сказаў?» «Нічога, нічога». За 5 кіламетраў ад мяжы мы зрабілі прывал. Спыніліся на беразе крынічкі ля густых зараснікаў. Гарэлкі не было, таму мы курылі і адпачывалі, лежачы ў густым мурагу. Трафіда быў побач. Доўга маўчаў, а потым звярнуўся да мяне. «Ты у зорах разбіраешся?» «У зорах?» – здзівіўся я. «Не разбіраюся». «Шкада. Калі давядзецца даваць драла, ты мусіш ведаць, як выйсці за мяжу. Бачыш тыя зоркі?» На паўночным баку неба, бліжэй да захаду, ён паказаў мне сузор'е вялікага воза. 7 вялікіх зорак утваралі штосьці накшталт 4 колаў і дышля наперадзе. Водзячы пальцам па небе і, як мне здавалася, дакранаючыся ім да асобных зорак, Трафіда падрабязна распавёў, якія менавіта зоркі ён меў на ўвазе. «Так, бачу, і што? Калі здарыцца, што нас пагоняць і разаб'юць партыю, то кіруйся так, каб гэтыя зоркі былі з правага боку. Заўжды выйдзеш за мяжу. Разумееш? Па правым баку». «Разумею». Я доўга глядзеў на паказаныя Трафідам зоры. Яны былі прыгожыя. Цудоўна мігцелі, пераліваліся рознымі колерамі. У іх бляску я заўважыў мноства незвычайных адценняў. Мяне даймала адно пытанне. Чаму гэтыя зоркі так дзіўна падабраліся? Можа, спадабаліся адна адной, і ў людзей так часам бывае, і цяпер разам вандруюць па небе. Можа, размаўляюць між сабой, пераміргваюцца. Лепш прыглядзеўшыся, я падумаў, што яны маюць форму лебедзя. Неўзабаве мы рушылі далей. Цяпер Трафіда ішоў паволі. Час ад часу ён спыняўся і прыслухоўваўся. Тады спыняліся ўсе. Пасля поўначы мы выйшлі на мяжу. Трафіда спыніўся паміж 2 слупамі. Я падышоў да яго. «Гэта межавыя слупы, а гэта мяжа», – ціха сказаў мне Юзік. Я з зацікаўленнем агледзеў 4-кутныя слупы на невялічкіх пагорках. Зверху на іх былі размешчаны дзяржаўныя гербы і парадкавыя нумары. З польскага слупа пазіраў намаляваны на чырвоным фоне белы арол. З савецкага была прымацаваная выбітая на блясе 5-канцовая зорка з сярпом і молатам. З мяжы мы рушылі вузкай палоскай незааранай зямлі ў кірунку Паморшчыны. У нейкім месцы спыніліся. Ззаду я пачуў прыглушаны шэпт. «Хлопцы!» Гэта быў голас Салоўкі. Я зірнуў налева і ўбачыў, як наперадзе ў цемры імкліва рухаецца штосьці белае. Гэта быў не чалавек, бо фігура была занадта малая. Яна дзіўна кружылася ў паветры, падымаючыся ўгару і апускаючыся долу. Напэўна, здань. Сэрца маё калацілася, калі я глядзеў на гэтую незвычайную з'яву. Потым я падышоў да Трафіды. «Юзік, што гэта?» «Халера яго ведае», – адказаў мой напарнік. «Можа, вупыр, а можа, д'ябал страшыць. Кажуць, гэта капітанава душа. Батальёншчыкі таксама гэтага баяцца». Ужо потом Юзаф расказаў мне такую гісторыю. Адзін расійскі капітан, паляк па паходжанні, з'ехаў з Расіі падчас рэвалюцыі. Калі бальшавікі прыйшлі да ўлады, ён не мог вярнуцца на савецкі бок, а там засталіся ягоная дачка і жонка. Ён хацеў забраць іх адтуль і з гэтай мэтай прыехаў на памежжа. Пасяліўся каля выганічаў, на хутары ў мужыкоў, і рэчы сваі туды перавёз, бо збіраўся тут жыць, пакуль не выцягне з саветаў сям'ю. Ён намагаўся зрабіць усё з дапамогай сялян, бо ўсе іншыя спосабы былі безвыніковыя.
Сын гаспадара, у якога пасяліўся капітан, некалі служыў у расійскім войску і добра ведаў дарогі да Менска. Ён пагадзіўся дапамагчы капітану. Яны рушылі ў далёкую дарогу. Дабраліся да Менска, а потым пасля мноства прыгодаў да Ніжняга Новгарада, дзе засталася капітанава сям'я. Там яны даведаліся, што жонка капітанава памерла, а дачка Ірына жыве ў былога вартаўніка камяніцы дзесьці ў прадмесці. Ён ледзь яе адшукаў. Рушылі назад. Калі ўсё таварыства дабралася да Масквы, іхні праваднік захварэў на тыфус. З вакзала яго забралі ў шпіталь, дзе ён і памёр. Капітан з дачкой даехалі да Менска і адтуль пешкі скіраваліся ў Ракаў. Уначы яны заблукалі і пад вялікім сялом, побач з мяжой, напаткалі савецкі патруль. Іх затрымалі. Капітан пачаў абараняцца, забіў 2 салдат і разам з дачкой кінуўся на ўцёкі. Яго засыпалі стрэламі і параненага пераследавалі нават на польскім баку. Ён упаў за 200 крокаў ад мяжы на нейкім пагорку. Яшчэ паспеў крыкнуць дачцэ: «Бяжы!» Паміраючы з апошніх сіл і набояў, ён прыкрываў ейныя ўцёкі. Труп бальшавікі забралі з пагорка і перацягнулі на свой бок. Капітанава дачка знайшла хутар, дзе бацька жыў перад тым, як рушыць па іх на савецкі бок. Яна пасялілася ў сялян, ды там і засталася. Яе лічаць ненармальнай, але любяць, бо яна вельмі добрая і працавітая. Пагорак, на якім загінуў капітан, з таго часу называюць капітанскай магілай. Пасля гэтага выпадку побач з пагоркам і ля мяжы пачаў з'яўляцца прывід. Адзін салдат з мытнага батальёна хацеў яго застрэліць, смальнуў з вінтоўкі 5 разоў. Здань знікла. А на другі дзень таго хлопца разарвала гранатай, з якой ён забаўляўся ў казарме. Пазней яшчэ 2 зухаў зрабілі на прывіда засаду і засыпалі яго кулямі. Праз 2 дні аднаго з іх застрэлілі на мяжы, а другі цяжка захварэў і памёр у шпіталі. З таго часу ніхто больш не паляваў на прывіда, што начамі з'яўляецца на памежжы. Гэтую гісторыю Юзік расказаў мне ўжо дома. Мяне яна вельмі зацікавіла, бо гучала ўсё як байка, а было праўдай. Шмат хто потым пацвердзіў мне гэта. Мы доўга стаялі ў полі ля самай мяжы, гледзячы, як аддаляецца ад нас прывід. Надзвычай асцярожна мы перайшлі дарогу, што насыпам вяла да памежнага перахода, і праз нейкі час выйшлі на дарогу спаморшчыны ў Ракаў. Потым берагам Іслачы мы паволі скіраваліся да мястэчка. Ля млына хлопцы разышліся ў розныя бакі. Мы з Юзікам рушылі да яго ў Слабодку. У дом заходзіць не сталі, каб нікога не будзіць. Леглі спаць у гумне на свежым духмяным сене. Раздзел 3. Зранку мяне пабудзіла Янінка, Трафідава малодшая сястра. «Хадзіце снедаць», — сказала яна. Я папрасіў дзяўчынку прынесці мне ручнік і мыла. Выйшаў з гумна і праз сад скіраваўся да рачулкі. Янінка цягнулася за мною. «Ідзі дамой, я зараз прыйду». «А я тут пасяджу. Я глядзець не буду. Мяне гэта зусім не цікавіць. Юзік мяне ніколі не гоніць. Нядобра так да маленькіх чапляцца». «Сядзі, сядзі. Якая ж ты яшчэ дурненькая». «Ну і добра. Калі б усе разумныя былі, то павар'яцелі б». Я пакінуў яе пад вярбою і спусціўся ўніз па цячэнні. Выкупаўся і пайшоў назад. Янінка дрыпала збоку. «Гелька гаворыць, што вы бедны», — сказала яна праз імгненне. «Чаму?» «Бо ў вас ані мамы, ані брата, ані сястры». «Але ў мяне Юзік ёсць». «Ну так, а сястры няма». «У мяне ты ёсць».
На нейкі момант яна задумалася, а потым сказала: Але мяне вы не кахаеце. «Бо ты маленькая і дурненькая. Як падрасцеш, буду цябе кахаць, і не я адзін, а многа хлопцаў». Раптам Янінка сказала. А мне начхаць. Напэўна, яна адчула такі зварот ад старэйшых дзяўчат. Дома мяне чакала Гэля, старэйшая Юзікава сястра. Гэта была даволі прыгожая дзяўчына, бландзінка 18 гадоў. Яна была абсалютнай супрацьлегласцю Янінкі. Тая ніколі не смяялася, а вось Гэля з абы якой прычыны выбухала нястрыманым смехам і часта рагатала да слёз з любой нагоды. Гэля прынесла мне гарбату ў імбрыку, хлеб, масла і сыр. Калі ласка, сняданак. Я, пані, вас чакала, бо хачу ў сад пайсці. А дзе Юзік? У горад пайшоў. Зараз павінен вярнуцца. Казаў вас не будзіць. Але як жа гэта, пані, так можна, каб столькі часу ды не еўшы? Неўзабаве Гэля пайшла ў сад, а я застаўся з Янінкай дома. Я піў гарбату, а дзяўчынка залезла на канапу, уселася на ёй і, падпёршы кулачком шаку, пранізліва глядзела мне ў твар. Ты чаго так прыглядаешся? Вы падобны да зайца. Да зайца? Да малога зайчыка. Я бачыла, як ён еў капусту. Юзік яго злавіў і прынёс. Ён гэтаксама пысай варушыў, як вы. Янінка пачала варушыць сківіцай і носам. А ты падобная да сарокі. Ну, Так, сарока сядзе на плот і галоўкай налева, галоўкай направа, за людзьмі падглядае. не так. Яна не падглядае. Яна прыкідвае. Што прыкідвае? Рэчы розныя ў галаве прыкідвае. Я ведаю. Я чула, як сарокі пра людзей балбаталі. Маці паклікала Янінку на кухню, і я застаўся сам. Я хадзіў па вялікім пакоі, бачыў праз акно, як па вуліцы цягнецца доўгі шнур сялянскіх вазоў. Згадаў, што сёння ў мястэчку кірмаш. Закурыў і сеў на крэсла ля акна ў сад, які ад дома аддзяляў вузкі кавалак падворка. Было відаць, як Гэля, стоячы на прыстаўленай да дрэва драбіне, зрывае яблыкі і кладзе іх у кош, які стаіць перад ёй на прыступцы. Я доўга назіраў за ёю, цераз прасветы між расстаўленымі на падваконні вазонамі з кветкамі. Рыпнулі і адчыніліся веснішкі. Напэўна, гэта Юзаф вяртаецца дамоў, падумаў я. Прыціснуўшы нос да шыбы, я вызірнуў на двор і ўбачыў маладога мужчыну 32 гадоў у цёмна-сінім гарнітуры, лакерках і белай шапцы з лакаваным брыльком. У руцэ ён трымаў бізун, якім на хаду злёгку ўдараў аб нагу. Рысы твару ў яго былі вельмі правільныя, аздобленыя чорнымі вусікамі і сапсаваныя шныркімі вачыма. Гэта яшчэ што за фарсунчык, падумаў я. Тады я не ведаў, што ў будучыні гэты чалавек стане прычынай многіх непрыемных падзей у маім жыцці і ў жыцці маіх прыяцеляў. Незнаёмец з нейкай камічнай грацыяй пакланіўся Гэле. Адразу галавой, шапкай і бізуном, і штосьці сказаў ёй. Дзяўчына павярнула да яго галаву, і ейны твар расцвіў вясёлай усмешкай. Мне зрабілася прыкра. Я не быў закаханы ў Гэлю, але вельмі палюбіў яе як сястру майго сябра і як сімпатычную дзяўчыну. Фарсунчык прайшоў у сад і, стаўшы ля драбіны, штосьці казаў Гэлі. Яна смяялася, адкідваючы назад галаву з доўгай тоўстай касой, і штосьці яму расказвала. «Буркуюць галубкі», падумаў я амаль са злосцю. У нейкі момант я заўважыў, што незнаёмец падняў руку ўгару і пальцамі правёў па Гэлінай лытцы. Мне зрабілася горача. Я бачыў, як дзяўчына хутка азірнулася на вокны, а потым саскачыла з драбіны.
Яна стаяла з расчырванелым тварам і штосьці паспешліва казала свайму прыхільніку. Напэўна ж, выгаворвала яму за нетактоўнасць, а можа і за неасцярожнасць. Геля ўзяла кош з яблыкамі і скіравалася дадому, а ейны кавалер стаяў рукі ў бокі і з усмешкай глядзеў ёй наўздагон. Потым з размаху рассёк бізуном паветра і рушыў да брамы. Я пачаў хадзіць па пакоі. Падышоў да акна, што выходзіла на вуліцу, і ўбачыў, як мужчына з бізуном стаіць на супрацьлеглым баку вуліцы і назірае за сялянскімі вазамі, шнур якіх усё яшчэ цягнецца дарогай. І тут я заўважыў, што па вуліцы паспешліва шыбуе Юзаф. Фарсунчык з бізуном наблізіўся да яго. Яны прывіталіся і пару хвілін размаўлялі. Потым развіталіся, і Юзаф пакрочыў дадому. Ён зайшоў у пакой. «Ты ўжо ўстаў? Даўно? Я крыху затрымаўся. Адзін клопат з габрэямі. Забраў грошы за работу і аддаў хлопцам. Заўтра рушым у дарогу. Тавар рыхтуюць». Ён дастаў з кішэні 2 залатыя 10-рублёўкі і аддаў мне. «Вось табе 2 гузікі, твой першы заробак. Сплюнь, каб не сурочыць». Я ўзяў грошы. Хацеў пакінуць яму 10 рублёў, каб перадаў маці на прадукты, бо я жыў і еў разам з імі. Але Юзаф не ўзяў. Сказаў, што з гэтым ён разабраўся і мы разлічымся потым, калі я зараблю больш. Потым я спытаў Юзафа пра мужчыну з бізуном, якога бачыў з ім на вуліцы. Мой сябра рассмяяўся. «Гэта, братка, той яшчэ нумар. Ты яго скуль ведаеш?» «Я яго зусім не ведаю. Бачыў во толькі, як ён з табою размаўляў. Гэта нарачоны Гелькі. Мне ён не падабаецца, але дзяўчына ў яго укляпалася. Што з бабай паробіш?» «Таксама кантрабандыст?» «Так. Зваць яго Альфред Аленчук. Іх 5 братоў: Альфред, Альбін, Адольф, Альфонс і Амрозі. Усе на «А». І прозвішча на «А» – Аленчукі. Яны самі за мяжу ходзяць. Са зброяй ходзяць. Кантрабандысты добрыя, але хлопцы абы што. Нос халерна задзіраюць і іншых хлопцаў пустым месцам лічаць. Вялікіх паноў сябе строяць, а ногі дзёгцям смярдзяць. Іх дзед смалярню меў, а бацька вупражу і дзёгцем гандляваў. Ну і чорт з імі. Хадзем на рынак. Трэба табе боты купіць». Я ўзяў шапку, і мы выйшлі на вуліцу. Прайшлі да вялікай, што вокам не ахопіш плошчы, застаўленай вазамі. Сярэдзіну займаў вялізны аднапавярховы прамавугольнік крамак. Па краям плошчы таксама размясціліся габрэйскія крамкі, чайныя, качма і рэстараны. Поруч з крамкамі стаялі латкі вандроўных гандляроў і шаўцоў. Мы з цяжкасцю праклалі сябе шлях у шчыльным натоўпе. Над плошчай можна было б узняць велізарную харугву Бахуса. Тут пілі усе. Пілі паўсюль, стоячы, лежачы, седзячы, пілі на вазах, паміж вазамі і пад вазамі. Пілі мужчыны і жанчыны. Маці паілі маленькіх дзяцей, каб яны бавіліся на кірмашы. Паілі немаўлят, каб тыя не плакалі. Я нават убачыў, як п'яны мужык задраў каню храпу і заліваў яму ў горла гарэлку, проста з пляшкі. Ён ужо збіраўся дамой і хацеў паказаць сябе усяму свету, памчаўшы па заліхвацку. Трафіда павёў мяне да шавецкага латка, павітаўся з гаспадаром і сказаў: «Боты патрэбныя, але, разумееш, такія, каб ціп-топ, першы клас. Залаты тавар, залатая работа, бо для залатога хлопца, які па залаты інтарэс ходзіць». «Добра», — адказаў шавец, і, не кранаючы тавару на латку, дастаў з-пад прылаўка куфэрак, а з куфэрка пару хромавых ботаў. «Лепшых і ў Вільні не зробяць. Толькі ці падыдуць?» Я прымерыў. Былі крыху завялікія, але Юзаў раіў цесных не купляць, бо хутка зіма і можна будзе тоўстыя анучы накруціць.
Колькі хочаш за скокі? Спытаў шаўца Трафіда. 15 рублёў. Юзаф засмяяўся. Бачыш, уладзька, залатое дно. Паўсюль усё за даляры і золата. Канада псякрэў. Бутэлька гарэлкі срэбны рубель каштуе. Пляшка спірту залаты. А за гэтыя колы пан майстар 15 залатых хрусцікаў жадае. І так кругом. Мы згандляваліся на 10 рублёў і 1 даляр. Мае старыя боты пакінулі шаўцу. Юзаф задаволены аглядаў мае ногі. На аматара мастацтва псякрэў. Сам англійскі кароль такіх колаў не мае. Можа, яшчэ штосьці купіць хочаш? Не. Ну і добра. Наступным разам справім табе гарнітурчык дыхцік. Выстраішся, шо той граф. Я ўжо задбаю, а боты трэба спырснуць на шчасце, каб добра насіліся. Хадзем да гінты. Мы параўняліся з 2 дзяўчатамі, якія паволі пахаджалі ўздоўж прылаўкаў. Лускалі семкі, плюючыся шалупіннем ва ўсі бакі. Адна была ў чырвонай сукенцы і зялёнай хустачцы на галаве, другая ў зялёнай сукенцы і жоўтай хустачцы. У руках яны неслі вялікія скураныя сумкі, якія проста зіхцеліся нікелем замочкаў. Занадта смела, амаль з выклікам, дзяўчаты агледзелі нас. Гельцы і маньцы, нашы найніжэйшыя ушанаванні, весела адгукнуўся да іх Юзаф. І нашыя вам 2. Адказала адна. Пашмараванні. Дадала другая. Што гэта за 2 такія? Спытаў я у Юзафа. Кантрабандысткі, Гелька Пудзель і Маня Дзюнзя. То і жанчыны кантрабанду цягаюць. Яшчэ як. Некаторыя лепш фартуюць, чым хлопцы, але іх мала. На ўсё мястэчка і 10 не знойдзеш. Ходзяць тыя, у каго сваякі за мяжой. Мы падышлі да рэстарана гінты. Перад уваходам сабраўся натоўп мужикоў з пляшкамі ў руках і кішэнях. Дзверы былі разнасцежаныя. Разам з парай аддыхання і дымам ад махоркі ў паветра ўздымаўся шум галасоў і п'яныя крыкі. Да нас падышоў Шур. Лыпаючы вачыма і шэрачы з-за тонкіх хвуснаў жоўтыя зубы, ён халоднымі кашавымі пальцамі паціснуў нам рукі. Сплюнуў праз зубы на боты выпадковых мінакоў і спытаў: «Да гінтулькі, га? Так, я з вамі». Шур выглядаў дзіўна. На галаве ў яго была вялікая пушыстая амерыканская шапка ў клетачку, а на шыі завязаная па-блатному чырвоная хустка. Рукі ён увесь час трымаў у кішэнях. Ідучы перавальваў плячыма направа і налева. Гэта быў растоўскі злодзей з цьмяным і бурным мінулым. Сам увесь парэзаны, ён ніколі не раставаўся з ножом. Шур ніколі не прапускаў нагоды пабіцца, нават калі загадзя ведаў, што прайграе. Мы зайшлі на зацягнуты брудам падворак і праз цёмныя, невыносна смярдзючыя сенцы праціснуліся ў вялікі пакой. Спачатку я нічога не мог разгледзець, бо памяшканне патанала ў хмары тытунёвага дыму. Потым я заўважыў некалькі столікаў і людзей за імі. То былі адны кантрабандысты. Раптам супрацьлеглага канца пакоя урэзаў гармонік, запаўняючы прастору гукамі старага расійскага маршу. Гэта гарманіст Антоні, маленькі чалавек нявызначанага ўзросту з зеленаватым тварам і ускудлачанымі валасамі, вітаў прыход Трафіды. «Салют, хлопцы!» – адгукаўся Юзаф, абыходзячы столікі і вітаючыся з прысутнымі. Антонію ён кінуў залатую 5-рублёўку. Гарманіст злавіў манету ў паветры. «Гэта табе за марш!» – сказаў Юзік. Пераймаючы Трафіда ў прыклад, я абышоў столікі, паціскаючы рукі прысутным кантрабандыстам. Руку маманта я абхапіць не змог, а ён не сціскаў пальцаў, відавочна баючыся зрабіць мне балюша. Кантрабандысты ссунулі разам 3 столікі і расставілі на іх пляшкі з півам і гарэлкай,
талеркі з кілбасой, хлебам і агуркамі. З нашай партыі я спачатку заўважыў толькі Боліка Лорда, Фельку Маруду, Бульдога і Маманта. Месца на чале стала займаў Болек Камета. Знакаміты кантрабандыст, мужчына гадоў 50 з доўгімі чорнымі вусамі. Гэта быў вядомы на ўсім памежжы п'яніца і гуляка. Пазней я даведаўся, што мянушку Камета ён атрымаў таму, што калі ў 1912 годзе да зямлі неслася камета Галея і павінен быў надысці канец свету, ён прадаў і прапіў з гэтай важнай нагоды увесь свой маёнтак. Поруч з ім сядзеў кітаец, высокі хударлявы хлопец з аліўкавага колеру тварам і прыгожымі крыху раскосымі вачыма. Было яшчэ некалькі мальцаў, але з імі я пазнаёміўся толькі потым. «Кажу і заяўляю», – сказаў Камета, вырачыўшы вочы і паводзячы вусікамі. «Хто не п'е, той жыўцом згніе!» «Мудра!» – ухваліў лорд, ударам аб калені выбіваючы коркі адразу з 2 пляшак. Ён напоўніў шклянкі гарэлкай да паловы. Мармычучы штосьці себе пад нос і хілячы галаву на бок, Мамант падсунуў да сябе гарэлку і асцярожна, быццам баючыся раструшчыць шклянку, выпіў. Выпіў, выдыхнуў, а потым падміргнуў мне і штосьці буркнуў. Я ніколі не чуў, каб Мамант казаў больш за адзін кароткі сказ. Звычайна ён абмяжоўваўся словам, размаўляў жэстамі ці падміргваў. «Ведаеце, хлопцы, – адгукнуўся кітаец, – што мне сказаў Фелік Маруда? Што галаву ламае, як бы мятлу з'есці», – прабурчаў Бульдог. «Не, ён сказаў, што гусь – найдурнейшая птушка ў свеце». «Што?» Рухам рукі і паднятымі бровамі спытаў яго Мамант. «Бо адной замала, а 2 зашмат. З курамі, кашкамі заўжды можна выкруціцца. 2 мала, з'ясі 3, мала 3, зжарыш 4, а з гусямі горш». «Ты, відаць, памыліўся», – сказаў Шур. «Ён не пра птушак, а пра цялушак». Маруда, не звяртаючы увагі на іхнія кпіны, прыводзіў да ладу сваю гусь, хрумстаючы косткамі і абсмоктваючы пальцы. Болік Лорд быў за гаспадара. Прыносіў з буфета гарэлку і закускі, разліваў па шклянках напоі і, як умеў, забаўляў хлопцаў. Не забываў ён і пра музыку, раз-пораз падносячы Антонію гарэлку з закускай. Падыходзячы да гарманіста, лорд спяваў: «А насупраць пан Антоній, рыбці-піпці на гармоніі, трым-там-турлі, трым-там-турлі, трым-трам-тру, ха-ха-ха-ха». Антоній перапыняў музыку, браў шклянку, піў і закусваў, абапіраючыся локцямі аб корпус гармоніка. Ён нагадваў мне пацука, занятага хлебнай скарынкай. Бралася на вечар. На дварэ цямнела. Хлопцы засланілі вокны фіранкамі. Гінта запаліла газніцу, што вісела над столлю на драцяной дузе. Пілі далей. Раптам кітаец пачаў ванітаваць. Спачатку на стол, а потым і на падлогу. «Нарабіў сабаку сечкі», – сказаў лорд, укладаючы кітайца на вузкай абабітай чорнай цыратай канапе. «Антоні, грай пахавальны марш!» – крыкнуў Шур. «За здароўе нябожчыка, хлопцы! Жыве!» «Мудра!» – сказал лорд, беручы шклянку ў руку. Я ніколі не бачыў, каб у такіх колькасцях пілі гарэлку. Асабліва шмат пілі Мамант і Болік Камета. Фелік Маруда і Бульдог таксама не марнавалі часу. Найменш піў Юзік. Ну і я. Знянацку я пачуў роў некалькіх глотак адначасова. «Ура! Жыве! Давай яго сюды!» Я агледзеўся і ўбачыў Салоўку. Гэта быў малады хлапец. Усміхаючыся, крыху збянтэжаны такім шумным вітаннем, ён падышоў да стала. Па чарзе паціснуў усім рукі. Камета пачаў упрошваць яго. «Салоўка,
Душашка, заспявай, га, братка. Адбылася дзіўная рэч. Гэтыя шумныя п'яныя людзі сціхлі, і ў пакоі запанавала ціша. Занепакоеная Гінта прачыніла дзверы з суседняй каморы, але, пераканаўшыся, што ўсё ў парадку, зноў іх зачыніла. Нейкі момант хлопец нерухома стаяў пасярэдзіне бяседнай залы, а потым заспяваў ціхім, злёгку яшчэ дрыготкім голасам кантрабандысцкую песню. Паступова спеў ягоны напаўняўся сілай і пачуццём. Хлопцы крочаць на работу, плачуць іх дзяўчаты, ці пакіне лёс свабоду, або ўсім за краты. Салоўка падняў вочы ўгару. Ягоны голас поўніўся жаласлівай скаргай і смуткай. У мяне мурашкі пабеглі па спіне і чэрапе. Кожны мой нерв адчуваў тужлівыя ноты песні, і быццам не было ўжо ў пакоі нікога, толькі гэтыя дзіўныя салоўкавы вочы. Калі салоўка даспяваў, мы ўсе доўга маўчалі. Я зірнуў на маманта і ўбачыў, як па ягоных бясформенных шэрых, нібыта з каменю вычасаных шоках ліюцца слёзы. Пачуўся голас Шура. «О, сабака! Саловачка, дарагі!» Болік камета цягнуў да яго рукі, прыгаворваючы. «Спявай, душа моя! Спявай яшчэ! Христом Богом прашу, спявай! Дайце яму адпачыць!» — сказаў лорд. «Тосік!» — крыкнуў ён Антонію. «Давай цяпер ты! Хвалі Дунаю!» Антоній зайграў вальс, а лорд пасадзіў салоўку за стол. Паіў яго гарэлкай. Я прыглядаўся да гэтага хлопца. Вочы ў яго былі дзіцячыя, на вуснах блукала лёгкая усмешка. Ён рабіў ураджанне пераапранутага каралевіча, а не звычайнага кантрабандыста. Я думаў пра тое, ці ёсць дзесьці каралевічы з тоўстымі шокамі, тупым выразам твару і брыдкімі вуснамі. Крыху пазней Салоўка заспяваў іншую песню, крыху весялейшую. «Кажу і заяўляю, хлопцы, калі я двойчы не вып'ю, сэрца маё лопне», — сказаў камета пасля таго, як Салоўка скончыў песню. «Мудра!» — адгукнуўся лорд, напаўняючы шклянкі амаль да краёў. У нейкі момант я заўважыў, што маман дастаў з кішэні гімнасцёркі 20-даляравую купюру і сапучы усунуў яе Салоўку ў руку. Той здзіўлена зірнуў на грошы і кінуў іх на стол. «Што ты? Навошта? Я не хачу. Я так спяваць не буду. Прыбяры грошы», — рэзка сказаў Юзаф Трафіда маманту. «Гэта свой хлопец, сам фартуе, за грошы не спявае». Мамант цяжка падняўся з месца, узяў са стала купюру і аддаў яе гарманісту. Антоній абыякава засунуў грошы ў кішэнь і нават не падзякваў. Для яго гэта не мела значэння. Ён бы і бясплатна граў. Абы навокал был смех, шум, абы гарэлка плёскалася ў шклянках, абы ўсе былі вясёлыя. Юзаф хацеў пайсці да гандляра і спытаў мяне: «Сам дадому дабярэшся? Чаму ж не? Дабяруся? Ад цябе тут нічога не трэба, я за ўсё заплаціў». Трафіда развітаўся з сябрамі і выйшаў з нашага салона. Бяседа не сціхала. Я был абсалютна п'яны. Мне зрабілася вельмі горача і весела. Я піў, еў, смяяўся, слухаў салоўкавы песні і гармонік. Не памятаю, калі я выйшаў ад Гінты. Паволі цягнуўся цёмным завулкам. Крок за крокам шлепаў гразкімі лужынамі, раптам раздаўся крык. За некалькі дзясяткаў метраў наперадзе пры святле нейкага самотнага акна білася група людзей. Трое білі аднаго, паваленага на зямлю. Мужчына бараніўся з апошніх сіл. Не думаючы, я выскачыў наперад. Ударам цела збоку я перакуліў аднаго нападніка, другому прыклаў кулаком у твар так, што той закруціўся і сеў у бруд.
Трэці кінуўся на мяне. Ён таксама быў п'яны і укусіў мяне. Я біў яго кулакамі па галаве і раптам пачаў ванітаваць. Потым адчуў, як хтосьці вядзе мяне пад руку. Гэта быў той мужчына, якому я прыйшоў на дапамогу. Ён пытаў мяне пра штосьці, але я не мог зразумець пра што. Потым памятаю, як мне выціралі твар мокрым рушніком. Надо мной схіляліся незнаёмыя твары. Урэшце алкаголь канчаткова перамог маю свядомасць. Зранку я прачнуўся ў чужым доме. Здзіўлены тым, як я тут апынуўся, я гучна спытаў: «Ёсць хто дома?» У кухонных дзвярах з'явілася камічная круглая галава, амаль пазбаўленая валасоў з прычыны бадай што нейкай хваробы. «Вы, пані, такі п'яны учора былі?» «Нічога не разумелі», — сказаў, набліжаючыся да мяне, нейкі незнаёмы габрэй. «Але як я сюды трапіў? Я вас сюды прывёў. Вы, пані, напэўна, прыезджы, бо я вас не ведаю. Мне учора ўначы галганы забіць хацелі, а вы мяне абаранілі. Я жыву на Слабодцы, у Трафіды». «То вы сябра Юзафа?» «Так, гэта прыстойны чалавек, залаты чалавек. А што за чалавек? Ай, мяне завуць Ёсік, а гэта мой дом». Мне смяяцца карцела, калі я глядзеў на камічныя жэсты габрэя. Я апрануўся, і Ёсік папрасіў мяне паснедаць з ім. Я вымушаны быў пагадзіцца. Ён паставіў на стол бутэльку пейсахоўкі і дастаў з буфета фаршыраванага шчупака. Неўзабаве з кухні прыйшла і села за стол ягоная жонка, маладая і вельмі прыгожая габрэйка. На руках яна трымала маленькага хлопчыка. Завязалася размова. Ёсікава жонка таксама падзяквала за аказаную ейнаму мужу дапамогу. «А ў чым справа была?» — спытаў я гаспадара. «Мы гулялі ў карты. Я іх абыграў, на фарт абыграў, не ашукаў», — тлумачыў мне габрэй. «А яны хацелі забраць у мяне грошы. Цвярозы яны б такога не ўчынілі, а так то і забіць мяне маглі». Ёсік паказаў мне гузакі на галаве і сінякі на руках і шыі. Калі я ўжо сыходзіў, ён выйшаў са мною ў сенцы. «Можа, вам трэба будзе з нейкім інтарэсам дапамагчы, то прыходзьце, пані, я ўсё зраблю». «А чым вы займаецеся?» «А вы Юзафа спытайце, чым займаецца Ёсік Гусятнік. Ён вам раскажа. Шчаслівай дарогі». Ад Юзафа Трафіды я даведаўся, што мой новы знаёмец — прафесійны злодзей. Калісьці ён славутым злодзеем быў, але закахаўся, ажаніўся і на нішто з'ехаў. Збольшага ў карты гуляе. Стырачнік. Раздзел 4. З Сашкам Вэбленым, каралём мяджы і кантрабандыстаў, упершыню я сустрэўся ў незвычайных абставінах. Я сутыкнуўся з ім у ягоным каралеўстве, на мяжы. У 4-й раз я ішоў на работу з партыяй Трафіды. Мяжу мы перайшлі поруч з Альшанкай. Паўднёвы бок неба зацягнулі хмары. Усходні вецер рэзаў нам вочы, і гэта ускладняла пераход. Я ішоў адразу за Юзікам. Перад выхадам з маліны на памежжы, дзе захоўваліся ножкі, мы выпілі па паўпляшкі гарэлкі. Мне было цёпла і весела. Да нашай працы я прызвычаіўся і палюбіў яе. Мяне вабілі далёкія дарогі. Прыцягвала таямнічасць нашых выпраў. Я любіў лёгкае збуджэнне ад пачуцця небяспекі. Любіў адпачываць у лясах і дняваць на малінах. Любіў сваіх сяброў і шумныя немудрагелістыя забавы ў іх таварыстве. Колькі дзён таму я набыў сабе новы гарнітур. Цяпер у мяне быў свой кішэнны ліхтарык, свой гадзіннік, а выходзячы ў далёкую дарогу, я клаў у кішэню 1 ці 2 пляшкі спірту. Я быў ужо прафесійным кантрабандыстам. Ідучы за Юзікам, я думаў пра самыя розныя рэчы. Сачыць за ім цяпер
Мне было зусім лёгка, і я налажыўся цягаць цяжкія ножкі, звяртаючы ўвагу на краявід, прыслухоўваючыся і гледзячы па баках. Наперадзе і ззаду мяне прыкрывалі хлопцы. Праз некалькі дзясяткаў крокаў ад мяжы мы занурыліся ў зараснікі. Я пачуў наперадзе шум вады. Трафіда ішоў вельмі павольна і часта спыняўся. Ён ніколі не асцярожнічаў так, як цяпер. У адным месцы ён спыніўся і вельмі доўга нерухома стаяў. Мне зрабілася золка. Машыніст зноў рушыў наперад. Шум вады нарастаў. Раптам Юзаф пачаў адступаць. Падышоў да мяне, схапіў за руку і сілай пасадзіў у зараснікі. Наперадзе я пачуў плёскат і ў гэты самы момант начную цішыню разарваў стрэл вінтоўкі і жудасны голас амаль роў: «Стой!» Адначасова грымнулі стрэлы некалькіх рэвальвераў. У адказ адгукнуліся вінтоўкі. Ззаду пачуўся шум імклівых крокаў. Людзі кінуліся наўцёкі. Гудзе зямля, трашчаць кусты, няспынна раздаюцца крыкі: «Стой! Стой! Стой!» Усё навокал віравала. Цяжка было зразумець, што адбываецца. Трафіда падняўся і, цягнуўшы мяне за руку, стаў адступаць у бок. Потым скіраваўся наперад. Я ішоў за ім, адчуваючы, што мы ідзем у вадзе ўжо вышэй за калена і намагаючыся не згубіць з вачэй супольніка. Мы дабраліся да зарослага чаротам градскага берага рачулкі, вылезлі з вады. І тут здарылася штосьці надзвычайнае. Проста перада мною прасвістаў стрэл. Я адчуў, як хтосьці на мяне падае. Удар быў нечаканы і такі моцны, што я паваліўся на зямлю і скаціўся з берага ў ваду. Ззаду мяне прыціснула цяжкая ножка. Хтосьці бег уздоўж рачулкі, уздымаючы пырскі. Навокал грымелі стрэлы і разносіліся ўзбуджаныя галасы. Я стаіўся ў градскім муле пад прыкрыццём стромага берага. Праз некалькі хвілін стала ціха. Крыкі і стрэлы перамясціліся ўлева. Тады я паволі выпаўз на бераг і паціху пайшоў у супрацьлеглым кірунку, аддаляючыся ад мяжы. Пачаўся лес. Штохвілінна дарогу перагароджвалі дрэвы, кусты і кучы галля. Не ведаючы мясцовасці, я баяўся трапіцца ў рукі зялёнкам. У нейкім месцы я сеў на паваленую сасну і доўга адпачываў. Потым наўслепа рушыў наперад, намагаючыся ісці ў адным накірунку. Такім чынам я думаў выбрацца з лесу і праз некаторы час стаяў у густым кустоўі пералеску. Я памятаў, што калі мы ішлі за мяжу, вецер дзьмуў мне ў твар, значыць, з усходу. Таму я прыкінуў, што ідучы па ветры, я перайду мяжу ў адваротным кірунку. Аднак, крыху разважыўшы, падумаў, што гэта можа увесці мяне ў зман, бо вецер мог перамяніцца. Мяне агарнула роспач. Я пачуваўся абсалютна бездапаможным, згубленым у акіяне цемры, дзе на кожным кроку хаваецца невядомая небяспека. Паўсюль затаіліся жудасныя ворагі. Калі б са мной быў Юзік, ён бы лёгка вывеў мяне адсюль. Але дзе ён? Можа, безвынікова шукае мяне? І раптам я згадаў, што казаў мне Трафіда пра зоркі, калі мы ўпершыню вярталіся з-за мяжы. Я паспешліва скіраваўся наперад, стараючыся як мага далей адысці ад лесу. Я стаў пасярод адкрытага поля і агледзеў неба. Большую ягоную частку закрывалі хмары, але на другім ягоным краі віднелася сузор'е вялікага воза, або, як я потым даведаўся ад Петрака-філосафа, вялікай мядзведзіцы. 7 вялікіх зорак зіхацелі на цёмным фоне неба, і я доўга глядзеў на іх, стаіўшы дыханне і стрымліваючы ў грудзях выбух радасці. Мне згадаліся словы Юзафа:
Калі здарыцца, што нас пагоняць і разаб'юць партыю, то кіруй так, каб гэтыя зоркі былі з правага боку. Заўжды выйдзеш на мяжу. Я стаў да зорак правым бокам і адчуў, як вецер дзьме мне ў карак. Так, заходні напрамак, несумненна. Я рушыў наперад. Ішоў паволі, каб не нарабіць шуму, бо невядома, дзе я апынуўся, і каб без патрэбы не выбіцца з сіл. Крочыўшы праз палі лугі пагоркі, перайшоў праз некую рачулку, але ўсё ж яшчэ не ведаў, дзе я. Можа, яшчэ ў Саветах, а можа, ў Польшы? Я вырашыў зайсці як мага далей. Лепш трапіць у рукі памежнікаў у Польшы, дзе за кантрабанду, асабліва за першы раз, каралі не так сувора, як у Саветах. Там прысуды былі вельмі жорсткія. Цішком, паволі, крок за крокам, бесшумна я ішоў наперад. Час ад часу спыняўся і доўга прыслухоўваўся. Стараўся як мага далей працяць позіркам навакольны змрок. Я выйшаў да падножжа нейкага пагорка, забраўся на вяршыню і згадаў аповед Юзафа пра капітана і прывід. «Гэта ж капітанская магіла», – падумаў я. «Я ў Польшы. Цяпер лёгка будзе знайсці дарогу да мястэчка». Я сеў, абапёршыся ножкай аб адхон, і доўга глядзеў на паўночны захад, туды, дзе ў казачным зянні свабодна раскінулася на небе вялікая мядзведзіца. Я яшчэ не ведаў ейнага імені, але ўжо шчыра пакахаў яе. Проста вачэй не мог ад яе адвесці. Вось так, нерухома седзячы і узіраючыся ў зоркі, я пачуў унізе шум. Падняўся і падцягнуў рамяні ножкі, рыхтуючыся да ўцёкаў. Шум не змаўкаў. Я ціха спусціўся і лёг у канаўку ля самага падножжа. Праз некаторы час заўважыў, як побач з пагоркам паволі паўзе фігура. Гэта быў чалавек. Гэта дакладна не зялёнка, гэта кантрабандыст, падумаў я. У зялёнак плашчы колеру хакі, уначы яны святлейшыя за колер твару. Акрамя таго, няма сэнсу так паўзці далёка ад мяжы. Мо гэта хто з нашых? Чалавек сеў. Я бачыў яго чорную пахіленую постаць. Потым я заўважыў на ягонай спіне шэры прамавугольнік ножкі. Я пачуў лёгкі енк і здушаную лаянку. Мо гэта Юзаф? Ужо больш не вагаючыся, я гукнуў: «Юзік, гэта ты?» Цёмны абрыс раптоўна зварухнуўся. Хвіліну панавала маўчанне, а потым раздаўся ціхі голас: «Хто там? Сюды хадзі, о, халера!» Я наблізіўся да чалавека ў траве. Схіліўся над ім, незнаёмы спытаў: «Ты хто?» «Уладзька, Юзафа Трафіды сябра». «Адкуль ідзеш? Ад чырвоных?» «Не, мы ішлі з таварам. Трафіда вёў. Зялёнкі нам пытлю далі ў альшанцы». Я пачуў здзіўленне. «Ага, дык гэта вы былі?» «Хадзем», – сказаў я кантрабандысту. «Не магу, халера, я нагу вывіхнуў». «То я табе дапамагу». «Добра, вазьмі маю ножку». Ён ссунуў з плячэй рамяні ножкі і кінуў яе на траву. Імгненне маўчаў, а потым сказаў: «Вазьмі ножку і пакладзі яе на пагорку. Разумееш? Сваю таксама. Інакш ніяк. Потым я пашлю па іх. Не сумнявайся». Я зацягнуў на пагорак абедзве ножкі, потым вярнуўся да кантрабандыста. «Зможаш занесці мяне ў мястэчка?» – спытаў ён хрыпатым голасам. «Чаму не? Адпачывай». Я ўзяў яго на гэршкі і паволі пайшоў праз поле ў кірунку Ракава. Раз-пораз кантрабандыст указваў мне дарогу. Направа, налева. І так я плёўся праз начную цемру. Бывала, што кантрабандыст енчыў ад болю, асабліва калі я спатыкаўся альбо падцягваў яго вышэй. Я дайшоў да могілак. Там мы адпачылі, і я панёс яго далей. Гэта цягнулася доўга. Я вельмі стаміўся.
Урэшце мы збочылі ў нейкі завулак, а потым прайшлі на падворак. Там, пад самым акном, я апусціў яго долу. Ён ціхенька пагрукаў у шыбу. Неўзабаве з сярэдзіны незадаволена адгукнулася жанчына. Хто там? «Адчыні, Фэля, жыва!» Зараз, паспееш. Мы зайшлі ў сярэдзіну. Гэта быў вялікі ахайны пакой, меншую частку якога аддзяляла доўгая перагародка. З правага боку было дзве пары дзвярэй. Адны ў кухню, другія ў кутны пакой. Фэля, сястра Сашкі Вэбліна, запаліла лямпу і шчыльна зацягнула фіранкі на вокнах. Убачыўшы яе ў святле лампы, я аслупянеў. Не ў стане адвесці вачэй. Гэта была высокая зграбная дзяўчына 28 гадоў. На спіну ёй спадалі чорныя тугія косы. Яна была неапранутая, надзела толькі спадніцу, а на нагах мела хатнія пантофлі, але зусім не пераймалася маёй прысутнасцю. Завіхалася па пакоі і штосьці там парадкавала. Твар ейны быў чароўны, авальны, матава-бледны, з правільнымі рысамі і непакорным выразам. Яго аздаблялі вялікія выразныя вочы, цёмныя бровы і прывабныя вусны. Асабліва маю ўвагу прыцягнулі ейныя аголеныя рукі і тонкая шыя. Ніколі раней я не бачыў прыгажэйшай жанчыны. Так мне здавалася тады, і так я тады думаў. І насамрэч, Фэля Вэбліна была найпрыгажэйшай дзяўчынай у мястэчку. За ёй улягалі ўсе тутэйшыя хлопцы, але яна хутка адважвала іх сваімі кпінамі і халодным насмешлівым позіркам цудоўных зялёных вачэй, у якіх хавалася сіла надзвычайнага прыцягнення і адштурхоўвання. Фэля дапамагла мне пакласці Сашку на канапу і нажніцамі пачала распорваць бот на ягонай правай назе. Я схіліўся побач, сочачы за рухамі яе поўных фігурыстых рук, якія проста ззялі неверагодным хараством аголенасці. Раптам яна спыніла сваю працу, заўважыла мой пажадлівы позірк і амаль крыкнула: Ты чаго вылупіўся? Дапамагай! Суцэльная пакута, халера, хоць ты вешайся. «Ну ты, супакойся!» Са злосным бляскам у вачах сказаў ёй Сашка. «А то я цябе зараз супакою». Фэля кінула нажніцы на канапу і выйшла ў кутны пакой. Праз хвіліну вярнулася, зашпільваючы на грудзях блузку. Ейны твар непазнавальна змяніўся, вочы іскрылі холадам, вусны былі сціснутыя. Пакуль мы здымалі бот з вывіхнутай нагі, Сашка да крыві пракусіў сабе губу. Калі ўсё скончылася, ён сказаў сястры: «Скокні хуценька па жывіцу, каб ён адразу ж тут быў. Калі жывіцы не знойдзеш, то ляці да маманта. Але адна нага тут, другая там, пайшла». Фэля, штосьці мармычучы, узяла паліто і накінула на галаву вялікую цёплую хустку. Ляснуўшы дзвярыма, яна выйшла з дома. «Гадзюка псякрэў», буркнуў Сашка і пачаў аглядаць нагу, вывіхнутую ў косцы і моцна апухлую. Сашка Вэблін быў самым знакамітым кантрабандыстам памежжа, ад Радашкавіч да Стоўбцаў. Дасканалы праваднік, ён добра ведаў памежжа з абодвух бакоў. Яго баяліся і гандляры, і большасць памежнікаў. Баяліся за неверагодную, проста адчайную смеласць, якая штурхала яго да незвычайных, амаль бяздумных учынкаў. У яго было шмат ворагаў і ў мястэчку, і на мяжы. Яны ненавідзелі і адначасова паважалі яго, захапляліся гэтым каралём кантрабандыстаў. Было ў яго і некалькі адданых сяброў, якія палюбілі яго за мужнасць, шырокую натуру, марнатравства і фантазію. Найбліжэйшым ягоным сябрам быў Жывіца, самы моцны чалавек памежжа. Ён быў абсалютнай супрацьлегласцю Сашкі, і я неаднойчы дзівіўся, што магло яднаць людзей з такімі рознымі характарамі. Сашку было 35 гадоў. Ён быў высокі і хударлявы, хадзіў злёгку нахіліўшыся наперад. Вочы ў яго былі шэрыя, заўжды слёгку прымружаныя, а рэчы ў іх таіліся такія дзівосныя, што лепш было і не зазіраць.
Ён любіў жартаваць і часта смяяўся, але рабіў гэта толькі мімікай. Вочы Вэбліна заставаліся халоднымі ў любой сітуацыі, а ўсмешка нагадвала грымасу. Часам Сашка зарабляў вялікія грошы, але так заўзята імі раскідваўся, што неўзабаве зноў нічога не меў. Ніхто так не гуляў у карты, як ён. Ніхто не спускаў столькі грошай на жанчын. Ніхто столькі не прапіваў. Калі мы засталіся з Сашкам сам-насам, ён паглядзеў на апухлую нагу, доўга маўчаў і потым сказаў: «Наша фартуна нас не сурочыць, то храсні ў пысу, то плюні ў вочы». «Так», – падтакнуў я. «Дык гэта Юзіку пытлю далі ў Альшанцы?» – спытаў ён праз момант. «Яму. Колькі вас было, 10? 11?» Ён паківаў галавой. «Ну-ну. Ці ўсе вернуцца? Масалкі густа валілі. У іх таксама хтосьці валіў? Хтосьці ў іх з капыта валіў, гаворыш?» «Так. Ну і добра, бо смелыя занадта сталі, забыліся, што мяжа, і што мы тут фартуем. Палююць нібы на тых зайцоў». Я не да канца яго зразумеў. Неўзабаве вярнулася Фэля. За ёю увайшоў мажны мужчына гадоў па 30. Мажнасць ягоную хаваў чорны гарнітур, але адчувалася, што пад адзеннем перакочваюцца сталёвыя мускулы. Гэта быў славуты кантрабандыст Жывіца, які часам браў на работу па 3 ножкі. Маманту таксама моцы было не займаць, але ён быў нязграбны, а Жывіца пры ўсім сваім масіўным целаскладзе мог пахваліцца надзвычайным спрытам. Калісьці мне расказалі пра яго такую гісторыю. Аднойчы Жывіца на падпітку заклаўся з Юрліным, даволі заможным машыністам кантрабандыстаў, што перанясе ягонага каня з Віленскай вуліцы да дома сваёй маці, на Менскую. Перанясе – конь ягоны, не перанясе – плаціць Юрліну 50 рублёў золатам. Каню звязалі папарна пярэднія і заднія ногі, Жывіца падлез пад яго і падняў угару. Злёгку нахіліўшыся, прытрымліваючы вяроўкі, якімі былі звязаныя ногі, ён паволі ішоў вуліцай. Адолеў большую частку вызначанага маршруту, але на плошчы конь нечакана таргануўся, і яны абое рухнулі на зямлю. Жывіца прайграў заклад, але меў усе шансы і выйграць. Ламаць падковы і срэбныя рублі ён лічыў забавай. Менавіта гэтага чалавека я цяпер і убачыў перад сабой. З ягонага лагоднага твару зышліва пазіралі па-дзіцячаму добрыя вочы. Шырокія густыя бровы былі крыху ўзнятыя ўгару. Усмешка ў яго была прыгожая. Калі Жывіца усміхаўся, цяжка было не адказаць яму тым самым. Я заўважыў, што яму вельмі няпроста выказваць свае думкі і згадаў маманта, які ледзь гаварыў, карыстаючыся збольшага жэстамі. Жывіца падышоў да канапы, на якой ляжаў Сашка, і заклапочана спытаў яго амаль шэптам: «Ну і што? Што з табою, га?» «Нічога, нагу вывіхнуў. Шухер быў. Я даў драла. У Альшанцы масалкі мяне перахапілі. Хай такі ўзнялі, што халера, ліняў і аб пень пердыкнуўся. Гэты мне ў хібару прыначыў. Не ведаю, як бы я сам сюды пластаваў». Сашка указаў на мяне рухам галавы. Жывіца весела бліснуў вачыма, сціснуў маю руку ля локця так, што мне ажна балюша зрабілася, і кіўнуў. «Вось гэта хвацка, гэта я разумею». Потым Сашка сказаў Жывіцу: «Ідзі, забяры ножкі. 2 ножкі, ягоная і мая. Пойдзеш на капітанскую магілу, яны там, наверсе, на зямлі проста. Прытарабаніш сюды». «Добра, зараз». Жывіца падарваўся з места і пайшоў да дзвярэй. «Вазьмі рулю», – сказаў Сашка. Мог хто перахопіць. Жывіца імгненне стаяў на парозе, думаючы, а потым махнуў рукою, паказаў ва ўсмешцы зубы і сказаў: «Не перахопіць». Праз гадзіну ён вярнуўся. Прыцягнуў абедзве ножкі. Нейкіх асаблівых высілкаў для гэтага яму не спатрэбілася. Твар ягоны змакрэў, бо Жывіца вельмі спяшаўся.
Ён пакінуў ножкі ля парога і асцярожна прысеў на канапу побач з Сашкам. Фэлі ў пакоі не было. Калі прыйшоў жывіца, Сашка загадаў ёй ісці спаць. Некаторы час жывіца глядзеў мне ў твар, а потым спытаў: «Ты чый?» «Юзафа Трафіды са слабодкі сябар», — адказаў за мяне Сашка. «Відно, што таксама залаты хлапец». «Ну і клёва», — адказаў жывіца, пляснуўшы рукою па маім калене. «Арганізуй, што пашамаць», — сказаў Сашка жывіцу. «Гарэлка і хлеб і кілбаса ў шафе, агуркі ў місе, на паліцы. З нагой раніцай вырашым. Фэлька пакліча фельчара, пацярплю. Мне ўжо не так баліць». Жывіца парастаўляў на стале шклянкі і талеркі, а потым мы перанеслі стол і паставілі яго ля канапы. Утрох мы выпілі 4 пляшкі гарэлкі. Потым Сашка спытаў мяне: «Што ты хочаш з ножкай зрабіць?» «Юзафу аддам. Гэта чужы тавар». «Тавар цяпер твой», — пераканаўша запярэчыў Сашка. «Гэта не агранда, ніхто не аддасць. Дурны толькі, гэта твой фарт, разумееш? Габрэя халера не возьме, раз-два і адаб'ецца. А ты крыху размеш кадзіла, сячэш?» «Я спытаю Юзафа». «Добра, спытай. А ножку можаш пакінуць у мяне. Я за мяжу спіхну, яшчэ і заробіш на гэтым. Заўтра мне скажы. Я вашага гандляра добра ведаю, жмінда такі, яго шчасце, што з Трафідам працуе. Столькі тысячаў падмяў. Калісьці 2 гады таму Шлёма Бергер рызём і бутэлькамі гандляваў, а цяпер Шлёма Бергер гройсе купец, у Вільні крамы мае і камяніцы купляе». Ён замаўчаў. Доўга і задуменна глядзеў у кут пакоя. Потым сказаў: «Ну то ідзі сабе, а заўтра мне скажаш, я хачу, каб ты больше зарабіў». Я развітаўся з Сашкам і жывіцам і пайшоў дадому. Юзік яшчэ не спаў. Калі я пагрукаў, Трафіда сам адчыніў мне дзверы і ледзь не задушыў у абдымках. «Клёва, братка! А я ўжо халера ведае, што думаў. 2 гадзіны па памежжы цягаўся, цябе шукаў, лес не трапіўся, а ты вось, ну, вывальвай, як там было?» Калі я падрабязна расказаў яму пра свае блуканні па лесе і сустрэчу з Сашкам, а таксама пра тое, што было далей, Юзаф задумаўся, а потым сказаў: «Ведаеш, братка, гэта клёвыя хлопцы, і ты добра зрабіў, што дапамог яму. Але з Сашкам не задавайся, бо ён самадурнік, з ім не адзін загінуў. Не для цябе гэтая кампанія. Ён мяне і не клікаў разам рабіць. Ну і клёва! А з таварам у цябе добра выйшла. Хай перадасць за мяжу, бо калі тут на блат пойдзе, ты мала атрымаеш. Сашка возьме ў 5 разоў больш. Ён табе дапамагчы хоча. Бачыць, хлопец, што трэба, но і гэта. То я заўтра да іх схаджу? Добра. Я думаў, што тавар трэба аддаць». Юзік усміхнуўся і сказаў мне тое самае, што я пачуў нядаўна ад Сашкі. «Гэта не агранда, Бергера чорт не возьме, за 2 партыі ўсё адаб'е, і ў нас работа акупіцца крыху, пару хлопцаў сапраўды ножкі кінулі. Мо вып'еш?» «Не, я ў Сашкі піў, разам з жывіцам». Тады Юзік спытаўся з усмешкай: «Ты Фэлю бачыў?» «Бачыў». «Ну як, спадабалася?» «Прыгожая, вельмі прыгожая. Так-так, дзеўка-карцінка, але урэдная, што халера. Ты як туды пойдзеш, то ў яе не ўцюхайся, яна любіць хлопцам галовы дурыць. На мяне не глядзела нават. Яна ні на кога не глядзіць, бо вочы ў яе паскудныя. Зірнеш у іх, ашалееш». Трафіда ўздыхнуў і замаўчаў. Можа, і ён быў закаханы ў Фэлю. Той ночы я доўга не мог заснуць. Перад вачыма ў мяне праплывалі розныя вобразы і людзі. Вось 7 прыгожых зорак з узор'я вялікай мядведзіцы, а вось камічны твар Ёсіка Гусятніка. Вось спявае салоўка, жартуе лорд, грае на гармоніку Антоній, а вось Сашка і жывіца. Урэшце, усіх засланіла Фэля. У яе былі прыгожыя аголеныя рукі, неверагодны ганарлівы твар, кучаравыя валасы і як хораша яна мне.
усміхалася. Раздзел 5. Назаўтра, пасля сняданку, я выправіўся да Сашкі, якога застаў дома на канапе. Ён ляжаў, выцягнуўшы нагу ў бандажы. «Як здароўе?» – спытаў я. «Добра, быў фельчар, агледзеў нагу. Праз пару дзён можна будзе хадзіць». «Выдатна. Ну, як там з таварам?» «Мне ўсё адно, Юзаф казаў, што ты найлепш апыліш, але я не хачу табе працы дадатковай рабіць». «Якая там праца? Разам са сваім таварам і апылю? Пачакаю тыдзень. Ці табе мо зараз сармак патрэбны?» «Крыху бабак маю, мне хопіць». «Ну і клёва». У пакой вайшла Фэля, убраная ў прыгожую сінюю сукенку і лакаваныя пантофлікі. Я павітаўся з ёю і заўважыў, што вочы ў яе зялёныя. Фэля пачала прыбірацца ў пакоі, а я з прыемнасцю назіраў за ейнымі зграбнымі рухамі. Колькі разоў і яна наўскос зірнула на мяне. Праз нейкі час Сашка звярнуўся да сястры. «Ты у касцёл пойдзеш?» А як жа, пойду. «Адна?» А з кім?» «А вось сябручок цябе правядзе. Пойдзеш з Фэляй?» – спытаў мяне Сашка. Я крыху збянтэжыўся і паспешна сказаў: «Канешне, з радасцю». Неўзабаве мы з Фэляй выйшлі з дома. Дзень быў цудоўны. Вуліцамі ў кірунку касцёла сцякалася мноства людзей. Я не ведаў, пра што размаўляць з Фэляй, таму мы шлі моўчкі. На падыходзе да касцёла нас абмінуў святочна апрануты натоўп, амаль кожны вітаў маю спадарожніцу. «Маё шанаванне, пані Феліцыі! Дабры дзень, панна Фельця!» У адказ яна толькі неадбайна ківала галавою. Паблізу касцёла я заўважыў групу з 5 мужчын ва ўзросце ад 25 да 35 гадоў. Быў сярод іх і Альфред Аленчук, якога я бачыў у трафідавым садзе з Гэляй. Я зразумеў, што гэта браты Аленчукі. Апранутыя яны былі з мяшчанскім прэтэнцыёзным шыкам. Лакеркі або боты, каляровыя гарнітуры, яркія гальштукі, кепі або капелюшы, і ва ўсіх у руках былі бізуны. Калі Альфред Аленчук заўважыў поруч з Сашкавай сястрой мяне, то адразу ж высунуўся наперад, а твар ягоны стаў зачэпістым і злосным. Мы падышлі бліжэй, і на Альфрэдавых вуснах з'явілася масляная штучная усмешка. Ён пакланіўся, як тады Гэлі, адразу ўсім, капелюшам, бізуном і рухам галавы. «Маё шанаванне, панні Фельці!» Фэля кіўнула яму і прыязна сказала: «І маё, пану, пашанаванне». Потым яна звярнулася да мяне. «Я пайду адна. Можаце пачакаць, як маеце час і ахвоту. А калі не, то да пабачэння». «Я пачакаю». Яна пайшла ў касцёл, а я стаў прагульвацца побач. На прыступках перад уваходам размясціліся маляўнічыя групкі дзяўчат у каляровых сукенках. Хлопцы, надзьмутыя як паўліны, дэфілявалі па адным або кампаніямі па двары, нібы не звяртаючы ўвагі на дзяўчат, але ўвесь час паглядаючы на іх цішком. Хтосьці таргануў мяне за рукаво. Я ўбачыў лорда. Ён паціснуў мне руку. «Што ты тут робіш?» – спытаўся ён. «Фэлю Вэбліну чакаю». «О, вы знаёмыя? Ну-ну, чумавая шмара». Потым лорд кіўнуў галавой на дзяўчат на прыступках і сказаў: «Цэлая рэшата баб сабралося. Усе колеры і калібры, на любы густ выбірай». І ён адышоў, пакручваючы англійскія вусікі. Я стаў пахаджаць па двары, штохвілінна зыркаючы на дзверы касцёла і чакаючы выхаду Фэлі. У пэўны момант я апынуўся побач з братамі Аленчукамі. Альфред заступіў мне дарогу і, насупіўшы вузкія бровы, уперыўся ў мяне позіркам. Я хацеў адсунуць яго ў бок і прайсці, але ён сказаў: «Ты Фэлю прывёў?» «Я? А табе якая справа?» «Ну туды баю халупу». «Гэта чаму?» «Я яе адвяду». «Гэта калі яна захоча». Аленчук нахіліў да мяне расчырванелы твар і прашыпеў:
Не скач, смаркач, бо асаджу, фраерок. А ты паспрабуй. Я зрабіў крок назад. Браты Аленчукі павыцягвалі рукі з кішэняў, але ў гэты момант адзін з іх закруціўся, адпіхнуты ў бок, і перад Альфрэдам стаў Шур. Ён наблізіў свой твар да твару Аленчука і, прымружыўшы вочы, задзірыста свіснуў яму ў нос. Альфрэд адступіў, сціскаючы кулакі. А Шур паволі працадзіў: «Ты ж, панюга, чаго так разышоўся?» «Мудра!» — раздаўся голас лорда, які акурат падыходзіў да нас. «Бач ты, Зух!» — іранічна заўважыў Шур, рухам галавы паказваючы на Альфрэда. «Зух на аднаго ў двух? А проці Зуха здохла муха?» — адгукнуўся лорд. А праз момант дадаў: «Глядзі, Шур, каб цябе не натаўклі. Тут такіх жыганоў 5. А яны мне да таго месца, дзе кура яйкі носіць. Усе 5. Таўчы толькі языком могуць. Ой, не кажы, калі Фрэдзік не Зух, то свіння не прыгажунька, ён суворы задзірака. Каровам хвасты задзіраў». Вакол нас пачалі збірацца разявакі. Чуліся выбухі смеху. Аленчукі выйшлі з касцельнага падворка на вуліцу. Яны баяліся ўздымаць скандал, бо ведалі, што ў рукапашную Шур біцца не будзе, а на пагатове трымае нож. А Шур, як назольная муха, кружыў паблізу, трымаючы рукі ў кішэнях і хістка перавальваючыся з нагі на нагу. Лорд шпарцараваў са мною. «Ты асцярожней з Аленчукамі, асабліва з Альфрэдам. Вот дзе прахвосты. Ён у фэльку ўкляпаўся. Цябе хацеў пужнуць. Набудзь сабе пяро, бо рознае можа быць». Назаўтра, згодна з лордавай парадай, я набыў сябе вялікі сцізорык. Юзаф навастрыў мне яго як брытву, проста з рукі можна было валасы галіць. Калі Фэля выйшла з касцёла, мы разам з лордам правялі яе дадому, а яна папрасіла нас зайсці. Сашка быў адзін і відочна нудзіўся. Ён прапанаваў згуляць у 1000 па 5 рублёў за партыю. Мы гулялі ў карты да вечара, а потым развіталіся з Сашкам і выйшлі на двор. Фэля нават не вызірнула са свайго пакоя, каб развітацца. На дварэ акурат задажджыла і узняўся вецер. «Халера, сабач'е надвор'е», — сказаў лорд. «Так, надвор'е паскуднае». Мы паволі брылі вузкім завулкам, ногі патаналі ў гразі. Раптам лорд спыніўся і спытаў: «А можа, да калішанак пойдзеш? Гэта што за яны? Вясёлыя дзяўчаткі, нагамі на жыццё зарабляюць. Тут 2 крокі, хадзем». Мы падышлі да асобнага будынка на ўскрайку мястэчка. Лорд пагрукаў у аканіцу. Сярэдзіны раздаўся вясёлы голас: «А хто там?» «Я! Яго ясна вяльможнасць граф Баляслаў сябрам». «Ага, зараз». І праз момант мы зайшлі ў вялікі, даволі чысты пакой. На сценах вісела мноства карцін і каляровых рэпрадукцый. У адным з кутоў стаяў вялікі стол, засланы блакітнай цыратай. «Хай жыве Франка!» — крыкнуў лорд. Ён схапіў дзяўчыну за талію і імкліва закруціў яе па пакоі так, што толькі ногі ў паветры мільгалі. «Пусці, вар'ят, бо па ліхтары атрымаеш!» — крычала Янка. Я заўважыў за сталом Боліка Камету. Лорд таксама яго ўгледзеў, таму шырока раскінуў рукі і сказаў, звяртаючыся да мяне: «Асцярожней, уладзік, вось мы і на небе». Ён указаў рукой спачатку на мажную жанчыну і прамовіў: «Сонца!» А потым на 3 дзяўчат у пакоі, працягваючы: «Зоркі». Урэшце ён тыцнуў пальцам у кантрабандыста і абвясціў: «А гэта Камета!» Зузя Калішанка, гаспадыня, прыгатавала вячэру. Паставіла на стол місу варанай бульбы, што паравала пад самую столь, і вялікую місу кіслага малака. «Кіслае малако з бульбай, такое смакоцце!» — сказаў лорд, цалуючы кончыкі пальцаў. «Ты як думаеш, Камета?» «Угу», — адгукнуўся ўжо вельмі п'яны кантрабандыст. «Зузя, найсаладзейшая», — звярнуўся лорд да гаспадыні. «А як бы так, каб кропліцу гарэліцы?»
Ага, зараз жа. адгукнулася жанчына. Каб вы мне потым гранду чынілі. Ну ты ж нас ведаеш, анёлак мой, салодка сказал лорд. Вось менавіта, што ведаю, таму і не дам. Але Зузя нядоўга ўпіралася і неўзабаве прынесла пляшку гарэлкі. Камета ажывіўся, і мова да яго вярнулася. «Кажу і заяўляю, хлопцы, няма парадку ў свеце», – хрыпата сказаў ён. «Халера яго ведае, дзе ўсё падзелася. Ані выпіць, ані пагуляць, нават Антонія няма. Абыдзецца. У такім таварыстве, – лорд падміргнуў жанчынам, – і без музыкі не засумуеш». Зузанна Калішанка ўжо 10 з гакам гадоў прафесійна гандлявала каханнем. 3 ейныя дачкі таксама пайшлі матчынай сцежкай. Гледзячы на гэтых 4 жанчын, я адчуваў сябе дзіўна. Мне не верылася, што гэта адна сям'я. Малодшая, Алеся, была пульхнай бландзінкай. Сярэдняя Франка мела рудыя валасы і была амаль такая самая мажная і высокая, як маці. А маці іхная была рослай самавітай брунеткай. Негледзячы на сталы ўзрост, Зузя яшчэ добра трымалася і працавала нароўні з дочкамі. У некаторых сталых гасцей яна нават карысталася большым поспехам, чым дочкі, бо ў мастацтве кахання была майстрыхай. Тую ноч я правёў у Калішанак з Алесяй. Яна вельмі мне спадабалася. Было ў ёй пэўнае падабенства да трафідавай сястры Гелі. Болек камета знік з хаты, як толькі мы дапілі ўсю гарэлку. «Ды ён п'янтосіна», – сказаў лорд. «Па гарэлку на край свету пойдзе». Раздзел 6. Восень. Золата раскінулася на дрэвах. Золата лунае ў паветры, золата шапаціць пад нагамі. Мора золата навакол. Мы ходзім па залатых кілімах. І гэты сезон, калі глухія восеньскія ночы надоўга атуляюць зямлю, таксама называецца залатым. Мяжа віруе жыццём. Партыя за партыяй, ноч за ноччу ідуць праз мяжу. Кантрабандысты працуюць зацята. Ім ледзь хапае часу прапіваць заробленыя грошы. Мы амаль не бачым дзённага святла, бо ўдзень асыпаемся пасля доўгіх цяжкіх начэй. Я схуднеў і шарнеў, Трафіда таксама, але я нашмат здаравейшы і мацнейшы, чым тады, калі ўпершыню апынуўся на мяжы. Цяпер прайсці 30 кіламетраў уначы праз бездарожжа з цяжкай ножкай за спінай для мяне расплюнуць. Я ўжо 11 разоў бываў за мяжой. Некалькі разоў мы траплялі пад абстрэл. Калі я ўпершыню пачуў свіст куляў у цемры, мне зрабілася весела. Я ведаў, што ўначы у мяне цяжка трапіць, зрэшты, я а не дбаў пра сябе. Калі мы выпраўляліся ў дарогу і ўсёй партыяй занураліся ў змрок, мне здавалася, што мы рассекаем водную глыб. Як веслярам нам пагражалі розныя небяспекі, але мы спрытна абыходзілі іх і дабіраліся да прыстані. Калі б глухой восеньскай ноччу скінуць з мяжы вэлюм цемры, можна было б убачыць, як здалёк цягнуцца да пераходаў партыі кантрабандыстаў. Яны ідуць па 3, па 5, нават па 10 і больш. Большыя партыі вядуць дасканала знаёмыя з мяжой і памежам машыністы. Малыя партыі ходзяць пераважна саматугам. Ходзяць нават жанчыны, групкамі па некалькі раз, каб за золата, срэбра і даляры набыць у Польшы тавараў, якія можна з вялікай нацэнкай прадаць у саветах. Ёсць і ўзброеныя партыі, але іх вельмі мала. Кантрабандысты зброі не носяць, а калі хтосьці з іх і бярэ з сабой рулю, то пры затрыманні, калі бачыць, што трапіў не на хамаў, а іх абрэзаў кантрабандысты баяцца найбольш, адразу ж адкідае яе ў бок. Са зброяй ходзяць аленчукі, Сашка і яшчэ некаторыя кантрабандысты, у якіх на гэта ёсць вельмі важкія прычыны. Зняўшы гэты вэлюм цемры, мы ўбачылі б акул памежжа. Сялян з абрэзамі, вінтоўкамі, рэвальверамі, сякерамі, віламі і дрынамі, што пільнуюць здабычу.
Часам можна ўгледзець дыверсійную банду з 10 ці нават з некалькіх дзясяткаў чалавек, узброеных рэвальверамі, вінтоўкамі і нават аўтаматамі. Мы ўбачылі б скамеечнікаў, якія вядуць крадзеных коней не з Польшы ў Саветы, а наадварот, з Саветаў у Польшу. Урэшце, мы б заўважылі б незвычайную постаць, чалавека, які самотна вандруе тутэйшымі мясцінамі і перасякае мяжу. Часта ён выбірае найбольш небяспечныя дарогі, крочыць з рэвальверамі ў абедзвюх руках, з гранатай за поясам і са штылетам ля бока. Гэта шпіён. Стары, дасведчаны, цудам ацалелы ў дзясятках аперацый, рашучы, што той чорт шалёна смелы карсар памежжа. Яго баяцца ўсе – кантрабандысты, памежнікі, агенты ўсіх аддзяленняў выведкі і контрвыведкі, сяляне. Спаймаць кантрабандыста – неспадзяваная ўдача. Але трапіць на такога чорта – найстрашнейшая рэч. Мы ўбачылі б і мноства іншых цікавых спраў. Пра некаторыя з іх я апавяду. З пэўнага часу я вельмі пасябраваў з Петраком-філосафам. Гэта малады хлопец, 19 гадоў. У яго незвычайныя вочы, уважлівыя і сур'ёзныя. Я ніколі не бачыў, каб Пятрок піў гарэлку або гуляў з хлопцамі ў мястэчку. Канешне, і ён піў, аднак рабіў гэта для разагрэву ці для настрою, не для забавы. Філосаф не жартаваў, амаль заўжды маўчаў, не беручы ўдзелу ў агульных размовах. Калі яго пра штосьці пыталі, то адказваў поўна і надзвычай сур'ёзна. Я заўважыў, што нават у дарогу ён бярэ кніжкі, якія чытае, калі надараецца час. Юлік Вар'ят заўжды трымаўся поруч з Петраком, і яны часта пра штосьці размаўлялі. Ад хлопцаў я чуў, што Пятрок чалавек адукаваны. На памежжы асеў у 1920 годзе, калі падчас наступу бальшавікоў на Варшаву страціў бацькоў. Цяпер яны разам з Юлікам Вар'ятам жылі ў аднаго эмігранта, мужанскага, які танна і добра рамантаваў гадзіннікі. Але ўсе лічылі яго дзіваком. Раскажу крыху падрабязней, як пачалося наша сяброўства з Петраком-філосафам. Я ўжо згадваў, як Юзік Трафіда паказаў мне на небе 7 зорак, якія некалькі разоў дапамагалі мне адшукаць дарогу праз мяжу. Я вельмі прывык да гэтых зорак і заўжды, калі неба было чыстае, глядзеў на іх. І было мне ў тыя моманты так радасна, быццам я глядзеў у вочы найлепшага сябра. А калі неба закрывалі хмары, мне рабілася сумна. Аднойчы, у ясную ціхую ноч, калі неба іскрылася зоркамі, я звярнуўся да Ванькі бальшавіка, які акурат адпачываў побач са мною. Я паказаў яму дакладна гэтыя 7 зорак. Калі ён урэшце зразумеў, якія менавіта зоркі я маю на ўвазе, то спытаў: «Ну, бачу іх. І што з таго? Што яны табе нагадваюць сваім выглядам?» Бальшавік задумаўся, гледзячы прымружанымі вачыма на неба, а потым надзьмуў вусны і сказаў: «Гусь! Тоўстую гусь з доўгай шыяй!» Мяне гэта абразіла. Раптам я заўважыў, што ў бальшавіка гідка тырчаць вушы, нос доўгі і сінюшны, губы тоўстыя, а сам ён дурны. Мне стала прыкра. Больш мы з ім не размаўлялі. Іншым разам я задаў сваё пытанне Фэліку Марудзе. Ён доўга не мог зразумець, якія зоркі я маю на ўвазе, а ўрэшце, сцяміўшы, сказаў: «А, бачу, той рондаль!» Ён мяне таксама раззлаваў, вечна яму толькі рондалі з ежай у галаве. Зрэшты, ці можна пытаць пра зоркі людзей, якія ніколі не глядзяць у неба, і акрамя як выпіць і закусіць, нічога ведаць не хочуць. Ужо нейкі час я хацеў спытаць пра гэтыя зоркі Петрака-філосафа, які імпанаваў мне сваім выглядам і сур'ёзнасцю. Аднойчы мне трапілася добрая нагода, і я звярнуўся да яго. Пятрок адразу мяне зразумеў і адказаў: «У гэтых зорак ёсць агульная назва.
назва ўсяго сузор'я, або, інакш кажучы, канстэлляцыі. Яна называецца Вялікі воз. Вялікі воз? Радасна паўтарыў я. Так, але ёсць яшчэ адна назва, лацінская. Урса Майор. Не разумею. Гэта значыць вялікая мядзведзіца, і гэта правільная назва сузор'я. Вялікая мядзведзіца. Як вучоныя людзі маглі даць зорам такое прыгожае імя? Вялікая мядзведзіца, паўтараў я ў захапленне. А вы, пане, цікавіцеся зорамі? Спытаў мяне Пятрок. Я магу пазычыць вам касмаграфію, там вы шмат прачытаеце пра зоркі. Не, не трэба, адмовіўся я. Мяне толькі гэтыя зоркі зацікавілі. Так я пасябраваў з Петраком-філосафам і ягоным неразлучным таварышам Юлікам-вар'ятам. Раздзел 7. Мы сядзім на маліне ў бамбініным гумне. Усе акурат паабедалі, і ежа нас сагрэла, а гарэлка распаліла. Мы курым, і тут раптам поўным захаплення голасам адгукаецца Юлік-вар'ят. Ведаеце, хлопцы, я учора чытаў такую штуку пра арлеанскую дзеву. Во дзе, хлопцы, баба. Усім бабам баба. Ну і што там тая армянская дзева, зацікавіўся Ванька-бальшавік. Давала направа і давала налева. У размову умяшаўся Пятрок-філосаф, прыйшоўшы на дапамогу сябру, якога Ванькава пытанне проста збіла з ног. Зусім не давала, бо, як відаць з самога ейнага імені, яна была дзевай, а звалі яе не армянскай, а арлеанскай, ад назвы горада Арлеан у Францыі. Ванька-бальшавік з сумневам пахітаў галавой і сказаў: «Но-но, тут штось не тое. Хто яе там правяраў? А калі яна і была дзевай, то чаму яе цэлым горадам назвалі?» Юлік-вар'ят пачынае расказваць гісторыю пра Жанну д'Арк. Ён разыходзіцца, жэстыкулюе, блытаецца, урэшце даходзіць да тога моманту, дзе яе спалілі на вогнішчы. Тут п'яны кантрабандыст не вытрымаў і заплакаў. Такога ад яго ніхто не чакаў. Нейкі час мы маўчалі, гледзячы на Юліка ў слязах. Потым я пачуў, як коратка, быццам запытальна, пырснуў смехам Ванька-бальшавік. Гэтага было дастаткова, каб мы ўсе разам выбухнулі шалёным рогатам. Юлік перастаў плакаць, спалатнеў. Ён глядзеў на нас шырока раскрытымі вачыма, у якіх стаялі слёзы. Потым падняўся і сказаў: «Ведаеце што? Ведаеце, я вам гэтага не казаў, але думаў, а цяпер скажу. Вы хамы. Хамы, бо з гэтага смяяцца нельга. Так, вы хамы, толькі Пятрок. Такі самы блазан, як і ты!» Спакойна адгукнуўся Шчур, перакочваючы папяросу ў іншы куток вуснаў. «Мудра!» — пацвердзіў ягоныя словы лорд. Мне зрабілася сорамна, бо і я смяяўся з Юліка. Надалей я намагаўся сачыць за сабой, каб чымсьці яго не абразіць. Увечары у гумно завітаў Юзаф і звярнуўся да мяне. «Хадзем, уладзя, дапаможаш бандажы для ножчыц рабіць. Тут тавар з 3 партый. Лёва з бамбінай не ўпраўляцца. Заробіш так, быццам з партыяй схадзіў». Хвіліну разважыўшы, я падымаюся і разам з Юзікам выходжу з гумна. Мы ідзём сцежкай уздоўж саду. Здалёк відаць вялікую хату. Вакол чысціня і парадак. Калі мы выходзілі з гумна, бальшавік паспеў крыкнуць нам услед: «Прывітанне бамбіне! Удачы!» Ён пляснуў у далоні і шматзначна кашлянуў. Бамбіна сустрэла нас у сенцах. Яна адразу ж прайшла ў хату і з удаваным імпэтам сказала мне: «Столькі працы, а дапамагчы няма каму. Юзаф мне параіў вас узяць у дапамогу». Юзаф усміхаецца куточкамі вуснаў.
Я лаўлю гэтую усмешку, і мне робіцца сорамна. Я зразумеў, што ўсе хлусяць, а бамбіна чэша языком далей. Вы ж мне, паночку, не адмовіце. Гэта лёгкая праца. Мы бандажы для ножчыц робім. Столькі ўсяго сабралася. Нельга ўжо далі тавар прымаць. Канешне, дапамагу, толькі не ведаю, ці спраўлюся. Гэта зусім не цяжка. Зараз убачыце. З вялікага памяшкання мы праходзім у маленькі пакойчык. Адно акно закрыта жаночай хустай. Над доўгім сталом гарыць падвешаная ля самай столі лямпа, і ў ейным святле я бачу схіленага над сталом Габрэя Лёву. Вакол яго ляжаць стосы розных рэчаў: панчохі, шлейкі, пальчаткі, шалікі, грабянцы, брытвы, машынкі для стрыжкі, паяскі, хром, шаўро, лак. Убачыўшы нас, Габрэй выпрастоўваецца і пацірае худыя рукі. З мяне хопіць, хай гэта ўсё чэрці возьмуць, што мне з гэтага, дурны працэнт. Ён пагардліва чмыхнуў носам і зноў схіліўся над сталом. Юзаф таксама ўзяўся за працу. Бамбіна пачала вучыць мяне, як грузіць бандажы. Яна дакраналася пальцамі да маіх рук, абапіралася аб мае плешы грудзьмі. Я адчуваў дотык ейных валасоў на сваім твары і мала што разумеў з ейных словаў. Яна заўважыла гэта, усміхнулася і сказала: То вы пакуль складвайце панчохі тузінамі. І ўсё, вы потым самі разбярэцеся. Юзаф пачаў рыхтавацца ў дарогу. Лёва напісаў і перадаў яму ксіву для гандляра. Развітаўшыся з бамбінай і Лёвам, Трафіда звярнуўся да мяне: «Хадзі сюды на хвілінку». Я выйшаў з ім на падворак. Юзаф ціхенька прашаптаў: «Гэта бамбіна прасіла, каб я цябе пакінуў, дапамагчы нібыта. Разумееш? Калі табе вельмі не хочацца тут заставацца, можаш з намі назад пайсці, але раю застацца. Ёсць для каго, не пашкадуеш». Але як гэта? А так, ты не разумееш, стары вол, 23 гады на гарбе, а ламаешся, як цялушка першадойка, толькі не асаромся. Што? Здзіўлена перапытваў я. Нічога, адказаў Юзік і знік у цемры. Пасля сыходу Юзафа мне зрабілася сумна. Я зірнуў на паўночны бок неба. Дзе-нідзе з-за хмар цікаўна пазіралі зоркі. Вялікай мядведзіцы я разгледзець не мог, таму доўга стаяў нерухома, слухаючы далёкі брэх сабак і назіраючы за мігатлівымі агеньчыкамі ў вокнах дамоў. У найбліжэйшай вёсцы сабакі зайшліся асабліва гучна. «Нашы прайшлі», падумаў я. Узняўся халодны ўсходні вецер. Зрабілася цёмна. Я паспешліва вярнуўся дамоў. Дзе ж вы ходзіце? Звярнулася да мяне бамбіна. Юзафа правёў. Яго не трэба праводзіць. Ён паўсюль сам трапіць. Мяне, відаць, абмяркоўвалі. Нічога падобнага. Яна прымружыла вочы і штурхнула мяне локцем у бок. Ужо ж я вас ведаю. Чула, пра што вы размаўляеце. І халера з ім. Ад мяне не ўбудзе. Мы рупліва працавалі да 10-й гадзіны. Потым бамбіна пайшла гатаваць вячэру. Акрамя нас, на чорнай палове дома завіхаліся абсалютна глухая дзеўка і парабак, працавіты, маўклівы, далёкі сваяк бамбіны. Яны працавалі па гаспадарцы, а бамбіна вырашала ўсе справы з кантрабандай. Застаўшыся ў пакоі з Лёвам, мы далей пакавалі бандажы. Гэта былі ножкі для дзяўчат, якія цягаюць тавар з кропкі ў горад. Штосьці накшталт доўгіх да самых сцёгнаў падвойных камізэлек, запоўненых таварам. Ножчыца надзевае на сябе такую камізэльку фунтаў на 20-30 і раменьчыкамі умацоўвае яе на плячах. На бандаж апранае кажух і выпраўляецца ў дарогу. Ціхімі сцежкамі яна сама або ў таварыстве сябровак прабіраецца ў горад.
Такая ножчыца за дзень можа зрабіць нават 4 туры, зарабляючы ад 5 да 20 рублёў золатам. У бамбіны было 7 ножчыц, якія працавалі спраўна і ніколі не трапляліся, бо дасканала ведалі мясцовасць. Дзяўчаты хадзілі не толькі ўвечары і ўначы, але і ўдзень. Бамбіна паклікала нас з Лёвам на вячэру. Мы скончылі працу і выйшлі ў вялікі пакой, дзе я ўбачыў засланы беласнежным абрусам вялікі стол. Вячэра была шчодрая, але простая. Была гарэлка, запраўленая нейкім сокам. Лёва еў мала і неахвоча. Сядзеў задуменна і быццам штосьці ў памяці падлічваў, моршыў лоб, варушыў пальцамі. Ад гэтых ягоных грымас мяне так і падмывала пырснуць смехам. Гэты чалавек цалкам паглыблены ва ўласныя інтарэсы, нічога не чуў і не бачыў. Бамбіна заахвочвала мяне есці, раз-пораз падлівала гарэлкі. Спачатку я піў асцярожна, а потым развесяліўся і стаў есці і піць зусім не саромеючыся. У пэўны момант бамбіна, якая сядзела ў галаве стала, паклала нагу мне на калені. Сунуўшы руку пад стол, я пагладжваў яе моцную лытку. Спрабаваў быў дацягнуцца вышэй, але было нязручна. Бамбіна расчырванелася, бліскала вачыма, паказвала прыгожыя зубы і весела смяялася. Падміргвала мне, а, павёўшы бровамі ў бок Лёвы, паказала язык. Ад гэтага я рассмяяўся. Габрэй схамянуўся і сказал бамбіне: «Я ўжо пайду. Спаць хочацца». Добра, добра. Бамбіна паднялася са свайго месца, узяла кішэнны ліхтарык і выйшла з Лёвам з пакоя. Яна павяла яго на іншую палову дома, у бакоўку, дзе ён спаў. Неўзабаве гаспадыня вярнулася. Зачыніла дзверы ў сенцы на цяжкую жалезную засаўку, а потым адсунула фіранку, за якой стаяў ложак. Паправіла на ім падушкі, адкінула ў бок коўдру і стала сцягваць з сябе швэдар. Ну, ідзі сюды. Яна ўпершыню звярнулася да мяне на «ты». «Згасіць лямпу?» Не, не трэба. Я потым сама. Жанчына была цудоўная, ложак мягкі, чысты і цёплы. Але думкі мае ляцелі следам за трафідавай партыяй. Вось цяпер у змроку хлопцаў кідае ад адной небяспекі да іншай. Яны працінаюць ноч, кіруючыся на захад. У вушы ў іх свішча вецер. Але могуць засвістаць і кулі, а мяне поруч няма. Зараз яны, напэўна, абыходзяць старае сяло. Наперадзе шырокім роўным крокам ідзе Юзік. Ён прымружвае вочы, напружвае слых і ўцягвае носам паветра. За ім флегматычна, высунуўшы наперад ніжнюю губу, калышацца лорд. Потым з кіслай мінай трухае бульдог. За бульдогам цягнецца пахілены наперад цяжкі пануры мамант. Далей, падскокваючы, церусіць Ванька-бальшавік. Ён увесь час усміхаецца, напэўна, згадаў нейкую незвычайную эратычную прыгоду. Шкада, няма каму расказаць. Потым пляцецца, хістаючы сцёгнамі шчур, ягоная правая рука ў кішэні, а ў руцэ нож. За шчуром крочыць Пятрок філосаф. Ён насупіў бровы і пра штосьці задумаўся. Следам за філосафам шыбуе ягоны верны сябра Юлік Вар'ят, лёгка, весела, быццам танцуючы. За імі перавальваецца з нагі на нагу Ісак Консул, Габрэй, які пільнуе тавар. Ён уцягвае тонкую шыю ў плечы і падазрона аглядаецца па баках. Консул не надта любіць лес і прадзірацца праз кусты, але найгоршае для яго – вада. Хто яго ведае, што там уначы можа сядзець? За консулам лёгка, дробным крокам сыпле салоўка. Увесь час усміхаецца, а за салоўкам, распусціў вусы паветры, болек камета. Яму мроецца вяртанне ў мястэчка і добрая папойка.
І самым апошнім клыпае Фелік Маруда, на хаду качае галавой узад і ўперад, быццам увесь час камусьці кланяючыся. Часам заўважае, што ён апошні, і тады падрываецца даганяць калег. Але чуйка ў яго добрая, хвост партыі ён заўжды знойдзе. Сляды сяброў Маруда ветрыць носам, як сабака. Дагнаўшы хлопцаў, Фелік налетае на камету, які ў адказ бурчыць: «Што ты за мною цягнешся, халера, як смурод за войскам? А мо курткамі памяняемся», – прапануе яму Маруда. «Я ў дадатак даляр дам». Тьфу, вар'ят. Камета сплёввае і ідзе далей. Я ляжу з прымружанымі вачыма і думаю пра розныя рэчы. Пра Сашку, пра гарманіста Антонія і пра жанчын. Гелю, Алесю Калішанку, Фелю Вэбліну. Параўноўваю іх у думках, шукаю адрозненні і падабенствы. І раптам чую бамбінін голас. Пасунься крыху. Яна пералазіць праз мяне і кіруецца да стала. На ёй толькі начная кашуля. Бамбіна выхваляецца гожым ружовым целам. Наўмысна колькі разоў праходзіць па пакоі. Лезе на лаву і здымае штосьці з паліцы. Устае на пальчыкі. Знарок, каб мяне падражніць. І яна ведае, што я пра гэта здагадваюся. Мне хочацца выскачыць з ложкай і схапіць яе, грызці або цалаваць, не ведаю. Урэшце яна гасіць лямпу і забіраецца ў ложак. Фу, холодна. Бамбіна прыціскаецца да мяне гарачым пругкім целам. А хлопцы цяпер, напэўна, мінаюць смалярню. Цягнуцца доўгім шнурком у цемры і думаюць. Кожны нясе ў сваёй галаве мноства думак. Кожны аддаліўся ад свайго цела туды, куды адляцелі ягоныя мары. Калі потым, праз 2 дні, прыйшла наша партыя, я саромеўся выйсці да хлопцаў. Ведаў, што яны будуць з мяне кпіць. І не памыліўся. Хлопцы ў гумне прывіталі мяне гучным крыкам: «Ура! Як там найсаладзейшая бамбіна? Прастаўляй саладухі! Ёй за што?» Я прыкінуўся абураным. «Адчапіцеся, хлопцы! Вы што, падумалі, што і праўда? Ой, не плявузгай, мы ведаем! Нас не падманеш! Да што мне маніць? Няма чым хваліцца! Ці што, як Ваньку брахаць?» Я так сябе паводзіў, што ўсіх ашукаў. Крыху пазней Ванька-бальшавік сам-насам спытаў мяне: «Ну, скажы праўду, уладзька, я нікому, ды каб я здох, калі хоць слоўца каму піскну». «Ды чаго табе? Скажы толькі, ці прыгожыя ў яе цыцкі, бо рэшта-то зразумела, бачна ўсё». «То я табе скажу, сюды слухай», – адказаў я. «Я заўжды ведаў, што ты крыху дурны, а цяпер бачу, што ты як трэба дурань. Хочаш ведаць, які ў бамбіны цыцкі, то ў яе і спытайся. Можа, пакажа табе або раскажа». Завітаўшы ў абед у гумно, бамбіна, як заўжды, весела павіталася з хлопцамі. Усе уважліва за намі назіралі. Але яна жартавала і какетнічала, а я, як заўжды, маўчаў. Хлопцы былі здзіўленыя. Нават Юзіка я увёл у зман. Потым, калі мы разам пайшлі ў хату пакаваць бандажы, Трафіда спытаў мяне: «Ну, як у вас з бамбінай прайшло?» «Добра». «Грэху варта?» «100 грахоў варта». «Ну і клёва. Баба мягчэйшая будзе. Бачыў, якія кашы-шамкі прыцягнула, а?» Раздзел 8. Другі тыдзень я на работу не іду. Здарылася бяда. Нашу партыю разбілі. А было ўсё так. Мы вярталіся без тавару. Удала абмінулі ўсе небяспечныя месцы і ўжо набліжаліся да мяжы. Калі мы былі непадалёк ад Альшанкі, з левага боку раздаліся стрэлы і крыкі. Трафіда скіраваўся ўправа. Мы былі ўжо ля самай мяжы,
Але ў гэтым месцы цягнуліся засекі калючага дроту. Мы ішлі паўз іх, шукаючы адпаведны праход. А тут спераду выскачылі чырвонаармейцы, і нам давялося ўцякаць наўслепа, у абсалютнай цемры. Я застаўся адзін. Далёка ўцякаць не стаў. Наўмысна лёг на зямлю ля самага дроту, а калі пагоня прамчалася міма, паволі прадраўся на іншы бок засекі, парваўшы вопратку і параніўшы рукі і ногі. Дамоў я вярнуўся, але Юзафа там не заспеў. Яго не было да ранку, а ўдзень я даведаўся, што Трафіду арыштавалі батальёншчыкі. Яго схапілі ў дроце, з якога ён не мог выблытацца. Заўтра арыштаванага адправяць у Стоўбцы, у староства. Юзаф трапіўся ўжо другі раз і за кантрабанду можа атрымаць некалькі месяцаў. Добра, што не ў рукі да бальшавікоў. Трапіліся таксама бульдог і кітаец. З гэтымі было горш, бо яны акурат засыпаліся на савецкім баку. Салоўка сказал, што бульдога або забілі, альбо паранілі, бо ён бег за ім, а калі прагучаў стрэл, той упал на зямлю і застагнаў. Салоўка кінуў яго, бо мусіў ратавацца сам. Пра кітайца ніхто нічога не ведаў. Відаць, ён трапіўся ў саветах, бо ў мястэчка не вярнуўся. Болек Камета прапанаваў мне уступіць у славутую вялікую партыю Цвіка, але мне пакуль не хацелася. Я чакаў, што будзе далей. Грошаў у мяне было шмат, больш за 500 рублёў, бо за ножку, якую Сашка Вэблін прадаў у саветах, я атрымаў 420. Таму працаваць не спяшаўся. Болек Лорд сказаў, што хоча арганізаваць новую партыю і вадзіць яе замест Трафіды. Ён ужо размаўляў пра гэта з Бергерам. Аднойчы я сядзеў дома. Гэля шыла на машынцы. Янінка, як звычайна, штосьці балбатала, а я піў гарбату. Мы размаўлялі пра Юзіка, якога акурат пад аховай адправілі ў Стоўбцы. Раптам дзверы адчыніліся, і ў пакой увайшоў Альфред Аленчук. Заўважыў мяне і насупіўся. Відавочна, дагэтуль не ведаў, што я жыву з Трафідавай сям'ёй. Аленчук павітаўся з Гэляй і Янінкай, а потым нерашуча скіраваўся да мяне. Працягнуў руку для вітання. Я тут жа ўзяў у адну руку шклянку, а ў другую намазаную маслам хлебную скарынку і сказаў, не падаючы яму рукі: «А, гэта вы? Я не вітаюся, бо зараз выходжу». Гэля ў здзіўленні паглядзела на нас. Янінка чмыхнула і надзвычай сур'ёзна сказала: «А, ну так. Навошта вітацца, калі адразу трэба развітвацца? Я вось з Гэляй ніколі не вітаюся». Неўзабаве я ўзяў шапку і выйшаў з дома. Я пайшоў да Сашкі Вэбліна. Мне хацелася ўбачыць Фэлю, але яе я дома не застаў. Мы прывіталіся з Сашкам. Ён сядзеў за сталом і вастрыў аб рамень брытву. «Што добрага скажаш?» – спытаў ён. «Нічога добрага, Юзік трапіўся. Ведаю. Хлопцы казалі, што бульдога застрэлілі, але гэта няпраўда. Ён паранены ў нагу, яго адвезлі ў Менск. Адкуль ты ведаеш?» «Ужо ж я ведаю». Сашка перастаў вастрыць брытву і паспрабаваў яе спачатку на пальцы, потым на валасах, на карку і ўрэшце правёў па лязе языком, знізу ўверх. Брытва, відаць, выявілася добра навостранай, бо ён адклаў яе ў бок і стаў мыліцца. «Ты за мяжу не ходзіш?» – спытаў Сашка, старанна намыльваючы пэндзлікам твар. «Не? Чаму?» «Ну, няма чаго спяшацца. Форса ёсць, рыхцік. Ёсць сармак, то гуляй, напрацавацца паспееш. Калі работы не будзе, то прыходзь да мяне. А цяпер гуляй, ад работы, братка, коні дохнуць». Ён пачаў галіцца, нацягваючы языком худыя шокі. «Ты куды ідзеш?» – спытаў ён у мяне. «Я ішоў да Петрака філосафа, ён мне кнігу абяцаў. Ну, то і зазірнуў да вас па дарозе». «А і добра? Хадзем разам. Я хачу гадзіннік аддаць у рамонт, а Пятрок акурат у майстра жыве». Ён зноў замаўчаў і галіўся далей. А потым згадаў: «А, ледзь не забыўся.
У наступную нядзелю у нас будзе вечарынка. Прыходзь, абавязкова. Добра, бо я заўтра еду у Рубяжэвічы, работу там маю. Мо раней не ўбачымся, толькі на вечарынцы. Калі Сашка пагаліўся і ўмыўся, прыйшла Фэля. У прыгожай цёмна-зялёнай сукенцы яна выглядала цудоўна. Дзяўчына была ў гуморы і досыць зычліва са мной павіталася. Я б з радасцю застаўся з ёю дома, але саромеўся сказаць Сашцы, што мне не асабліва хочацца ісці да Петрака. Таму з жалем у сэрцы я адкланяўся, і мы з Сашкам выйшлі на двор, а потым скіраваліся Менскай вуліцай. Я заўважыў, што ўсе мінакі з асаблівай увагай глядзяць на Сашку і нават азіраюцца. Мне гэта падабалася. Мы апынуліся ў нейкім крывым і вузкім завулку. Яшчэ паварочваючы, я заўважыў шаўца, які шпандерам біў хлопчыка 10 гадоў. Шавец яўна быў п'яны і лупцаваў дзіця бязлітасна. Знянацку Сашка скочыў наперад, адпіхнуўшы шаўца, і вырваў у яго з рук шпандер. «Ты за што яго лупцуеш? А якая табе справа?» «А ну не тузайся, бо зараз сам паспытаеш, цыбалюша». Сашка замахнуўся на шаўца шпандерам. «Ды ён, халера, ламбу разбіў!» Шавец паказаў на аскепкі шкла на зямле. Вэблін засунуў руку ў кішэнь, дастаў 5-даляравую купюру і, схіліўшыся над хлопцам, які шырока раскрытымі вачыма глядзеў на свайго абаронцу, сказаў: «Трымай, малы. Плюнь на бацьку і дай яму гэтыя грошы, хай 10 лямпаў купіць. А калі падрасцеш, то бі, хама, лупцуй, як ён цябе». Мы рушылі далей. Шпандыр Сашка кінуў у лужыну. Я апынуўся ў вялікім светлым пабелённым вапнай пакоі. На сценах вісела мноства гадзіннікаў, а каля акна сядзеў маленькі лысаваты чалавечак і рабіў штосьці, схіліўшыся над сталом, на якім ляжала мноства разабраных механізмаў і розных інструментаў для іх рамонту. За доўгім сталом сядзелі Пятрок і Юлік. Юлік штосьці пісаў у сшытку, а Пятрок зазіраў праз плячо сябра і рабіў заўвагі. Мы павіталіся з прысутнымі. Сашка падышоў да Мужанскага і паказаў яму гадзіннік. Той старанна яго агледзеў і сказаў: «Цудоўны гадзіннік, дарагая рэч, крыху занядбаны, трэба яго пачысціць. На калі вы гэта зробіце? Сёння не паспею, маю пільную працу. Бадай што на заўтра. Да абеду? Добра, зраблю да 10. Яны дамовіліся наконт цаны, і Сашка пайшоў. «Што чуваць, хлопцы?» – спытаў я ў Петрака і Юліка. «Сёння ў дарогу», – адказаў Юлік. «З кім?» «Мамант, Салоўка і мы». «А хто вас павядзе?» «Мамант. Ён добра розныя дарогі ведае. Калісьці зусім адзін хадзіў, са спіртам. Чый тавар?» «Наш. Мы саматугам ідзём. Ваш? Ну так. Панясём спірт, лепш заробім, чым у габрэя. Мо і ты з намі пайсці хочаш?» Нейкі момант я вагаўся. «Хадзем», – сказаў Юлік, – «нам весялей будзе, ну і заробіш таксама. Але ў мяне няма спірту, і ў нас няма. Мы маманта чакаем. Пойдзем да шэрага па спірт». Праз чвэрць гадзіны прыйшоў мамант, а крыху пазней і Салоўка. Мамант кіўнуў нам галавой і сеў на лаву ля сцяны. «Гэты таксама з намі пойдзе», – сказаў яму Юлік. Мамант доўга глядзеў на мяне, потым кіўнуў і з заўважным намаганнем сказаў: «Тады 100?» «Возьмем 100 пляшак», – адказаў Юлік. «Можам проста цяпер ісці». Яны ўзялі мяхі і разам з Салоўкам выйшлі з дома. Праз гадзіну вярнуліся, дасталі з мяхоў і расставілі на фатэлі пляшкі спірту. Пералічылі. Было 115 бутэлек. «Гэта больш, чым трэба», – сказаў я Юліку. «Мамант бярэ 30, 5 нам на выкарыстанне». Пачалі рабіць ножкі. Спачатку на стале паставілі 20 пляшак. З іх выцягнулі коркі і дапаўна налілі спірту. Гэта рабілі для таго, каб бутэлек было менш і яны не так булькалі падчас пераходу.
Потым запакавалі 5 зручных ножак, наперакладаўшы бутэлькі тоўстым фетрам і сенам. Пакаваў мамант. Ён рабіў гэта як прафесійны спіртаноша. Мы чакалі вечара. Дарога была вельмі далёкая. Трэба было дабрацца да аднаго з прадмесцяў Мінска, таму важна было як мага раней рушыць у дарогу. А другой з усходу папаўзлі шэрыя дзяды, хутка закрыўшы ўсё неба. Пайшоў дождж. Ён наўскос барабаніў па вокнах. Рабілася ўсё цямней. Мамант радасна паціраў далоні. Такое надвор'е хоць і ускладняла шлях, але гарантавала абсалютную бяспеку. Над вячоркам, калі пачало цямнець, мы пад'елі і выпілі пляшку разведзенага спірту. Потым узялі ножкі. Маленькі камічны мужаньскі, гледзячы на нас добрымі блакітнымі вачыма, паціснуў нам рукі. «Удачы, панове, удачы! Не затрымлівайцеся! Вяртайцеся хутка, мне без вас будзе сумна!» Мы рушылі ў дарогу. Ішлі паволі, абмінаючы розныя нябачныя ў цемры перашкоды і намагаючыся прызвычаіцца да змроку. Але цемра была такая густая, што мы маглі пасоўвацца наперад толькі наўслепа. Дождж узмацняўся. Ды і вецер таксама. Немагчыма было разгледзець, што колячы наперадзе. Раптам мамант спыніўся. Я ішоў за ім, за мной Пятрок, потым Юлік, а замыкаў партыю Салоўка. «Трымай», — сказаў праваднік, сунуўшы мне ў твар канец вяроўкі. Я зразумеў, у чым рэч, і з рук у рукі перадаў вяроўку далей. Цяпер мы ішлі, трымаючыся за вяроўку. Было нязручна, але такім чынам мы былі ўпэўнены, што не згубімся. Прадраўшыся скрозь пералесак, наша партыя ўвайшла ў лес. Калі лес скончыўся, мамант моцна сціснуў маю руку. Я зразумеў. Зараз будзе мяжа. Па ланцужку мы перадалі гэтае папярэджанне адзін аднаму. Дождж узмацніўся. Мы былі мокрыя ўжо амаль цалкам і толькі рух грэў нас. Дарога была такая цяжкая, як ніколі раней. Мы з намаганнем брылі па мокрай зямлі, нічога не заўважаючы навокал. А вось мамант ішоў даволі ўпэўнена. Раз-пораз ён спыняўся, шоргаў нагамі, штосьці мармытаў, а потым ішоў наперад. Калі лес скончыўся, ісці стала прасцей. Я, прынамсі, не спатыкаўся аб перашкоды, і не трэба было засланяць вочы ад нябачных у цемры, але хвосткіх галін. Праз 3 гадзіны мы адпачылі і выпілі спірту. Потым зрабілі яшчэ адзін прывал і толькі на досведку праз 33 вярсты жудаснай дарогі ў абсалютнай цемры праз 10 гадзін пасля выхаду з Ракава дабраліся да Менска. Са спіртам я хадзіў 2 разы, а потым мы зрабілі перапынак, бо мамант і Салоўка сталі хадзіць з партыя Гвазда. Работа там была лягчэйшая і больш пэўная, бо хадзілі не так далёка і не трэба было ані пра што клапаціцца. У суботу увечары я піў з хлопцамі ў салоне Гінты. Было весела. Антоні рэзаў на гармоніку, аж на шклянкі на стале скакалі. Раптам хтосьці піхнуў мяне пад сталом нагой. Гэта быў мамант. Я зірнуў на яго. Кантрабандыст прыкусіў зубамі пазногаць вялікага пальца на левай руцэ, а вялікім пальцам правай рукі і вачыма паказваў на дзверы. У дзвярах стаяў Альфрэд Аленчук. Тут мамант хрыпата рассмяяўся і сказаў: «Фарсунчык!» Усе засмяяліся. Альфрэд паспешліва знік, а мы пілі далей. Забава ішла поўным ходам. Лорд спяваў: «Гей, гарэлка, гей, гармонік, пачынай гулянку! Гей, са мной, моя Марыка, шклянкай б'е аб шклянку!» Позна ўначы я вяртаўся дамоў. На небе зіхацелі зоры. Я зайшоў на трафеда ў двор і ўжо замкнуў быў засаўку на веснічках, калі справа ад мяне грымнуў стрэл. Потым другі, трэці і чацвёрты. Я кінуўся на зямлю ля брамы. Чуваць было толькі, як дзесьці ў садзе аддаляюцца крокі. І я падарваўся на ногі, выхапіў з кішэні нож і праз адчыненыя веснічкі пабег у сад. Цішыня.
Я крыху папрыслухоўваўся, потым вярнуўся да брамы і выйшаў на вуліцу. І там нікога не было. Шкада, у мяне не было пры сабе ліхтарыка. Тады б можна было кінуцца наўздагон, а так я быў бездапаможны. Назаўтра я старанна агледзеў веснічкі і сцяну дома ля брамы. Усе кулі захраслі ў тоўстых барвёнах. Я смог выцягнуць адну і схаваў яе. Калі я пагрукаў у дзверы, Геля, якая адчыніла мне, спытала: Гэта вы стралялі? Не, гэта дура нейкі жарцікі жартуе, напужаць мяне хацеў. Тут увечары круціліся нейкія пад вокнамі, сказала дзяўчына. Рана ранкам мяне пабудзіла Янінка. Там вас нейкі вар'ят пытаецца. Які вар'ят? Чаму вар'ят? Ну, бо ён смяецца і смяецца. То што, кожны, хто смяецца ў цябе вар'ят? Не, але можна смяяцца трошачку, а ён без зупынку. Дзе ён чакае? За гумном. Сказаў нікому, апрача ўладзькі, нічога не казаць, і што справа вельмі важная. Я хутка адзеўся і выйшаў з хаты. За гумном у лопуховых зарасніках сядзеў Йосік Гусятнік. Бліскаючы круглай пазбаўленай валасоў галавой, ён вызіраў за шырокіх лістоў, як месяц за хмары. «Што скажаш?» – спытаў я, вітаючыся. «Ёсць адна справа, вельмі важная, толькі гэта сакрэт. Магу табе сказаць, але пад хайрам. Што ты нікому не скажаш, што ад мяне штосьці ведаеш. Даю табе слова, што нікому нічога не скажу». Йосік азірнуўся па баках і ціха сказаў: «Аленшукі цябе прыбраць хочуць. Альфред падгаворваў пару нашых хлопцаў прышыць з табе. Даваў 100 рублёў. Ты адкуль ведаеш?» «Яны прыйшлі да мяне і раіліся. Мяне ўсе ведаюць. Пыталі, што гэта за пан такі. Я сказаў, каб не смелі гэтага рабіць, і што ты сябар Юзіка Трафіды. То цяпер сцеражыся, бо аленшукі тыя яшчэ халеры». «Добра, што ты мне гэта сказаў», – сказаў я Йосіку. «Прынамсі, цяпер я ведаю, хто мяне падпільноўвае. Цяпер буду асцярожны. Учора ўначы, калі я дамоў вяртаўся, у мяне стралялі». Йосік здзівіўся. «Так? Гэта не нашыя. Гэта яны самі. Асцярожней будзь. Да, можа, хочаш рулю добрую? То я табе дам, у мяне некалькі». Я развітаўся з Йосікам, які асцярожна пайшоў берагам ракі, абыходзячы мястэчка. Сам я пайшоў дамоў снедаць і неадчэпна думаў пра тое, што сказаў мне Гусятнік. Раздзел 9. Увечары я апрануўся ціп-топ, надзеў карычневую камізельку ў залатыя кветачкі і завязаў цёмна-фіялетавы гальштук фантазі у ружовыя палоскі. Гарнітур у мяне быў цёмна-сіні. Я ўзяў тростку і выйшаў з дома. На плошчы сустрэў Шура. «Ты куды?» – спытаў мяне кантрабандыст. «Да Сашкі». «Ага, на вечарынку». «І я туды ж кандыбаю». Шур быў апрануты як пан граф. Сівога адцення гарнітур, лакеркі, зялёны гальштук. На галаве ў яго быў светлы фетравы капялюш з шырокімі брылямі. Яшчэ на падыходзе да Сашкавага дома мы пачулі гукі гармоніка. «Анта крэжа», – сказаў Шур. Дзверы ў сенцы былі адкрытыя, і шырокая палоска святла падала праз іх на падворак. Побач з домам сноўдаліся людзі. Чуліся шэпаты смех. Мы ўвайшлі ў пакой, і нас адразу ж аглушылі гукі гармоніка. Антоній наярваў з натхнёным тварам і прымружанымі вачыма. Унутры ўсё шумела, гуло, віравала, ад тупату ног трэсліся сцены. У сярэдзіне вялікага памяшкання круціліся ў танцы людзі. Антоній граў модны ў нас тады карапет. Некаторыя прысвіствалі і падпявалі. Разам са Шуром мы сталі ля сцяны і прыглядаліся да танцораў. Рухам галавы Шур паказаў мне цыбатага бамбізу са смуглявым цыганскім тварам і зачасанымі па-казацку валасамі. Гэта Гвозд, машыніст,
сказаў мне калега. Гвозд танцаваў з маладой, можа, 15гадовай дзяўчынай, якая галавой ледзь дацягвалася яму да грудзей. Дзяўчына была вельмі зграбная і мілая з твару. У танцы яна вельмі смешна тупала вакол кантрабандыста, які час ад часу падкідваў яе ўгару. Гвозд танцаваў размашыста, з прытупам, выкрунтасамі і выдрыгасамі. «А гэта ягоная каханка», – патлумачыў Шур. «Ды ну», – здзівіўся я. Брыдкіх дзяўчат я там наогул не бачыў. Каханкамі кантрабандыстаў заўжды былі найпрыгажэйшыя дзяўчаты мястэчка. Я заўважыў лорда, які, бліскаючы зацята напамаджанай галавой, нядбала і нібыта без энтузіязму танцаваў з высокай мажнай дзяўчынай у цёмна-зялёнай сукенцы. Яна была ладна складзеная, але твар мела прывідна бледны і мёртвы, падобны да маскі. Можа, наклала зашмат пудры неадпаведнага адцення. Ванька-бальшавік, гідка пасміхаючыся, прыціскаў да сябе мясістую дзяўчыну з тоўстымі ружовымі аголенымі рукамі. Ён так абляпіў яе ў танцы, што дзеўцы даводзілася паварочваць галаву ў бок. Я заўважыў дзвюх дзяўчат, якія танцавалі адна з адной. Яны акурат былі непрыгожыя і паводзіліся з выклікам. Адна насвіствала, а другая прытупвала і трэсла каротка стрыжанымі валасамі. А гэта што за кралі? Андзя салдаты Гелька-пудзель, кантрабандысткі. Я лепш прыгледзеўся да дзяўчат. У Андзі салдат былі шырокія плечы і вузкія бёдры. Выглядала яна як пераапрануты ў жанчыну мужык. На ёй была вельмі кароткая аранжавая сукенка, пальцы зіхацелі безлічу пярсцёнкаў, а рукі бранзалеткамі. Андзя была высокая, а вось Гелька-пудзель нізкая і камлюкаватая. Твар у яе быў вясёлы і сімпатычны, з кірпатым носікам. Гелька была ў блакітнай сукенцы. Я рассмяяўся, гледзячы на гэтую камічную пару. Акрамя іх у пакоі танцавала яшчэ многа дзяўчат і хлопцаў, з якімі я не быў знаёмы. Многа людзей сядзела на лаўках і стаяла ля сцяны. Дзяўчаты былі апранутыя ярка, а каго прырода надзяліла прыгожымі нагамі, выбралі вельмі кароткія сукенкі. Хлопцы былі апранутыя пераважна ў цёмна-сінія, карычневыя і светлыя гарнітуры. З-пад расшпіленых пінжакоў вызіралі камізэлькі і гальштукі з самых фантастычных колераў. Вачыма я шукаў Фелю, але не мог яе знайсці. Антоні перастаў граць, танцы спыніліся і пакой запоўніў шум размоў. Дзяўчаты сабраліся разам у адным з кутоў. Хлопцы стаялі ля сцен. Некаторыя групкамі пахаджалі па цэнтры пакоя. Выпрастаныя і напышлівыя, яны трымаліся вельмі ненатуральна. Іх раздзімала ад кантрабандысцкай славы. Дзяўчаты смяяліся, хіхікалі і зыркалі на хлопцаў. А тыя ўдавалі, што вядуць вельмі важныя размовы пра работу і зусім не звяртаюць на іх увагі. Гэта лічылася добрым тонам. Шур таргануў мяне за рукаў, і я зірнуў на дзверы. У пакой увайшоў апрануты шыкам бляскам, паголены, напамаджаны і быццам бы налакаваны Альфред Аленшук. За ім сунуліся браты Альбін, Адольф, Альфонс і Амброзі. Яны сталі шчыльнай групкай побач з дзвярыма. Размовы крыху прыціхлі. Хлопцы скіравалі погляды на Аленшукоў, і толькі мамзелі, як казаў лорд, захіхікалі і зашапталі яшчэ жывей. І яшчэ залётней заўсміхаліся, падпускаючы лёстачкі ў бок братоў. Тут я ўбачыў, як на сярэдзіну пакоя выйшаў Болек Камета. Ён прыгладзіў вусы, сур'ёзна акінуў вокам сабраных і знянацку, без якой-колечы відавочнай прычыны, весела рассмяяўся. Гэтага хапіла, каб дзяўчаты расплыліся ва ўсмешках і захіхікалі, а хлопцы зарагаталі. Зрэшты, не ўсе хлопцы, бо некаторыя, прыкусіўшы шокі, каб стрымацца, захоўвалі сур'ёзнасць. Болек Камета затрымаў погляд на Антоніі, які прысеў у кутку,
абапёршы падбароддзе на інструмент. «А, спадар маэстра, наша шанаванне! Я папрашу вас на сопках манжуры! Айн, цвайн, драйн!» Камета кінуў гарманісту залатую манету, і калі Антоні зайграў стары расійскі вальс, Болік падхапіў бліжэйшую да сябе дзяўчыну і закружыўся з ёю ў танцы. Гэта была Гелька-пудзель. Дзяўчына расчырванелася, яна камічна дрыгала нагамі ў паветры і адпіхвала ад сябе камету. Па пакоі зноў пракаціўся выбух смеху. Камета адпусціў Гельку, якая адскочыла да дзяўчат і адтуль паказала яму язык. «Па-французскі я не ўмею», – сур'ёзна сказаў Камета, і ўсе зноў гучна рассмяяліся. Болік пайшоў да дзвярэй у іншы пакой. Неўзабаве, пара за парай, у цэнтр пачалі выходзіць танцоры. Вечарынка працягвалася. Мы са Шуром знайшлі сябе месца на лаўцы. Справа ад мяне стаяла Маня Дзюндзя, як заўжды скрыўленая, быццам чымсьці незадаволеная. Я бачыў яе некалі на плошчы, а цяпер яна стаяла каля мажнай дзяўчыны з задзірлівым позіркам смелых чорных вачэй. «Хто гэта?» – спытаў я Шура. «У жоўтым? Маня Дзюндзя, кантрабандыстка. Гэту я ведаю, а тая ў ружовым. Бэлька. Таксама кантрабандыстка. Яна ў іх машыністкай. Баба Гетман». Відаць, Бэлька адчула, што мы гаворым пра яе, і павярнулася ў наш бок. Шур кіўнуў ёй. Яна адказала яму лёгкім рухам рукі, а потым выпрасталася і, напінаючы моцна развітыя грудзі, якія трэсліся пры кожным ейным руху і страшна дражнілі хлопцаў, стала разглядаць танцораў. «О, а вось і Сашка», – сказаў Шур. Я ўбачыў, як з тых дзвярэй, за якімі нядаўна знік Камета, выйшаў Вэблін. Сашка ішоў паволі, паціскаючы працягнутыя да яго рукі. Урэшце ён падышоў да нас. «А ты чаго не танцуеш?» – шапнуў ён мне. «Час ёсць». «А з кім яму танцаваць? З табой?» – спытаў Шур. «Як гэта з кім?» Сашка абвёў рукой пакой. «Дзяўчат як кветак. О, панна Бэльця нудзіцца. Запрасі яе». Я кінуў Шура і стаў танцаваць з Бэлькай. «Вы не тутэйшы?» – спытала мяне дзяўчына. «Так, я да Юзіка Трафіды прыехаў». «Сядзіць?» «Сядзіць». «Шкада яго». «Што паробіш?» Я бачыў, як Сашка падышоў да Аленшукоў і разам з імі праз усю залу скіраваўся да таго пакойчыка, адкуль толькі што выйшаў. «Вы ведаеце Аленшукоў?» – спытаў я Бэльку. «Ведаю». «Хлопцы іх не хваляць». «Паскуднікі яны», – адказала кантрабандыстка. Я прыціснуў Бэльцу мацней, а яна не пратэставала. Мне падумалася, што трэба зрабіць ёй нейкі камплімент. «У вас вельмі прыгожыя вочы», «Ды ну», – сказала яна запытальна і усміхнулася. «Я праўду кажу?» – прызнаўся я шчыра. Бэльця засмяялася і рухам галавы адкінула назад валасы, а потым удакладніла. «У мяне ўсё прыгожае, не толькі вочы». «Ого! Дык вы, панна Бельця, асоба шчырая і упэўненая ў сабе?» «Так». «Мне смеласць падабаецца. Каб ніхто не бачыў, то я б вас за смеласць пацалаваў». «А потым хваліліся б па ўсім мястэчку». «Нічога падобнага, слова даю». «Ну-ну, пабачым», – загадкава сказала Бэльця. Я адчуў, што яна мне вельмі сімпатычная. З ёю я бы мог танцаваць доўга, але машыністка адрэзала. «Хопіць кругі намотваць, ногі баляць. Учора з дарогі вярнулася і заўтра зноў дарогу». «Далёка ходзіце?» «Пад Пятроўшчыну». Гэта было вельмі далёка ад мястэчка, у 3 вярстах ад Менска. Я адвёў Бэльцю да ейнай сяброўкі, якая ўступіла ёй месца на лаўцы. У пакоі было горача. Твары блішчалі ад поту. Я заўважыў, што некаторыя хлопцы ўжо на падпітку.
Спачатку я не мог сцяміць, калі яны ўжо паспелі. А потым убачыў, як групкі па двое, па трое выходзяць на падворак, а потым вяртаюцца ва ўзнёслым настроі. Я шукаў вачыма шчура, але нідзе не мог яго ўбачыць. Толькі пазней ён падышоў да мяне і падміргнуў. Сказаў: «Хадзі сюды на хвілінку». Следам за ім я выйшаў у суседні пакой і апынуўся ў клубах тытунёвага дыму. Крыху агледзеўшыся, я ўбачыў доўгі стол, а вакол яго кантрабандыстаў. Некаторых я ведаў асабіста, з некаторымі сустракаўся толькі мімаходам, а некалькі чалавек бачыў упершыню. Хлопцы кіравалі на ўсе застаўкі. На чале стала сядзеў камета са шклянкай у адной руцэ і бутэлькай у другой і прамаўляў: «Доля наша кульгавая, дык трэба, хлопцы, хоць бутэлькамі падперці». «Мудра!» – адказаў лорд. «Хто не паліць і не п'е, той гніе, а не жыве. Мудра!» – роў лорд і дадаваў: «А значыцца, яшчэ па адным». Шчур пацягнуў мяне да стала і пасадзіў побач з сабой на вузкай лаўцы. Лорд паставіў перада мной шклянку гарэлкі і сказаў: «Даганяй». На іншым канцы стала гулялі ў карты. Там сядзелі браты Аленчукі. Сашка, Жывіца, Ванька Бальшавік і яшчэ некалькі незнаёмых мне людзей. Гулялі ў ачко. На стале ляжалі пачкі купюр і горкі залатых манет. Сашка трымаў банк. Шчокі ў яго разрумяніліся, але ён гуляў спакойна, старанна тасуючы і раздаючы карты. Перад ім ляжала вялікая куча грошаў. У нейкі момант Болек камета звярнуўся да яго: «Дасі карту за 50». Сашка кіўнуў яму галавой: «І за 500 дам». «Пайшло 50». Камета ўзяў 3 карты і прайграў. Заплаціў пройгрыш. «Кажу і заяўляю, хлопцы, ані з картамі, ані з бабамі у мяне фарту няма. Толькі з гарэлкай. Куды не павярніся, бутэлечкі і шкляначкі звіняць і мне падміргваюць. Ну, яшчэ па адным». «Мудра!» Лорд пачаў свістаць. Свістаў ён цудоўна, і яго варта было паслухаць. Але сваё мастацтва ён дэманстраваў рэдка. І вось цяпер перапыніў свіст і заспяваў прапітым, быццам крыху прастылым голасам: «Прыйшоў да іх на куражы, у кішэнях модных панажы». Незнаёмы мне кантрабандыст з дзіцячым выразам твару, яшчэ зусім маладзенькі, зычным альтам далучыўся да ягонага спеву. «Мне сябручок крычыць шалом, і мы ўжо разам за сталом. Ты, Болек, майстра справы, сядай, напійся кавы». На слове кавы Болек камета страшна зморшыўся і зрабіў выгляд, што ванітуе. Некаторыя засмяяліся, а лорд цягнуў далей: «Мы працавалі 7 начэй, і скончылася, што крапчэй». «Няпраўда!» – крыкнуў Болек камета. «Кажу і заяўляю вам, хлопцы, пакуль мяжа стаіць, хутчэй ужо нам жыцця не хопіць чымсьці жытнёўкі». «Мудра!» – адказаў хтосьці за лорда, які спяваў далей. 7 дзюр у чэрапе, а ў горле, жаданне выпіць, каб не ўмёрлі. А ў фэлькі адна, але клёвая», – кінуў з іншага канца стала Ванька Бальшавік, шчэрачы зубы. «Ты фэльчыным іменем сабе губёхі не выцірай», – бліснуў на яго вачыма Сашка. «Я ж нічога, я толькі так гуляю вось». «Ну то гуляй і глядзі мне». Усе былі распаленыя алкаголем. Раздаваліся выбухі шалёнага смеху, у паветры луналі свавольныя жарты. Курылі безупынна, падлога была засеяная недапалкамі. На стале блішчалі лужыны гарэлкі і піва. Мамант, камета, шчур і лорд пілі, не падымаючы галоў. Фэлік Маруда сур'ёзна і паволі жэр вялізны кавалак сальцісону. Шчур піхнуў мяне локцем у бок і сказаў: «Глядзі, хрыпіць, як мех кавальскі». Болек камета пачуў гэта і сказаў Марудзе: «Фэлюся, лапуся, ты цяпер падобны да льва пасярод пустыні, равеш і трушыш».
А дзе ты льва бачыў? — спытаў яго Шур. На малюнку? На якім малюнку? Там Ісус Христос на ім у Іерусалім заязджае. Дык там же асёл, — заўважыў Шур. А я думаў, што леў, — не здаваўся Камета. Маруда адарваўся ад ежы. Доўга жаваў, праглынуў, а потым вельмі сур'ёзна сказаў: «А ты падобны да 13-го апостала». Ён прамовіў гэта і зноў заняўся сальцісонам. Усе зараўлі ад смеху. Марудавы словы пра тое, што Камета падобны да 13-го апостала, немаведама чаму падаліся нам вельмі камічнымі. Як адрэзаў, адбрахаўся, адбрыкаўся, як у суку ляпіў. Стары закапёршык, маўчыць, а як скажа, як чорт у балота дрыстане. Болек Камета замахнуў паўшклянкі гарэлкі, выцер адваротным бокам рукі вусны. Прыгладзіў вусы і сказаў: «Гэта хлопец гарадскі, прабеглы», — Шур падхапіў. «На млын збожжа вазіў, да быка карову вадзіў», — дадаў лорд. Камета працягваў: «Біты гусак, котлетай па мордзе біты», — дадаў Шур. «І страляны варабей», — не спыняўся лорд. «Па свіннях вочкамі страляў». Маруда даеў, аблізаў пальцы і флегматычна сказаў: «Мне ваша балбатня да таго месца, дзе ў курыцы яйка». Зноў раздаўся шалёны рогат, і ў гэты ж момант у пакой увайшла Фэля. Яна стаяла ў дзвярах і прымружыла вочы, намагаючыся разгледзець хоць штосьці ў дымнай хмары. Смех змоўк, размовы сціхлі, усе скіравалі свае погляды на яе. Фэля была ў чорнай шаўковай сукенцы, на нагах у яе былі чорныя шаўковыя панчохі і лакаваныя туфлікі. На шыі блішчаў залаты гадзіннікавы ланцужок, а на руках зіхацела мноства пярсцёнкаў і бранзалетак. Яна паволі прайшла ў пакой. Рухалася Фэля велічна, з гонарам трымаючы прыгожую галоўку. Позіркі хлопцаў абляпілі яе, ішлі следам за ёю, сачылі за кожным ейным рухам і жэстам. Ванька-бальшавік ажна рот адкрыў ад захаплення. А яна, задаволеная эфектам, лёгкай хадой наблізілася да брата. Сашка насупіў бровы. «Ну, чаго табе?» «Мо трэба, што?» «Нічога не трэба, ідзі адсюль». Фэля надзьмула вусны і страсянула галавой, агледзела прысутных. Я сустрэўся з ёю позіркам, і мне ажно халодна зрабілася. Нечакана раздаўся голас Маруды: «Гуркоў бы!» Шур пырснуў смехам. Сашка таксама засмяяўся і крыкнуў сястры, якая ўжо ішла да дзвярэй: «Фэлька, пачакай! Прынясі гуркоў, цэлае вядро! Для сябра Маруды, мігам!» «Добра», — адказала Фэля. Ужо ля самых дзвярэй яна павярнулася і сказала брату: «Дык хадзем, дапаможаш». Сашка падняўся і паклаў карты на стол. Нейкі момант вагаўся, а потым падышоў да мяне. «Ідзі, Уладзю, дапаможаш Фэлі гуркоў прынесці». Я паспешліва падняўся і скіраваўся да застылай у чаканні Фэлі. Раздзел 10. Разам з Фэляй мы выйшлі ў прасторныя сенцы. «У цябе ліхтарык ёсць?» — спытала яна. «Ёсць». Мы размаўлялі, стоячы ў сенцах. Хутка я зразумеў, што Фэля п'яная. Некалькі разоў яе закружыла і ішла яна не зусім упэўнена. Дзяўчына намацала дзверы ў кладоўку і адчыніла іх. Я пасвяціў усярэдзіну ліхтарыкам. Раздаўся прыглушаны жаночы крык, і я ўбачыў на падлозе хлопца і дзяўчыну. Ён падарваўся на калені, а яна засланіла рукамі твар, каб яе не пазналі. Фэля тарганула мяне за руку і пацягнула ў сенцы. «Выключы, хадзем». Я выйшаў з ёю на двор. Ля сцяны дома абдымалася другая парачка. Заўважыўшы нас, яны адскочылі адно ад аднаго і зніклі ў цемры. Я пачуў ціхі Фэльшын смех. Вельмі ціхі, такі, каб я не пачуў. Мяне падмывала пасвяціць ёй ліхтарыкам у твар, але я не наважваўся. Ейны смех неяк дзіўна на мяне падзейнічаў.
Мне зрабілася горача. І тут я адчуў дотык ейнае рукі і пачуў ненатуральны нервовы шэпт. Ідзі туды, у камору. Вазьмі вядро і ліхтар. Ідзі. Дык яны там... Я асекся. Фэля пырснула смехам. Ну ты дурны. Ідзі. Камора была пустая. Я знайшоў там велізарнае цынкавае вядро і ліхтар, узяў іх і выйшаў во двор. Узяў? Узяў. То хадзем. Яна ішла хутка. Мы апынуліся на гародзе за домам. Я ўбачыў прысыпаны зямлёй пахілены дах склепа. Фэля адамкнула замок і, нахіліўшыся, увайшла ў сярэдзіну. Я пайшоў за ёю. У цемры мы наляцелі адно на аднаго. Не разумеючы, што раблю, я моцна абняў яе і прыцягнуў да сябе. Фэля маўчала. Праз нейкі момант адгукнулася. Ну, пусці. Я адразу ж адпусціў яе. Яна запаліла ліхтар і адчыніла маленькія дзверцы ў склеп. Павярнула да мяне бледны твар і дзіўным голасам, якога я раней ніколі ў яе не чуў, сказала: Лезь туды. Ліхтар маеш. Я злез уніз па простай стромкай драбіне, ліхтар паставіў на зямлю. Лаві. Крыкнула яна, кінула мне вядро і пачала спускацца ўніз. У склепе пахла плесняй. Святло ліхтара гублялася ў цёмных кутах. Я глядзеў угару на драбіну, па якой паволі спускалася Фэля. Я бачыў яе стройныя ногі. Адной рукой Фэля падабрала сукенку, вышэй, чым было патрэбна для свабоды рухаў. Калі яна была на перадапошняй прыступцы, я падхапіў яе на рукі і агледзеўся навокал. Убачыў вялікую скрынку, пастаўленую дном да гары, пасадзіў на яе Фэлю і кінуўся цалаваць ейны твар, вусны шыю, вочы ў яе былі прымружаныя. Я стаў расшпільваць сукенку. Дзяўчына мне зусім не перашкаджала. Мне ажно млосна зрабілася. Якая ж яна прыгожая, і гэта ж яна, недаступная, ганарыстая Фэля. Яна не расплюшвала вачэй, а твар ейны збялеў яшчэ больш. Я заўважыў, што яна закусіла ніжнюю губу. Але потым, амаль у апошні момант, яна адгукнулася абсалютна спакойным голасам, які мяне проста агаломшыў. Пусці. Досыць. Мяне агарнула злосць. Я спрабаваў узяць яе сілай. Раптам яна пачала крычаць страшным голасам. Пусці, кажу табе, халера. Папрасіць цябе? Я зараз крычаць буду. Хопіць. Пшол вон. Я адскочыў ад яе, калоцячыся ўсім целам. А яна, паволі, не звяртаючы на мяне ўвагі, прывяла да ладу сукенку і пазашпільвала гузікі. Уважліва сябе агледзела, узяла вядро і падышла да бочкі ў куце. Яна кідала ў вядро агуркі і абсалютна спакойна іх лічыла. 1, 2, 3, 4. Мяне ад злосці ажно падкідала. Я раз'юшана назіраў за яе свабоднымі зграбнымі рухамі. 22, 23, 24, 25. Агуркі ляцелі ў вядро. З лютасцю я сціскаў кулакі і закусваў губы. Мне хацелася зірнуць на яе крытычна. Ногі ў яе былі шырако расстаўленыя. Яна нахілілася да мяне задам. Я пераконваў сябе, што поза гэта брыдкая, а ў самой Фэлі няма нічога прыгожага. Займаўся самападманам. З кута даносілася. 46, 47, 48, 49, 50. Хопіць. Яна прыкрыла агуркі вечкам, а вечка прыціснула вялікім каменем. Бяры вядро. Сказала Фэля. Сама бяры, графіня. Яна пагледзела мне ў вочы і рассмяялася. Я ніколі ў жыцці не чуў такога прыгожага смеху і не бачыў такога прыгожага твару. Фэля падышла да мяне і запусціла свае пальцы мне ў валасы. Левай рукой яна пагладзіла мяне па шчацэ. Бачыў, якая я? Ну, і што? Бачыў,
паўтарыла дзяўчына. Падабаюся я табе? Так. Ну, то пасля вяселля ўсё мець будзеш. Усё, што захочаш. Дык нашто ж ты мяне мучыла? Яна ціха смяялася, а потым прыцягнула мяне да сябе. Я адчуў на шыі ейную руку, а на вуснах пацалунак. Доўгі, жарсны. Я так цалаваць не ўмеў. Фэля прыгарнула да мяне цёплым пругкім целам, а калі я ўжо хацеў сціснуць яе ў абдымках, сказала: Для таго, хлопча, каб ты ведаў, якая я. Са мною не ашукаешся. Ну, бяры вядро і ідзі. Я моўчкі стаяў на месцы. Фэля ўзяла мяне за руку і сур'ёзна сказала: Разумееш, нельга. Я салдацкай падсцілкай станавіцца не хачу. Мне, можа, горш за цябе. Ты падумай як-небудзь пра гэта. Ну, бяры вядро. Я ўзяў вядро і стаў падымацца па драбіне. Фэля свяціла мне знізу, а потым шпарка вылезла са склепа. Я падаў ей руку і дапамог зачыніць дзверы ў склеп. Потым мы пайшлі дамоў. Ужо пазней халодным розумам я спрабаваў дапяць, што ж адбылося між намі ў склепе, але зразумець гэта мне было цяжка. Не ведаю чаму, але мне здавалася, што ўсё адбылося як працяг убачанага намі ў кладоўцы, бо тая сцэна, несумнеўна, вельмі яе ўзбудзіла. Але тое, што адбылося потым, вельмі гэтаму супярэчыла. А мо ёй больш і не трэба было, мо таго, што між намі адбылося, ёй цалкам хапіла. З вядром гуркоў у руках я вярнуўся да хлопцаў. У пакоі гуло. Гулянка працягвалася. Я паставіў вядро за гуркамі на стол насупраць Фэліка Маруды. «Трымай, малаці!» Маруда неадкладна запусціў руку ў вядро. «А гэтаму і бочку паставь, не адмовіцца!» рассмяяўся лорд. Я агледзеў пакой у пошуках Шчура. Ён быў на іншым баку стала, поруч з Аленшукамі. Шчур падміргнуў мне. Я падышоў да карцёжнікаў. Альфред Аленшук трымаў банк. Ён дастаў з кішэні 2 новыя калоды карт, разарваў перавязкі, ператасаваў карты і паклаў 200 рублёў. «У банку 200!» абвясціў Альфред гульцам. Ён раздаў карты, і я таксама ўзяў адну. Першым хадзіў Шчур. «Дай за 50!» Альфред суха сказаў: «Пастаў куш». «Не бойся, не акантую». Шчур паклаў на стол 50 рублёў. Дакупіў 2 карты і прайграў, бо перабраў 21. Альфред згроб ягоныя грошы паўзверх агульнай кучы. Другім гуляў жывіца. Хтосьці пацягнуў мяне за руку. Я азірнуўся і ўбачыў малады дзяцінны твар кантрабандыста, які падпяваў лорду. «Чаго табе?» – спытаў я ў яго. «Пакажы карту. Памазаць хачу», – сказаў хлопец. Я паказаў яму 10. «Добра», – адгукнуўся ён. «Мажу гузік!» І ён даў мне залатую манету. Жывіца прайграў. Была мая чарга. Я паставіў 30 рублёў. І выйграў. Свайму супольніку я аддаў 20, але браць грошы той адмовіўся. Сказаў толькі: «На другі раз застанецца». «Добра. Як цябе зваць?» – спытаў я ў яго. «Крумкач», – адказаў хлопец. Гульня працягвалася. Прайгравалі амаль усе, асабліва тыя, хто рабіў вялікія стаўкі. Сашка паставіў 100 рублёў і таксама прайграў. Ён быў апошнім у гэтым туры. Альфред ператасаваў карты і пачаўся другі тур. Шчур уважліва сачыў за ягонымі рухамі. Раздалі карты. Шчур паклаў на стол 100 рублёў. «Іду на 100!» Альфред даў яму карту. «Хопіць», – сказаў Шчур. Альфред узяў 2 карты і, ускрываючы іх, сказаў: «19». Шчур прайграў. У яго было толькі 17. Потым 50 рублёў прайграў жывіца. Я дадаў да 20 крумкача свае 30. Адгукнуўся Шчур: «Мажу 50!» Я выйграў 100 рублёў і аддаў супольнікам іх долі. Напрыканцы другога туру банк вырас амаль у 7 разоў. У ім было блізу 1300 рублёў.
Альфред нерваваўся. Твар у яго быў чырвоны. Ён ператасаваў і раздаў карты. Ішоў трэці і апошні тур. Шур паставіў 170 рублёў. Усё, што меў. Узяў карты і прайграў. Жывіца таксама прайграў і сказаў мне: «Пакажы карту». У мяне быў туз. Жывіца вырашыў: «Мажу 300 рублёў». Ён даў мне грошы. Сашка з іншага бока падсунуў мне 2 100-даляравыя купюры. Крумкач даў 50 рублёў. Я зразумеў, што яны хочуць адыграцца і сарваць банк. Сам я паставіў 100. Шур падышоў да мяне: «Можаш паставіць за мяне 200 рублёў? Калі прайграю, заўтра табе аддам». Добра. Я паставіў разам 200 даляраў і 650 рублёў. У Альфреда трэсліся рукі. Шур нахіліўся і уважліва сачыў за кожным ягоным рухам. Банкір здаў карту сабе, потым на секунду завагаўся. Шур не спускаў вачэй з ягоных рук. Альфред даў карту мне. Гэта была 10. Я выйграў. Хрыпатым голасам Аленчук адлічваў мне грошы. «Клёва!» – сказаў лорд. «Табе, братішка, шансуе». Банк зменшыўся напалову. За некалькі наступных тураў ён зноў вырас. Прыйшла Сашкава чарга. Ён коротка сказаў: «Банк!» «Як?» – спытаў Альфред, палатнеючы. «Я кажу, банк!» «Усё?» «Так». Сашка паклаў кашалёк на стол. Альфред адлічыў грошы і абвясціў: «Тут 1040 рублёў і 370 даляраў. Іду на ўсё!» – заявіў Сашка. Альфред збялелы даў Сашку карту. Узяў сабе. Потым даў Вэбліну другую і трэцюю карты. Сашка кінуў іх на стол. У яго было 24. «Я прайграў», – сказаў Сашка і пацягнуўся па кашалёк, каб заплаціць прайграныя грошы. І тут Шур, вырваўшы у Альфреда з рук карты, ускрыкнуў: «Хлопцы, стыркі цынкаваныя!» Банкір аслупянеў. Жывіца паклаў магутную руку на грошы ў банку. Сашка нахіліўся наперад. «Стыркі цынкаваныя, га?» – глуха працадзіў ён. Альфред жахнуўся. «Хлусіць, гадзіна!» – прапішаў Аленчук, ледзь не плачучы. «А ты люй!» – крыкнуў Шур. «Ён на мяне пакрыўджаны і салдацкай прэтэнзіі шукае!» Я ўбачыў, як Крумкач, які вясёлымі вочкамі назіраў за сутычкай, схапіў са стала пляшку з-пад гарэлкі і скочыў наперад. «Дык вось як ты з хлопцамі гуляеш!» Ён ударыў банкіра пляшкай, і шкло разляцелася на дробныя аскепкі. Альфред закрыў твар рукамі, бо хлопец замахнуўся на яго адбітым ад пляшкі рыльцам. Браты Аленчукі кінуліся наперад. Адзін з іх схапіў Крумкача ззаду за шыю. Тады Шур бліснуў нажом і крыкнуў: «Прэч, свалата!» Раптам Жывіца апынуўся ў самым цэнтры падзей і некалькімі рухамі раскідаў усіх у бакі. «Ціха, ціха!» – казаў ён спакойна. Сашка падняўся з-за стала і сказаў: «Не, досыць, зараз зірнем. Альфред, хадзі сюды!» Аленчук падышоў да стала. Хусткай ён выціраў кроў з лба. «Стыркі цынкаваныя?» – спытаў яго Сашка. «Я не ведаю. Я іх купіў». «Стыркі купіў, а пацынкаваў сам», – кінуў Шур збоку. «Дзе ты купіў стыркі?» – пытаў Сашка. Альфредавы вочы бегалі з кута ў кут. «У Вільні купіў». Шур пырснуў смехам. Сашка, лорд і Болік Камета уважліва агледзелі карты. «Так, карты цынкаваныя», – заявіў Вэблін. «А я казаў», – ускрыкнуў Шур і кінуўся на Альфреда. Раптам Сашка тупнуў ногой. Шур адступіў. Сашка агледзеў прысутных. «Са свайго дома я бардэль рабіць не дам. Зразумелі? Хто разлічыцца з ім хоча, рабіць гэта ў іншым месцы». Вэблін звярнуўся да Альфреда. «Ты ў банк 200 рублёў паставіў?» «Так». Сашка ўзяў з банка 100 даляраў і адклаў купюру ў бок.
Вось твои 200 рублёў, розніца невялікая. Потым ён звярнуўся да прысутных. А цяпер, хлопцы, слова гонару. Хто колькі Альфрэду прайграў, той столькі і атрымае. Хто выйграў, давайце сюды. Але слова гонару, мы не шпанюгі і не альфонсы, мы фартоўцы. Слова гонару. Пачуўся ухвальны шум. Падлічылі грошы ў банку, а потым усе пройгрышы і выйгрышы. Сашка падзяліў банк і ўсе грошы паміж прайгралых. Пасля узяў адкладзеныя $100 і звярнуўся да Альфрэда. А гэта твае. Альфрэд маўчаў. Сашка сказаў Шуру: «Шаргані запалкай, спалі гэтае смецце». Калі Шур спаліў купюру, Сашка зноў звярнуўся да Альфрэда. А цяпер будь асцярожны, каб больш з хлопцамі не гуляў, разумееш? Бо мы з табой інакш разбяромся, я разбяруся. А вас, хлопцы, я папрашу не стукаць пра тое, што тут адбылося. Гэта наша справа, і яна застанецца між намі. Альфрэд хацеў быў штосьці сказаць, Вэблін яго перапыніў: «Маўчы, сабачыя твае вочы, сабачы язык». Гаспадар крыху памаўчаў, а потым звярнуўся ўжо да ўсіх братоў Аленчукоў. «Дзякуй вам за тое, што прыйшлі да мяне ў госці з цынкаванымі стыркамі. Больш мы не будзем ані гуляць, ані піць разам». Ён кінуў жывіцу: «Адчыні акно». Жывіца хутка падышоў да акна і разнасцежыў яго. «Было б нядобра вас праз дзверы выпускаць», — сказал гаспадар Аленчукам. «Такіх гасцей я праз акно выправаджваю. Ну, ляціце, адзін за адным». Ён пальцам паказаў ім на расчыненае акно. Аленчукі пачалі па чарзе вылазіць у сад, а Шур стаяў ля рамы і смяяўся. Ён смяяўся так весела, нястрымана і заразліва, што неўзабаве зарагаталі ўсе. Сур'ёзныя твары захавалі толькі Сашка, Жывіца, Мамант і Фэлік Маруда, які еў, не звяртаючы ні на каго ўвагі. Гульня ў карты перапынілася. Пасля сыходу Аленчукоў хлопцы селі піць і есці, жвава каментуючы інцыдэнт з Альфрэдам. «А ў Шура вока пільнае», — заўважыў Ванька бальшавік. Шур пырснуў смехам. «Я такіх люяў ведаю, таму яго і пільнаваў». Лорд рассмяяўся. «А добра Крумкач яго пляшкай прыклаў». «Пачаставаў гарэліцай», — адгукнуўся Камета. Крумкач смяяўся, весела бліскаючы вачыма. «А чаго хамы хлопцаў ашукваюць?» «Мудра», — пацвердзіў лорд. Я падышоў да Сашкі і сказаў: «Інтарэс да цябе маю. Мо выйдзеш на хвілінку з хаты?» «Важнае штосьці?» «Так, пра Альфрэда». «Ага, ты выйдзі, пачакай ля брамы». Я прайшоў праз пакой, у якім працягвалася агульная гулянка. Спыніўся ля брамы і стаў чакаць Вэбліна. Раз-пораз на падворак выбягалі хлопцы і дзяўчаты. З розных закуткаў даносіліся шэпт, смех і дзявочы віскат. Неўзабаве да мяне падышоў Сашка. «Ну, што скажаш?» «Учора, позна ўвечары, я вяртаўся дамоў. Было цёмна. Калі я ўжо зачыняў веснічкі, з саду хтосьці ў мяне стрэляў. 4 разы». «Так, я ведаю, гэта Альфрэдава работа». «Адкуль ты ведаеш?» «Ведаю. Мо гэта і не ён сам страляў, мо хто іншы з братоў, а мо нанял кагосьці. Мяне сёння з раніцы адзін чалавек папярэдзіў». «Хто?» «Ён прасіў, каб я нікому пра яго не казаў». «А пра што папярэдзіў?» «Што Альфрэд даваў нейкім блатным 100 рублёў, каб мяне прыбралі. То блатныя да гэтага чалавека прыйшлі распытваць, хто я такі, а ён ім сказаў, каб гэтага не рабілі». Сашка хвіліну маўчаў, а потым сказаў: «Я ведаю, хто табе гэта сказаў». «Ёсік Гусятнік». Я не пярэчыў. Сашка думаў, а я дастаў з кішэні кулю, выцягнутую са сцяны дома, і працягнуў яму. Кантрабандыст прыгледзеўся. З Браўнінга смаліў, 7, а потым спытаў: «А што ў вас з Альфрэдам такое? Чаму не паладзілі?» Я падрабязна расказаў яму пра сутычку, што здарылася ў мяне з Альфрэдам, калі я праводзіў Фэлю ў касцёл.
і пра тое, як я прывітаў яго ў трафідавым доме, калі ён прыйшоў да Гэлі. «Добра, што ты мне пра гэта расказаў», — адгукнуўся Сашка. «Я пагутару з жывіцам. Мы за ім прыгледзім. А ты не дрейфі». Я засмяяўся. Мне пляваць на такіх хойракаў, што ўначы з-за рога страляюць, але ён можа наслаць на мяне нейкіх галадранцаў. Я хацеў, каб ты пра гэта ведаў. Добра, пабачым, што далей будзе. А калі спатрэбіцца, то мы з яго на раз-два скуру злупім. Вэблін ужо хацеў быў пайсці, але мне раптам закарцела сказаць пра Фэлю. Я падумаў, што было б добра быць з ім шчырым да канца. Я сказаў: «Яшчэ адну справу маю, толькі не ведаю, як табе пра яе сказаць». «Як хочаш, можаш не казаць. Калі не скажаш Фэлі, то раскажу табе». Ён відавочна здзівіўся. «Не казаць Фэлі? Ну, добра, я не скажу». «Слова?» «Паўтару. Я не скажу, гэтага хопіць. Не верыш мне, не кажы. Я быў з Фэлькай у склепе. Ты паслаў па агуркі. Ну, я пайшоў. Ты ж прасіў? Ну, і там гэта. Што? Ну, разумееш, ты да яе падвальваў?» «Так. І што яна?» «Сказала, што пасля вяселля». Сашка разрагатаўся, а потым, паклаўшы руку мне на плячо, сказаў: «Фэлька не нявінная дзіцятка, ёй 27 гадоў, не раз давала, шчыра скажу, нягледзячы, што сястра. Але што з таго? Лепш такую бабу мець, чым іншую якую. Добрую жонку займееш і найпрыгажэйшую шмару ў мястэчку. Я не ўгаворваю, як сабе хочаш. Фэлька табе першаму такое сказала. Не губляй магчымасці, бо яна і перадумаць можа». Ён замаўчаў, а потым працягнуў. «Яна 100 разоў магла замуж выйсці, але не хацела. Не ведаю, што з ёю такое адбылося. Хлопцы на яе злятаюцца. І пасаг мае. Я за ёй усю гаспадарку даю і 15 000 рублёў. Разумееш? Нічога не патрабую. Калі потым надумае, што пабалакайце з ёю і зрабіце інтарэс. Я ў гэта ўмешвацца не буду, справа вашая. Альфред таксама да яе лёстачкі падпускаў. Яна яго 2 гады за нос вадзіла і нічога. Ну, я пайду да хлопцаў. Я жаніцца яшчэ не думаў, пагуляць хачу, маладыя пакуль». «Твая справа! Сядай з намі піць, або ідзі да Фэлі лепш папрыглядайся». Сашка пакінуў мяне ля брамы і пайшоў дадому, а праз хвіліну і я скіраваўся за ім следам. Але спыніўся ў агульным пакоі. Гулянка не сціхала. Антоні рэзаў польку, а моладзь танцавала да ўпаду. Твары палалі ад алкаголю і руху. Я ўбачыў Фэлю. Яна танцавала з Гваздом. Я стаў за ёю назіраць. Тое, што адбылося між намі ў склепе, цяпер здавалася мне проста неверагодным. У яе быў такі халодны, ганарлівы твар, і яна так трымала дыстанцыю ў танцы, цяжка было паверыць, што ўсё гэта адбылося напраўду. Фэля заўважыла мой погляд і насупіла бровы. Я прыкмеціў, што яна таксама пачала паціху за мной назіраць. І танцаваць яна стала інакш, больш прыгожа і жарсна, дражніла мяне. Я агледзеў пакой і заўважыў Бэльку, якая акурат сядзела на лаве з маняй Дзюндзяй. Я падышоў да іх. «Панну Бэльцю на танец запрашаю». «Ой, а мне не хочацца, ногі баляць». «А я вельмі прашу, вельмі». Яна паглядзела на мяне крыху здзіўлена і усміхнулася. «Ну, добра, але нядоўга». Мы пачалі танцаваць. Я наўмысна прыцягнуў дзяўчыну блізка і усім выглядам намагаўся паказаць, што вельмі заняты. Разам з тым, у танцы я стараўся трымацца бліжэй да Фэлі і заўважыў, што яна таксама пачала размаўляць з Гваздом і нават смяялася. Гулянка скончылася позна. Я пайшоў правесці Бэльку дамой. Яна жыла на іншым баку мястэчка. Бэлька ўвайшла ў сенцы і пачала адмыкаць замок на дзвярах, а я свяціў ёй ліхтарыкам. «Ты адна жывеш?» «Так».
Маці з дзецьмі ў другой палове дома жывуць. Я прыцягнуў яе да сябе. Яна адпіхнула мяне рукамі. Ведаю, хлопча, чаго табе хочацца, але сёння не выйдзе. Трэба выспацца. Мне заўтра ў дарогу шкандыбаць. А калі? Калі-небудзь. Часу хапае. Ну, ідзі, бо я дзверы ў сенцы замкну. Яна развіталася са мной па-мужчынску, моцна паціснуўшы мне руку. Жадаю, Бэльці, шчаслівай дарогі. Дзякуй. Добрых сноў. Я выйшаў на вуліцу. У мястэчку было ціха. Лысы, задуменны, быццам бы стомлены, плыў між аблокаў месяц. На паўночна-заходнім баку неба паблісквала вялікая мядзведзіца. Я доўга глядзеў на яе. Уздыхнуў і пайшоў дадому. Раздзел 11. Набліжаўся канец залатога сезона. Кантрабандысты адчувалі гэта і працавалі з усіх сіл. Болік Лорд сабраў нашу партыю. Цяпер ён машыніст. Мамант і Ванька-бальшавік, якія пачалі былі хадзіць з партыя Гвазда, пракінулі яго і далучыліся да нас. Цяпер нам бракавала толькі Юзафа Трафіды, бульдога і кітайца, якія сядзелі ў турме. Не было з намі таксама Петрака-філосафа, які захварэў і застаўся дома пад апекай гадзіннікавага майстра Мужанскага, і Салоўкі, які паехаў да сваякоў у Маладзечна. Але быў і адзін новенькі, высокі малады хлопец майго ўзросту, заўжды прыгожа апрануты, нават у дарогу. Відаць, з гэтай нагоды яго і называюць алегант. Гэта ягоная першая дарога. Тавар пільнуе Лёва. Барахло ў нас таннае. Алоўкі, пудра, туалетнае мыла, грабеньчыкі і батыст. Бергер не рызыкаваў і на першы раз дарагога тавару не даў. Таму ножкі ў нас лёгкія, па 25 фунтаў. Разам з машыністам Лордам і правадніком Лёвам нас было 10. Мы сабраліся ў стадоле на Загуменнай вуліцы, што на ўскрайку мястэчка. Там былі замаліненыя ножкі. З надыходам ночы мы скіраваліся на поўнач. Болік Лорд вёў нас новай дарогай. Сюдою яны калісьці часта хадзілі з партыяй Булыгі, славутага кантрабандыста, машыніста і правадніка, забітага бальшавікамі ўвесну 1922 года, калі ён перапраўляў фігуркі з саветаў у Польшу. Я іду ў задуменні, гляжу на 7 зорак вялікага воза і даю ім, сам не ведаю чаму, жаночыя імёны. Першую зверху злева я называю Ева, другую Ірына, трэцюю Сафія, чацвёртую, пярэдняе вышэйшае кола воза, Марыя, пятую, ніжняе кола, Гелена, шостую, задняе вышэйшае кола, Лідзія, і ўрэшце сёмую, ніжняе кола, Лявонія. І стараюся запомніць гэтыя імёны. Добра, хлопцы не ведаюць, пра што я думаю. Яны б мяне высмеялі. Гэта будзе мая таямніца. Я усміхаюся зоркам, і мне здаецца, што яны смяюцца мне ў адказ, як прыгожыя прамяністыя вочкі. Мы заднявалі ў гушчары, рушылі ў ноч і праз 2 гадзіны пасля выхаду з лесу дабраліся да хутара Бамбіны. Разгарачаныя, бо ішлі вельмі хутка, мы завальваемся ў гумно і скідваем ножкі ля варотаў. Можна сесці на саломе і адпачыць. Потым утрох я, Лорд і Лёва, мы ідзем на хутар. Падкраўшыся пад вокны, назіраем, што адбываецца. Чужых у хаце няма. Бамбіна робіць штосьці за сталом. Пад столлю гарыць вялікая газніца. Мы праходзім у сенцы, а адтуль у пакой. «Добры вечар, любай гаспадынічцы», — гаворыць Лорд. Бамбіна паварочваецца да дзвярэй, нейкае імгненне глядзіць на нас, а потым пляскае ў ладкі і весела ўсміхаецца. Добры вечар. Не чакала. Сядайце. «Што ў вас чуваць?» — пытаецца Лорд. Усё добра. А у вас?
Мы расказваем ёй пра здарэнне з апошняй партыяй, пра тое, як пасыпаліся Трафіда, Бульдог і кітаец. Бамбіня шкада хлопцаў. Ну, а цяпер зноў робім? Праз момант пытаецца яна. А як жа, робім, адказвае лорд. Есці хочаце? Яшчэ як, адгукаецца лорд. Колькі вас? Апрача нас траіх, то яшчэ 7. Бамбіна ўзялася за працу і стала смажыць яешню. Лёва сказаў, што ён стомлены, есці яму не хочацца і пайшоў спаць. Праз паўгадзіны, нагружаныя кашамі з правіянтам, мы рушылі ў гумно. Бамбіна ішла наперадзе з ліхтаром у руцэ. Хлопцы весела прывіталі Бамбіну. Ванька-бальшавік віўся ля нашай гаспадыні, асыпаючы яе кампліментамі. Штосьці такое ён ёй сказаў, я не пачуў ягоных слоў, але Бамбіна адразу абарвала яго. Не па кату сала. «Мудра!» – сказаў лорд. «Кажу і заяўляю, хлопцы!» – урачыста прамовіў камета. «Наша Бамбіна – калодзеж мудрасці, куфар золата, а не баба!» «Кругом 16!» – дадаў Шур. «А значыцца, – працягваў камета, – трэба выпіць. 100 гадоў хай жыве наша Бамбіся!» «500!» – паправіў яго лорд. 1000! – раве Шур. Бамбіна смяецца і выпівае з намі шклянку гарэлкі. Калі мы паелі, Бамбіна падымаецца і бярэ ліхтар. Дабранач, хлопцы. Агню мне сюды не занясіце. А потым звяртаецца да мяне і гаворыць. Калі ласка, дапамажыце мне аднесці дадому кашы. Я збіраю посуд, і мы выходзім. Зачыняючы вароты, я чую голас бальшавіка. Потым пырскае смехам Шур і штосьці яму расказвае. «Мудра!» – раздаецца голас лорда. «Кажу і заяўляю, хлопцы!» – пачаў бы указаць камета, але што ён казаў і заяўляў, я ўжо не чуў. Дома ў Бамбіны я паставіў на лаву кашы і ўжо збіраўся вяртацца ў гумно. Ты куды? – гукнула Бамбіна. Да хлопцаў спаць. А са мной не лепш? Ну, лепш, але не варта. Што хлопцы падумаюць? Будуць смяяцца, языкамі мянціць. Хай смяюцца, абы толькі не плакалі. Табе што? Ці ты такі зялёны, што іх балбатні баішся? Бачыш, я не баюся. Мне на ўсё пляваць. Позна ўвечары, калі Бамбіна згасіла лямпу і стала засыпаць, я згадаў вялікую мядзведзіцу і імёны, якія надаў зоркам. Мне падумалася, што я дагэтуль не ведаю імені сваёй каханкі. Бамбіна, гэта ж не імя. Яна ўжо спала, але я пабудзіў яе. Яна ляніва пацягнулася. Ну, чаго табе? Як цябе завуць? А табе навошта? Ты мяне толькі для гэтага пабудзіў? Яна крыху здзівілася, рассмяялася, а потым сказала. Лёня. Лёня? Гэта значыць Лявонія, так? Так. Табе падабаецца? Вельмі. Шчыра прызнаўся я. Лёня рассмяялася, а потым, больш горача, чым звычайна, абняла мяне. З таго часу я называў яе па імені, але толькі тады, калі мы былі адны. А калі я глядзеў на сузор'е вялікай мядзведзіцы, а дакладней на ейную 7-ю зорку, я заўжды згадваў Лёню і сумаваў па ёй. Я заўважыў, што тая ночы у нашы адносіны пракралася больш цяпла і прыхільнасці. Раздзел 12. Залаты сезон скончыўся. 2 разы выпадаў снег, але хутка раставаў. Бліжэйшымі днямі магла ўтварыцца белая сцежка. Гэта значна ускладніла б нашу работу. Хлопцы хацелі скарыстацца рэшткамі восені і працавалі з усіх сіл. Напрыканцы залатога сезона ў кантрабандыстаў пайшла чорная паласа. Пачалася яна з таго, што Гвозд паклаў усю сваю партыю. Яны пасыпаліся на маліне ў саветах, непадалёк ад мяжы. Іх высачыў падпольнік Макараў. Я ніколі яго не бачыў, але шмат пра гэтую фігуру чуў.
Калісьці Макараў сам быў кантрабандыстам і хадзіў з партыяй. Потым наладзіў кантакт з чэкістамі і стаў крыць партыю за партыяй. Ён быў добра знаёмы з працай кантрабандыстаў і ведаў некалькі кропак. Таму нарабіў нам шмат шкоды. Макараў мог пільнаваць партыі і саматугам. Ён заўжды круціўся на памежжы, ладзячы хітрыя засады. Хлопцы расказалі мне, як ён выглядае. Гэта быў высокі каржакаваты мужчына 40 гадоў. У яго была кароткая рудая барада і вялікі шнар ад нажа на левай шчацэ. Навіну пра тое, як засыпаліся 14 чалавек з партыі Гвазда, нам прынёс бронік Пячкур. Ён адзін змог уратавацца. Хацеў уначы выйсці з гумна на двор. Пачуў шум і шэпт ля варот. Яшчэ не ведаючы, што там такое, адышоўся ў глыб гумна і залез пад сячкарню. Калі чэкісты ўварваліся ў сярэдзіну і пачалі выцягваць сонных хлопцаў сена, ён, схаваны ў цені пад сячкарняй, прасядзеў там, калоцячыся ад страху да канца аперацыі. Як толькі чэкісты вывелі арыштаваных з гумна, Пячкур пралез у шчыліну пад варотамі, закладзеную доўгай дошкай. Да раніцы, амаль бегма, ён ужо быў у Польшчы і расказваў пра падзеі. Ракаўскія габрэі, той купец, што адпраўляў тавар і сваякі і юткі балерона, дэлегавалі ў Менск шлёму Жарэбчыка, які меў там шмат уплывовых знаёмых. І павінен быў перш за ўсё выкупіць ютку, а калі атрымаецца, то і ўсю партыю. З зашытымі ў халявы ботаў 5000 даляраў і ў таварыстве брата Гвазда Міхала Гарбатага шлёма рушыў за мяжу ў той самы дзень увечары. Так, нашы сур'ёзна засыпаліся ў першы раз. Наступнай ноччу на мяжы ля Волмы мясцовыя батальёншчыкі далі пытлю партыі Кузьмы Стардоня з Душкава. 2 хлопцаў трапіліся ў нас, а 3 ў саветах. Уратавалася 4. Потым трапілася Гелька Пузель з бэльчынай партыі. Згубілася ў лесе пад Затычына на савецкім баку і дагэтуль не вярнулася. Яшчэ праз некалькі дзён да нас дайшла страшная навіна. У 5 кіламетрах ад мяжы у лясным балоце побач з гаранямі знайшлі 5 трупаў. Гэта была Кучкуноўская партыя. Чэкісты пачалі следства і арыштавалі 6 сялян з Краснага, ляхаў і барсукоў. Вяскоўцы супольна палявалі на кантрабандыстаў і на світанку перанялі гэтую партыю. Забралі ў іх тавар і грошы, а саміх хлопцаў завялі ў балота. Там перастралялі іх з нагана. А целы утапталі ў твань і закідалі галлём. Зрабілі так, каб справа не выйшла, бо мёртвыя маўчаць. І ў нас таксама здарылася бяда. Мы ішлі за мяжу з таварам. Нас было 10. На мяжы нас пагналі, і мы далі драла. Ззаду грымелі стрэлы. Мы плітавалі ў абсалютнай цемры, інстынктам трымаючыся дарогі і арыентуючыся на шум крокаў, каб не згубіцца. Аддаліліся ўжо на кіламетр ад мяжы, але стрэлы не сціхалі. Раптам я пачуў, як хтосьці енкнуў, і амаль адразу ж спатыкнуўся аб чалавека, што сядзеў на зямлі. Я пераскочыў праз яго. «Хлопцы!» – пачуў я голас. «Мяне падстралілі!» Я спыніўся і гукнуў хлопцаў. «Стаяць, хлопцы! Пагоні ўжо няма!» Усе спыніліся. Мы вярнуліся да параненага. Гэта быў алегант. Куля прашыла яму лытку на левай назе. Ісці далей ён не мог. Пасля кароткай нарады мы вырашылі вяртацца па чарзе, падвое несучы раненага. Тады адгукнуўся Мамант. «Я яго сам занясу ў Ракаў, спраўлюся, вы далей шмаруйце». Мы зноў пачалі раіцца. Сышліся на тым, што Шур і Мамант вернуцца з алегантам у мястэчка, а мы з таварам пойдзем далей. З падранай кашулі мы зрабілі перавязку, а потым Мамант узяў алеганта на спіну. Шур пайшоў першы, каб правяраць дарогу. Свае ножкі яны пакінулі нам. Лорд хацеў узяць сябе яшчэ адну, але для яго, як для правадніка, гэта было б занадта цяжка. Таму па 2 ножкі ўзялі Болек Камета, Ванька Бальшавік і я.
Мы шчасліва дабраліся на кропку, але на зваротнай дарозе нас зноў абстралялі. Гэтым разам без наступстваў. Мамант і шур гладка перакінулі праз мяжу параненага аліганта і аднеслі яго дамоў. А тады, калі пасля ранення аліганта мы рушылі далей з 2 ножкамі, я цяжка клыпаў наперад, намагаючыся не згубіць з вачэй шэрую пляму ножкі на спіне лорда. Тады мне здавалася, што гэта надмагілле, і на ім павінна быць напісана імя, прозвішча, даты нараджэння і смерці. Уяўленне нават пачало паказваць мне крыж і словы на пліце. Я падумаў, мы носім за плячыма надмагілле, і ў мяне 2 такія пліты. Цяжкая і небяспечная праца кантрабандыста. Але я адчуваў, што кінуць яе мне было б нялёгка. Яна надзіла мне, як какаін. Мяне вабяць таямнічыя начныя падарожжы, вабіць гульня нерваў, гульня са смерцю і небяспекай. Я люблю вяртанні з цяжкіх далёкіх вандровак. А потым гарэлка, спеў, вясёлыя твары хлопцаў і дзяўчаты, якія кахаюць нас не за нашы грошы, а за смеласць, весялосць, разгульнасць і пагарду да бабла. Мы нічога не чытаем, зусім не цікавімся палітыкай, газет я не бачыў ужо некалькі месяцаў. Усе нашы думкі круцяцца вакол адной тэмы – мяжы. А пачуцці вакол некалькіх іншых у залежнасці ад густу і тэмпераменту тэм – гарэлка, музыка, гульня ў карты, жанчыны. Я заўважыў, што ўжо цягам 2 тыдняў з таго моманту, як пачалася наша чорная паласа, вялікай мядведзіцы на небе не было відаць. Яе зацягвалі хмары. Калі масалкі падстралілі аліганта, ужо пасля свайго вяртання, я пайшоў да маманта, каб даведацца, як яны перакінулі параненага праз мяжу. Увайшоў у яго бедную хату і ўбачыў незвычайную карціну. Мамант, цяжкі, медзведзіваты, стаяў пасярод пакоя. У яго на шыі сядзеў хлопчык гадоў 5 і паганяў коніка бізунчыкам. Другі хлопчык, крыху старэйшы, падганяў бацьку ззаду, стоячы ля ягоных ног. Маленькая дзяўчынка назірала за забавай, седзячы на перакуленых начоўках, і весела смяялася. А мамант, удаючы коніка, незграбна цяжка скакаў па хаце і гігікаў. Гэта быў найлагаднейшы і найлепшы з вядомых мне людзей. Хто заўгодна мог скарыстацца яго дабрынёю, ашукаць ці пакрыўдзіць яго. І разам з тым гэта быў ламбразіянскі тып. Убачыўшы такога за кратамі на судзе, газеты пісалі б пра пануры погляд забойцы з каменным, пазбаўленым чалавечых рыс тварам, выразнае кляйму смерці, на якім выдавала жывёльныя інстынкты і дэградацыю яго уладальніка. Калі я ўвайшоў у пакой, мамантава жонка, маленькая худзенькая кабеціна, звярнулася да мяне, указваючы на мужа рукою. Звар'яцеў, зусім з гузду з'ехаў. Заўжды так, а ніякага розуму. Калі яго не біць, вар'яцее, а ніяк без біцця не абыдзецца. А конь, мамант, стаяў пасярод пакоя, вялікі, няўклюдны, цельпукаваты, перакананы ў сваёй страшнай віне. На ягоных вуснах блукала далікатная ўсмешка. Вачыма ён умаляў жонку, каб яна адчапілася ад яго ў прысутнасці госця. Я і не ведаў, што ў маманта такая вялікая сям'я. Яшчэ адно дзіця ляжала ў калысцы. Вярнуўшыся дамоў, я даведаўся, што Юзік Трафіда даслаў мне ліст, у якім паведамляў, што яму далі 6 месяцаў і што пакаранне ён адбывае ў турме ў Наваградку. Мяне вельмі непакоіць Юзікава сестра Гэля. Яна ходзіць сумная, задуменная. Колькі разоў я заўважаў, што вочы ў яе чырвоныя. Часам я бачыў, як увечары яна выбіраецца з дома. Аднойчы я прасачыў за ёю. Лепш бы я гэтага не рабіў. Я ўбачыў, што ў прыцемках на мосце Гэля сустрэлася з Аленчуком і пайшла з ім за мястэчка. Калі б Юзік быў дома, я б сказаў яму, каб папярэдзіў сястру пра Альфрэда і апавёў пра ягоныя залёты да многіх местачковых дзяўчат, і да Фэлі таксама.
Сам я з ёю пра гэта пагутарыць не магу, бо яна дакладна не так мяне зразумее, падумае, што гэта рэўнасць з майго боку. Са спаткання Гэля вярнулася бледная і сумная. На ейным твары я бачыў сляды слёз. З Янінкай мы вельмі пасябравалі. Калі ўвечары я дома, яна прыходзіць і расказвае мне фантастычныя гісторыі пра птушак, звяроў, пра тое, што гавораць дрэвы і кветкі. Адкуль у гэтай малой такая фантазія? Цікава, якой яна будзе праз некалькі гадоў, калі стане ўжо дарослай паннай. Сёння зранку да мяне завітаў лорд. Убачыў, што ў пакоі акурат сядзіць Янінка і сказаў ёй: «Выйдзі на хвілінку». Дзяўчынка зірнула на нас і надзвычайна сур'ёзным тонам заявіла: Вы можаце гаварыць пра ўсё. Я ў гэтым разбіраюся. Чужых сакрэтаў я не слухаю і не выдаю. Лорд рассмяяўся, схапіў яе пад пахі і падняў угару. А вось гэтага я не люблю, сказала Янінка. «Прабачэння прашу ў пані», з глыбокім паклонам выбачыўся лорд. Калі ласка, я не сярдую. А цяпер пайду. Гаварыце, колькі вам заўгодна, без бянтэжання. Яна выйшла з пакоя. «Во будзе нумар», заўважыў лорд. «Добрае дзіцятка», пацвердзіў я. «Дзіцятка?» — смяяўся лорд. «Гэтая шыкса усім нашым марухам форы дасць. І сур'ёзная такая, фу ты, ну ты!» «Што ты сказаць хацеў?» — спытаў я. «Будзе агранда. Сёння ў дарогу рушым. Назад панясём шкуркі. Ну і агранду ў лесе зробім побач з мяжой. Сезон заканчваецца, трэба крыху падрамантавацца на зіму». Хлопцы пра гэта ведаюць? Яны самі прасілі. Ведаюць камета шчуры мамонт. Каб ніхто не трапіўся. Ну, справа такая, неяк ды будзе. Трэба крыху адбіцца. 7 партый чыста прайшло, адну завалім. Я цябе папярэджваю, каб ты ведаў. Калі будзем драла даваць, трымайся мяне. Увечары таго ж дня мы выправіліся ў дарогу. Тавар ішоў каштоўны: шаўро, лак, хром, батыст і шаўковыя панчохі. Ножкі ў нас былі па 40 фунтаў. На кропку мы прыйшлі а 3:00 уначы. Хлопцы зайшлі ў гумно, а мы з Лёвам скіраваліся на хутар. Спачатку хлопцы крыху уядалі мяне, маючы на ўвазе мой раман з бамбінай. Асабліва Ванька бальшавік. Але аднойчы Шур сказаў яму: «А табе шкада?» Вочы ад зайздрасці павылазілі. Мела рацыю бамбіна, не для кота сала. А потым усе змірыліся з гэтым, асабліва калі заўважылі, што гаспадыня пачала лепш дбаць пра нашы карыты. Цяпер, дабраўшыся на маліну, хлопцы адразу кіраваліся ў гумно, а мы з Лёвам ішлі да бамбіны. Толькі аднойчы бальшавік не вытрымаў і сказаў: «Пайшоў на цёплыя ножкі». Бамбіна адчыніла нам дзверы. Не саромеючыся Лёвы, яна ўзяла мяне ў гарачыя абдоймы. Потым хутка адправіла правадніка ў бакоўку, а сама, вясёлая, узбуджаная, няцярплівая, вярнулася да мяне. Дапамагла мне зняць угвэзданыя да каленяў боты і вопратку. З раніцы я заўжды знаходзіў усё сухім і чыстым. Мне было добра з ёю. З часам я заўважыў, што яна стала кахаць мяне інакш. Больш чула, больш пяшчотна. І сам я ўсё больш да яе прывязваўся. Пагатоў розніца ва ўзросце ў нас была невялікая, а часам мне здавалася, што яна маладзейшая за мяне, столькі у ёй было энергіі, смеху і быццам бы дзявочай легкадумнасці. Назаўтра мы рушылі у зваротную дарогу. У мяшку за плячыма я нёс 380 шкурак алтайскіх вавёрак, 19 пачкаў, па 20 шкурак у кожным. Ножка была не надта цяжкая. Іншыя хлопцы таксама неслі вавёркавыя шкуркі. Дарога была асабліва цяжкая. Ноч чорная, як смала, зямля гразкая і ліпкая, быццам дэкстрын. Мы брылі, як мухі па клеі, з цяжкасцю выцягваючы ногі з гразі. 3 разы рабілі прывалы.
Першым дабраліся да прамежнага лесу побач з Затычына, дзе збіраліся рабіць агранду. Увайшлі ў лес і прабіраліся вузкай сцежкай між густых елак. Потым выйшлі на вялікую палянку, а з яе на шырокую раз'езджаную калёсамі дарогу. Пад нагамі загулі дошкі. «Мост», – падумаў я, намагаючыся ісці цішэй. Хтосьці абмянуў мяне і знік у цемры. Гэта быў Шчур. Лорд на імгненне спыніўся і ўзяў мяне за руку. Ён падсунуўся бліжэй і прашаптаў: «Зараз». Мы пайшлі побач. Раптам з левага боку дарогі бліснуў ліхтарык, на секунду выхапіўшы доўгі шнурок людзей. І ў гэты самы момант раздаўся нечалавечы крык: «Стой! Страляць буду! Стой!» Ліхтарык згас. Грымнулі 2 рэвальверныя стрэлы, а потым яшчэ 2. Усё навокал завіравала. Гучалі крыкі, трашчалі прыдарожныя кусты. Гул разыходзіўся па лесе. Мы з лордам скочылі налева, а хлопцы кінуліся направа. Неўзабаве ўсё сціхла. Мы спыніліся, побач пачуўся свіст. Лорд адказаў. Да нас падышоў Шчур. Гэта ён страляў і крычаў. Я пачуў ягоны ціхі смех. «Ну як там? Клёва! Шухер, шо халера, агранда пірша кляса!» Мы спакойна перайшлі мяжу. Назаўтра Болік Камета павёз шкуркі ў Вільню. Там іх можна было прадаць нашмат даражэй, чым у мястэчку. Я, лорд, Шчур і Мамант аддалі яму сваю долю. Разам з яго шкуркамі іх было 1840 штук. «Каб ён толькі з імі не зваліў», – сказаў Шчур. «Ён зваліў?» – перапытаў лорд. «Ніколі, яго адсюль з мяжы і мільёнамі не выцягнеш». Праз 2 дні Камета вярнуўся. Шкуркі ён прадаў за 2024 даляры. Па даляры і 10 цэнтаў за шкурку. Мы адлічылі Камету 24 даляры за дарогу, а рэшту падзялілі між сабой. Па 400 даляраў на долю. Толькі наша 5 ведала пра агранду. Іншыя думалі, што партыі напраўду далі пытлю. Некаторыя нават казалі, што гэта работа падпольніка Макарова. А Ванька бальшавік кляўся, што бачыў у святле ліхтарыка ягоную рудую бараду і шнар на левай шчацэ. Усе шчасліва вярнуліся ў мястэчка, а тавару гандляру не аддалі. Пагублялі, пакідалі зрэшты і не тлумачылі зусім. Раздзел 13. Зноў выпаў снег, і гэтым разам застаўся ляжаць. Зіма прыйшла суровая, марозная і снежная. Яна цвёрда замацавалася на мяжы і тоўстым слоем халоднага пуху укрыла зямлю на доўгі сон. Пралягла белая сцежка. Залаты сезон скончыўся. Хлопцы балявалі, пілі, скандалілі, улягалі за дзяўчатамі. Выглядала ўсё так, быццам кожны намагаўся як мага хутчэй прагуляць заробленыя грошы. Гінта мела асаблівы поспех. Наш салон быў заўжды поўны. Дзверы проста не зачыняліся, кантрабандысты купаліся ў гарэлцы. Болік Камета быў у сваёй стыхіі. Ён піў, невядома, калі ён адпачываў. Фелік Маруда складаў яму кампанію, але піў менш, бо быў заняты ежай. Антоні граў няспынна. Камета прывёз новы, вельмі добры гармонік і падарыў яго Антонію. Таму гарманіст граў, наярваў, шпарыў і рэзаў на ім, як апантаны. Неяк увечары я сустрэў на плошчы Ёсіка Гусятніка. Ён радасна павітаўся са мной. «Ты куды ідзеш?» – спытаўся ён. «Дамоў? Рана яшчэ. Хадзем да мяне, пагутарым крыху. Раскажу табе адну цікавую штуку. Пра Альфрэда Аленшука раскажу». Я пайшоў з ім. Жонка чакала Ёсіка з вячэрай. Мы селі за стол, і Гусятнік звярнуўся да яе. «Ідзі спаць, Дора. Нам тут крыху пагутарыць трэба». Потым, калі яна выйшла з пакоя, Гусятнік пасур'язнеў і сказаў: «Вы асцярожней. Альфрэд вас засыпаць хоча». «Як засыпаць?»
У паліцыю данесці? Гусятнік усміхнуўся. Не, ён вас хоча па-сур'ёзнаму пакласці на тым баку. Ты адкуль ведаеш? Ён распытваў, куды вы ходзіце, дзе маліна ў лордавай партыі. І ён можа такое зладзіць? Ён? Ты яго кепска ведаеш. Ён на любое паскудства пойдзе. Ажна не верыцца. Сам фартовы. Ёсік засмяяўся. Фартовы! Гэта апошняя поскудзь. Ты думаеш, ён за мяжой хаваецца? Ён на зыхер ходзіць. Але ж яны з машынамі ходзяць. І што з таго? Яны беруць рулі, бо хамаў баяцца, а пра вашую партыю ён з понтам распытваў, быццам бы сябе іншую кропку шукае, а сам вас пакласці хоча. Вы асцярожней, ёсць у мяне адно падазрэнне. Гусятнік змоўк. Якое падазрэнне? Нікому не скажаш? Не. Пад хайрам? Ну так. Гэта ён засыпаў партыю Гвазда, бо той хацеў адбіць у яго Андзю за ветчанку. Да ты што? Дакладна я не ведаю. Толькі ведаю, што ў Менску ён бачыцца з падпольнікам Макаравым. На гулянкі яны разам ходзяць. Макараў дапамагае Аленчукам з кантрабандай, а яны даюць яму работу. Сыплюць хлопцаў. Я занепакоіўся. Крыху падумаў, а потым сказаў: «Ведаеш што, Ёсік, гэта вельмі сур'ёзная справа. Я павінен сказаць пра гэта Сашку і лорду. Цяпер нельга. Ты даў слова. Як даведаюся больш, што тады з Альфрэдам разбярэцеся. Цяпер нельга. Скажы толькі лорду, каб лягчэй на паваротах трымаўся і каб памяняў маліну. Можаш сказаць, што ад некага чуў, што Альфрэд распытвае паўстанцаў, куды вы ходзіце. Хай папярэдзіць хлопцаў, каб нікому не казалі. Альфрэд хоча вас засыпаць, так як Гвазда». Позна ўначы я вяртаўся дамой з галавой поўнай планаў. Я разважаў, што рабіць. Мне было страшна адпужнуць хлопцаў ад Лёнінай маліны. Тады б я не змог бачыцца з ёю. Назаўтра я пайшоў да лорда. Пасля учарашняй папойкі яму балела галава, і ён выказаў жаданне паправіць гумар. «Ведаеш, што, Болек?» – звярнуўся я да яго. «Нам трэба асцярожней з малінай быць. Альфрэд распытвае, дзе ў нас кропка ў саветах. Ён нас лягнуць хоча». «Адкуль ты ведаеш?» «Ад аднаго хлопца. Хай бы яго чэрці, гэтага Альфрэда, вот жа сука. Трэба асцярожней». «Так, цяпер будзем асцярожнейшымі, не дачакаецца. Партыі ён не возьме, найбольш аднаго хлопца вычапіць. Ты дакладна ведаеш?» «Не, я толькі дапускаю. Я не хацеў асабліва непакоіць лорда, каб той не змяніў кропку. Трэба папярэдзіць хлопцаў, каб нікаму не казалі, дзе мы спыняемся ў саветах», – сказаў лорд. «Менавіта так і зрабі. Хай будуць асцярожныя, язык за зубамі і шлюз. Зрэшты, ніхто не ведае бамбінінага прозвішча і не зможа дакладна ўказаць, дзе гэты хутар месціцца». Мы змянілі тэму размовы, а крыху пазней пайшлі піць да гінты. Праз 2 дні мы ўпершыню рушылі на работу белай сцежкай. Вёў партыю, як звычайна, лорд. Тавар пільнаваў Лёва. Тавар быў танны. Падэшвы, жаночыя швэдры, ваўняныя шалі, на зімовы сезон. Апрача мяне, Лёвы і лорда ішлі Маман, Шур, Болек Камета, Ванька Бальшавік, Фелік Маруда, усяго 9. Пятрок філосаф яшчэ хварэў, а алегант пакуль не залячыў нагу. Цяпер мы больш асцярожныя. Не ідзем палямі да забудоў і саду, а ўскрайкам гаю падбіраемся да раз'езджанай санямі дарогі, па якой можна, каб не пакінуць слядоў, дайсці да хутара. Мы выправіліся ў дарогу з Бакроўкі, з гумна на ўскрайку мястэчка, куды яшчэ ў дзень завезлі ножкі.
Выйшлі мы рана, як толькі сцямнела. Мы зрабілі гэта наўмысна з разлікам, што зялёнкі не падумаюць чакаць кантрабандыстаў у такі час. А другой уначы мы дабраліся да хутара Бамбіны. Лорд спыняе партыю, падыходзіць да мяне і пытае: «Можа, хочаш першым пайсці? Зірнеш, ці ўсё ў парадку на маліне, у гумне і ў садзе. Агледзеш увесь хутар, спытай Бамбіну, ці не круціўся тут хто ўдзень. А калі ўсё ў парадку, выйдзі на дарогу і зрабі ўключаным ліхтарыкам 3 вялікія кругі. Хочаш першым пайсці? Добра, я пайду. Пакінь ножку, табе лягчэй будзе». Я скінуў з плячэй ножку і выйшаў на дарогу. Да хутара было каля 300 крокаў. Я іду хутка, і мне весела. Без ножкі так лёгка ісці. Я гляджу на вялікую мядведзіцу і усміхаюся, паўтараючы імёны зорак: Ева, Ірына, Сафія, Марыя, Гелена, Лідія і Лявонія. Лёня. Я паўтараю некалькі разоў Лёня і смяюся. Спіць, напэўна. І ані сніць, што я зараз прыйду. Я паскараю крокі, брама і веснішкі зачыненыя, праз плот я пералажу на двор. З глыбіні падворка да мяне кідаецца вялікі сабака. «Нерон! Нерон!» — клічу я яго. Ён падскокамі бяжыць да мяне і з радасным падвываннем становіцца на заднія лапы, намагаючыся лязнуць мяне ў твар. Я адпіхваю сабаку ад сябе і ціхенька грукаю ў акно. Потым бачу за шыбай белую пляму твару. Хто там? Я. Уладзя? Так, Лёня, адчыні. Грукаюць засаўкі, і я ўваходжу ў цёплы дом. Лёня толькі паднялася з ложка, яна жарсна цалуе мяне. Які ты халодны. Хлопцы прыйшлі? Я адзін прыйшоў. Адзін? Так. Праўда? Навошта? Засумаваў па табе і падарваўся ў дарогу. Яна смяецца, а потым сур'ёзна гаворыць. Не можа быць. Ты хлусіш. Я расказаў ёй, у чым справа. Лёва запэўніла мяне, што на хутары ўсё ў парадку, але на усялякі выпадак я абышоў двор і сад, агледзеў гумно і толькі тады выйшаў на дарогу. Дастаю ліхтарык, уключаю яго і раблю 3 вялікія кругі. Чакаю. Неўзабаве на снежнай белі дарогі з'яўляюцца адзін за адным мае супольнікі. Я запускаю іх на двор і зачыняю веснішкі на засаўку. Хлопцы пайшлі ў гумно, а мы з Лёвам у дом. Лёня ўжо апранулася, завіхаецца па хаце. Паліць у печы, гатуе мне ежу, бо Лёва і хлопцы пайшлі спаць. Пазней ужо ў ложку Лёня сказала: А ведаеш што, Уладзя? Я пра адну рэч падумала. Застанься са мной назаўжды. Як гэта? Я ўсё разважыла. Закрыю кропку. Мне ўжо хопіць. Грошай у мяне дастаткова. І табе таксама застанецца. Будзем жыць. Я табе дакументы зладжу. У мяне знаёмыя ёсць у волысполкоме, у Заслаўі. Гэта можна зрабіць. Не, я не хачу. Ты мяне не кахаеш, га? Ну, гэта іншае. Мне лепш жыць у сябе. Лёня доўга пераконвала мяне пагадзіцца на ейную прапанову. Прасіла, прыводзіла розныя аргументы. Урэшце я сказаў ёй, што падумаю. Аднак сам ужо тады ведаў, што ніколі на гэта не пагаджуся. Тут я б занудзіўся б насмерць. А можа, і Лёня мне пабрыдла, але ёй я гэтага не сказаў. Раздзел 14. Каляды і Новы год прайшлі ў нас вельмі весела. А пасля святаў мала ў каго з кантрабандыстаў засталося штосьці ў кішэні. У студзені хлопцы зноў пачалі хадзіць у дарогу. Іх падганяла нястача. Яны ішлі, хоць сцежкі і былі вельмі цяжкія. Лютавалі завеі, а па лясах і палях сноўдалі ваўкі.
Гандляры цяпер давалі марны тавар, не хацелі рызыкаваць, ведаючы, што дарогі вельмі небяспечныя, а гаротныя хлопцы лёгка могуць учыніць агранду. Партыі хадзілі вельмі рэдка, і людзей у іх было мала. А вось саматугам хлопцы хадзілі ўсё часцей. Насілі спірт, на які быў вялікі попыт у саветах. Напярэдадні 3 каралёў да мяне завітаў лорд. Мяне Фэля паслала. Я здзівіўся. А чаго яна хоча? Запрашае цябе заўтра на вечарынку. Але Сашкі ж няма дома, ён у столбцах. Ды нічога, гулянка невялікая будзе, колькі дзяўчат і пару хлопцаў. А ты пойдзеш? Так? Добра? То я таксама пайду. Назаўтра я апрануўся асабліва старанна. І мы разам з лордам пайшлі да Фэлі. Была 7 вечара, і мы акурат заспелі ўсіх гасцей у поўным камплекце. Я заўважыў, што Фэля так падабрала хлопцаў, каб не было гранды, і забава прайшла прыстойна. Акрамя мяне і лорда было яшчэ некалькі знаёмцаў. Пятрок філосаф, Юлік вар'ят, Алігант, былі таксама далёкія сваякі Вэблінаў, браты Фабінскія, Караль і Зыгмунд. Яны нядаўна прыехалі з Вільні і трымаліся звысоку і з пэўнай дыстанцыяй. З дзяўчат былі Фэля, Бэлька, Андзя Салдат, Маня Дзюнзя і Людка Жубік. Яна замяняла ў бельшанай партыі Гельку Пузель, якая засыпалася ў саветах і цяпер сядзела ў турме ў Менску. Людка была мясістай дзявухай, якая пры кожным кроку трэсла раскідзістым целам, што выклікала ў думках хлопцаў эратычны прыхамаці. Была яшчэ стрыечная сястра Фэлі Зося, прыгожая зграбная бландзінка, якой толькі-толькі споўнілася 16. Тварык ейны аздаблялі вельмі прыгожыя вочы. Калі мы ўвайшлі ў хату, моладзь ужо гуляла. На камодзе стаяў вялікі грамафон і, бліскаючы нікелем вялізнага раструба, граў вальс. Пасярэдзіне пакоя танцавалі 2 пары. Алігант танцаваў з Зосяй, а Караль Фабінскі з Фэляй. Мы павіталіся з усімі прысутнымі па чарзе, прадстаўляючыся незнаёмым. Зыгмунд Фабінскі нядбала, быццам з вялікай ласкі, падаў мне мяккую і маленькую, як у жанчыны, руку. Надзьмуў губы і спеўна прамовіў: «Фабінскі». Ён быў мне несімпатычны, не люблю я распешчаных даліканцікаў. Я сціснуў ягоную руку так моцна, што Фабінскі ледзь не ўскрыкнуў і таксама прадставіўся: «Лабровіч». Я прысеў за невялічкі столік, дзе сядзелі Бэлька і Андзя Салдат, і пачаў размову з Бэлькай, цішком назіраючы за Фэляй, якая ўсё яшчэ танцавала з Каралем Фабінскім. Выглядала яна прыгожа. На ёй была чорная сукенка. Цёмныя колеры пасуюць ёй найбольш. Быццам рама ахопліваюць зграбную фігуру, харошенькую галоўку і тонкую шыю. У танцы яна рухалася так свабодна, што здавалася, гэта адзіны натуральны для яе від руху. Я не мог адарваць ад яе вачэй, няўважліва слухаў, што казала мне Бэлька, і ўсё глядзеў і глядзеў на Фэлю. Машыністка, мне здаецца, гэта заўважыла. Пані ўладзю, які ж вы няветлівы і не слухаеце нават, што я кажу. Я ачомаўся і уцягнуўся ў размову, аказваючы асаблівае зацікаўленне бельшанай асобай. І нават запрасіў яе на танец. Ці не досыць вам танцаў на мяжы? Спытала Бэлька. Маеце рацыю, шаноўная пані. Я нахіляюся да яе праз столік і звяртаюся на ты, як зазвычай у сваёй кампаніі, без бянтэжання. Бэлька, калі? Што? Ну, тое, што ты мне абяцала, калі я цябе праводзіў. Табе гарыць? Вельмі. Ну, то пацярпі. Або вады халоднай выпі. Фэля заўважае, як даверліва мы размаўляем. Колькі разоў яна кідае на нас позірк, а потым перастае танцаваць і падыходзіць за нашага століка са сваім партнёрам. Вітаецца са мною. Добры вечар, пані ўладзю. Добрый вечар.
Пазнаёмцеся, панове. Яна рухам галавы паказвае на Фабінскага. Караль падаў мне дробную дагледжаную руку і працягнуў. Фабінскі. Я адказваю басам, найграна і з выклікам, пераймаючы яго інтанацыю. Лабровіч! Белька рассмяялася. Фэля акінула мяне здзіўленым поглядам. Караль адступіў. Вы, пані, вельмі нервовы, азначаю я. Як англійскі цюцька, дадае лорд і, удаючы, што гэта не тычылася Караля, працягвае, звяртаючыся да Андзі салдат. Такі, ведаеце, міленькі і зграбненькі быў, палахлівы, баязлівы. Белька смяецца. Фэля насуплівае бровы, а потым ідзе да грамафона і ставіць новую кружэлку. Караль сядае поруч з Зігмунтам, і яны ціха перагаворваюцца, крытычным поглядам акідваючы прысутных. Браты прыніжаныя. Раптам з грамафона раздаецца жарсны голас тэнара. «Дзе ж ты, дзе маё каханне? Дзе жывеш ты, мой анёл?» «На маяку!» – сур'ёзна адгукаецца тэнару лорд. Дзяўчаты ў смех. Фабінскія крывяцца. Мне вельмі хочацца выпіць, і я кажу пра гэта лорду. «Мудра!» – адказвае мне калега. Ён, смеючыся, падыходзіць да Фэлі і штосьці ёй гаворыць. Разам яны выходзяць у суседні пакой. Я гляжу ёй услед. Тонкі стан, зграбныя ногі, хісткія ў хадзе сцёгны. Мяне цягне да яе ўсё больш, і разам з тым я баюся яе і ненавіджу. Чорт ведае, што такое. Праз некалькі хвілін Фэля вяртаецца адна і падыходзіць да мяне. Я гляжу ёй у вочы. Дзяўчына лёгка, як мне здаецца, іранічна усміхаецца і гаворыць. Пан Баляслаў просіць вас на хвілінку. Я выходжу ў суседні пакой, у той, дзе папярэднім разам выкрылі афёру аленчукоў з цынкаванымі стыркамі. Стол цяпер стаіць ля вакна, а побач са сталом я убачыў лорда. «Хадзі, браце», – гукае ён мяне. «Трэба крыху гульнуць». На стале я бачу вялікі графін гарэлкі, запраўленай вішнёвым сокам. На талерках ляжаць гуркі, хлеб і кавалак вяндліны. Лорд робіць шырокі жэст рукамі. «Чым хата багата?» Мы пачынаем піць гарэлку шклянкамі. «Фэля казала мне цябе не спойваць», – заўважае лорд. «Так? Угу, шансуе табе. Паўлягай за ёю, цар-баба. Альфред за ёю 2 гады цягаўся, але застаўся з носам. Мы паспешліва яму і п'ем. Гарэлка заканчваецца. Мне робіцца ўсё весялей. Лорд закусвае, пазіраючы на мяне, і гаворыць. «Карыстайся нагодай. Я Фэльку ведаю як аблупленую. Яна для цябе гэтую вечарынку зладзіла. Здалёк трымаецца, каб мацней цябе да сябе прыцягнуць. Разумееш? 11 запавет памятаеш? З бабамі трэба ўмеючы». І ментарскім тонам дасведчанага Дон Жуана ён пачынае мяне павучаць. Мне непрыемна, але я нічога не кажу, бо ведаю, што гэта праява шчырай сімпатыі. Мы вяртаемся ў вялікі пакой. Грамафон грае полечку. Фэля танцуе з Зігмунтам Фабінскім, але часта пазірае на мяне. Дзіўная жанчына. Цела ейнае вабіць неадольна, а вочы аштурхоўваюць. Хлопцы па ёй шалеюць, а яна з нас усіх смяецца. Гарэлка настроіла мяне на вясёлы лад. Я размаўляю з Белькай і усміхаюся Фэлі. На ейным твары я бачу неспакой. Прыкідвае, ці не занадта я п'яны. Неўзабаве яна заканчвае танец і сядае поруч з лордам. Размову яна вядзе, штучна усміхаючыся. Я лаўлю ейны погляд і раптам разумею, што яна хоча, каб я запрасіў яе на танец. Па пакоі кружаць пары. Зося танцуе з Юлікам, Людка Жубік, мажная, мясістая, камічна торгае тоўстымі лыткамі, выклікаючы ўсмешкі на тварах прысутных. Яна танцуе з алегантам, які, алегантна схіліўшы галаву ў бок, вядзе сваю даму ў танцы. Фэля ўсё яшчэ глядзіць на мяне. Я адчуваю ейную просьбу ці загад і падыходжу да яе.
Панну Фэлю запрашаю на танец. Імгненне яна глядзіць мне ў твар, вочы ейныя змяняюцца і раптам амаль што з кпіна яна гаворыць: Дзякуй вам вялікі. Я хачу адпачыць. Я адчуваю сябе ідыётам і прысаромлены вяртаюся да Бэлькі. Тая сустракае мяне лёгкай усмешкай. Панна Бэльця, можна вас? Дзяўчына падымаецца з месца. Мы кружым па пакоі. Я намагаюся не думаць пра Фэлю і таму думаю пра Бэльцю. У яе такі сімпатычны твар, прыгожыя вочы, яна так добра складзена. Хлопцы ад яе ў захапленні. Іх дражняць ейныя высокія грудзі. Яна, напэўна, прыгажэйшая за Лёню. Я ўсё мацней прыціскаю яе да сябе, ні на што не звяртаючы ўвагі. Бэлька шэпча: Вар'ят, перастань, ну, бо штурхану. Людзі глядзяць. Я заўважаю, што танцуем толькі мы адны. Усе глядзяць на нас, і я бачу усмешкі на тварах хлопцаў і дзяўчат. Караль і Зыгмунд Фабінскія пагардліва надзьмуваюць вусны. Я ціхенька шапчу Бэльцы: плюнь на них, любая, та хай глядзяць. Добра табе казаць, а пра мяне пачнуць плёткі разводзіць. Мы перапыняем танец і сядаем ля акна. Я намагаюся ўдаваць, што цалкам заняты Бэлькай. Фэля і Зося выходзяць з пакоя, каб паставіць гарбату. Браты Фабінскія трымаюцца асобна. Лорд разваліўся на крэсле паміж Андзяй-салдат і Маняй-дзюндзяй. Ён штосьці расказвае, а дзяўчаты хіхікаюць. Вяртаюцца Фэля і Зося. Мы дапамагаем ім паставіць у цэнтры пакоя вялікі стол. Яго накрываюць для гарбаты. Тут ёсць сошыва, бісквіты, пірожныя, цукеркі, арэхі. Фэля запрашае нас за стол, і ўсе сядаюць піць гарбату. Усе, акрамя мяне і лорда, паводзяць сябе вельмі сур'ёзна. Караль і Зыгмунд Фабінскія трымаюць у руках шклянкі, адставіўшы мізенцы. Дзяўчаты стараюцца піць так, каб не плямкаць вуснамі. Паволі, быццам неахвотна, яны ядуць бісквіты і пірожныя. Размова неяк не клеецца. Адчуваецца агульная збянтэжанасць. Кіслыя міны братоў Фабінскіх і іх іранічныя погляды псуюць настрой. Фэля ідзе да грамафона і ставіць новую кружэлку. Гучыць вясёлы уступ «Полькі ў лесе». Пасля гарбаты мы адставілі стол у бок, вызваліўшы месца для танцаў. Танцуючы з Бэлькай, я спытаў: «Можна правесці цябе дадому?» Яна ўсміхнулася. Ды ведаю я, чаго табе трэба. І што ў гэтым кепскага? Ты мне вельмі падабаешся. А язык за зубамі ты трымаць умееш? Ну, слова даю, а не піскну нікому, каб мяне на мяжы першая куля зрэзала. Ну-ну, не заракайся. Я табе веру. Зараз я з усімі развітаюся, а ты пачакай хвілін 10, патанцуй з Людкай, а потым ідзі дамоў. Я цябе пачакаю ў першым завулку налева. Там нікога няма. Мы перапынілі танец. Я далучыўся да групы, у якой сядзеў лорд. Фэля размаўляла з Зосяй і братамі Фабінскімі. Я стаў заляцацца да Дзюндзі. Бэлька развіталася з прысутнымі і выйшла на двор. Сказала, што ёй забалела галава. Зноў пачаліся танцы. Я заўважыў, што Алегант збіраецца дамоў. Тады і я развітаўся з усёй кампаніяй і выйшаў адразу за імі. На вуліцы я сказаў Алеганту: я забыўся штось лорду сказаць. Ты ідзі, а я вярнуся. Я вярнуўся ў двор, схаваўся за брамай і пачакаў, пакуль Алегант адыдзе, а потым хутка скіраваўся ў бок завулка. Застаць там Бэльку я не спадзяваўся, бо быў моцны мароз. Я імкліва праходжу завулак і нікога не заўважаю. Раптам чуецца ціхі свіст, і я бачу Бэльку, якая выходзіць з цемры між паветкай і плотам. Змерзла? Пытаю я. Ды дзе там? Я гарачая. Мяне бароз не бярэ. Я прыцягваю дзяўчыну да сябе і цалую яе халодныя, цвёрдыя, гладкія, быццам костка вусны. Потым я бяру яе пад руку, і мы ідзем завулкамі, абмінаючы вялікія вуліцы. Снег рыпіць пад нашымі нагамі. Мароз шчыпле за шчокі, а на небе зіхацяць зоркі, падміргваючы нам па-шальмоўску. Вялікая мядзведзіца цудоўна свеціць у вышыні. Я гляджу на яе і думаю:
Шкада, што я не назваў аніводнай зоркі Бэляй. Раздзел 15. У сярэдзіне лютага я ўпершыню ў гэтым месяцы рушыў за мяжу. Выпраўляючыся ў ноч, я і падумаць не мог, што гэтая дарога скончыцца для мяне так трагічна, і я надоўга апынуся за кратамі. Пайшоў я, як звычайна, з партыяй лорда. Нас было 9: я, лорд, Лёва, Шур, Болек Камета, Ванька Бальшавік Мамант, Фелік Маруда і Алегант. Іншыя хлопцы з розных прычын у дарогу не пайшлі. Тавар у нас быў дарагі: шаўро, лак і хром, усё найвышэйшага гатунку. Ножкі былі цяжкія, па 40 фунтаў, але невялікія і ладна спакаваныя. Мы рушылі, як толькі на зямлю апусцілася цемра. Узнялася лёгкая завея, і гэта было нам на руку. Але неўзабаве, пасля таго, як мы перайшлі другую лінію, завея ператварылася ў сапраўдную завіруху. Яна ўзмацнялася ўсё больш і больш і ўрэшце разгулялася так, што ператварыла наваколле ў неабсяжнае мора снегу. Партыя спынілася. Хлопцы збіліся ў кушу. Намагаючы перакрычаць сковыт ветру, Лёва прапанаваў вярнуцца ў мястэчка. Лорд не пагадзіўся. Ён сказаў, што мы ўжо прайшлі траціну дарогі і вяртацца цяпер больш небяспечна, чым ісці далей, бо ў завіруху цяжка сцяміць, дзе мяжа, і можна лёгка трапіцца. Масалкі ў такое надвор'е звычайна сядзяць па зямлянках ля агню, ведаючы, што перахапіць кантрабандыстаў у такую ноч не атрымаецца. Затое можна лёгка трапіць на ваўчыную зграю. Толькі час ад часу мяжу кантралююць узмоцненыя патрулі. Мы пайшлі далей. Лорд, Мамант і Камета папераменна вялі партыю, бо першаму было найцяжэй, даводзілася пракладаць дарогу ў глыбокім снезе. Праз нейкі час завіруха зрабілася ураганам. Дзівы дзеяліся навокал. Вецер зрываў снег з зямлі і падымаў яго высока ўгару, а мы, стомленыя, аслепленыя, ішлі па абледзянелых сумётах, саслізваючы і падаючы. І акурат тады вецер скідваў нам на галовы той снег, які імгненне таму падняў і закружыў у паветры. Часам нас засыпала лятучай дрыготкай масай па шыі. Мы спыняліся, адпачывалі. Потым паволі крок за крокам ішлі далей, патанаючы ў снежных гарах. Ураган, здаваўся, паставіў сабе мэту не даць нам дайсці да кропкі. Вось ён пачынае штурхаць ззаду, быццам дапамагаючы нам ісці. Мацней і мацней, і раптам са свістам і рогатам налятае збоку. А мы, не чакаўшы такога, завальваемся назад. На некалькі секунд усё сціхае. Як толькі мы падымаемся і зноў рушым у дарогу, адным ударам спераду стыхія прымушае нас спыніцца. Праз некаторы час, схіліўшы перад ураганам галовы, мы спрабуем ісці далей, шырока раскінуўшы рукі, каб утрымаць раўнавагу. Выглядае гэта так, быццам мы плывём у магутным белым віры. Тады віхура кіруецца ўгару і трыумфальна смяецца. А мы падаем, заліваючыся потам, ледзь у стане перавесці дух. Вось мы сядзім у снезе, а віхура гуляе ўверсе. Здаецца, яна проста забаўляецца, не звяртаючы на нас увагі. Спявае, прысвіствае, смяецца, лёгкімі павевамі ганяецца за сняжынкамі. Мы падымаемся, і гульня заканчваецца. Віхура таксама падымаецца, зацятая, халодная, рэзкая, бязлітасная. Першы ўдар цэліць нам у вочы. Мы схіляем галовы, вітаем яе і молім. А яна няўмольная. Аднаго заносу ёй мала, таму у зацятай злосці яна збірае снег з кіламетровага прастору поля і вывальвае гэты патоп на нашыя галовы. Цяпер нам не чутно, як раве і як гудзе ураган. Ён аглушыў і асляпіў нас. Нас засыпала дробным вострым снегам. Мы выкараскваемся наверх. Навобмацак знаходзім адзін аднаго і, правальваючыся па грудзі ў сумёты, спускаемся з вялікага рухомага пагорка, які паціху пачынае апаўзаць. Віхура маўчыць, і гэта страшная цішыня. Зараз будзе сюрпрыз. Я не памыліўся. Удар абрынуўся невядома адкуль. Некалькі соцен тонн снегу з сілай скідваюць на нашыя галовы.
Часу кінуцца на зямлю няма, адразу ж налятае жудасны парыў ветру. Хоча паглядзець на нас. Другі удар. Зноў на нас абрынаюцца горы снегу, і зноў магутны подых ветру, і зноў удар, і так раз за разам, удар за ударам. Чалавек таксама мог бы так забаўляцца, кінуць у вялікую мядніцу 9 хрушчоў, а потым біць у іх прыгаршамі мукі і здзімаць іх са сценак. Гэта была б вар'яцкая забава, дурная і жорсткая, і наш супернік таксама не меў літасці. Некалькі дзясяткаў разоў ён мяняў тактику барацьбы, хоць мы нават і не маглі абараняцца. Рабіў засады, затойваўся, узводзіў на нашым шляху снежныя горы. Спрабаваў асляпіць, зрынуць, раструшыць нас. Шалеў, гойсаў, заходзіўся д'ябальскім рогатам, то енчыў, а то свістаў. Я ішоў, прымружыўшы вочы. Шапку я нацягнуў на вушы, а галаву нахіліў наперад. Мяне хістала. Я падаў, але ўвесь час брыў наперад, карыстаючыся любой магчымасцю зрабіць яшчэ некалькі дзясяткаў крокаў. Час ад часу мы спыняліся, каб праверыць, ці ўсе на месцы. Мы пазбягалі адкрытай мясцовасці і клыпалі праз лясы. Там лютыя атакі віхуры разбіваліся аб дрэвы, але лес заканчваўся, і тады трэба было зноў выходзіць на палі. Зноў зацята змагацца, упарта сціскаючы кулакі. Мы ішлі, не дбаючы пра асцярожнасць. Хто мог нас пераследаваць? Хто выйшаў бы ў такую ноч з дому? Мы былі адзінымі жывымі істотамі на бяскрайняй затопленай снежнай навалай раўніне. Некалькі разоў мы спыняліся і пілі спірт. Гэта дадавала нам сіл, улівала ў цела агонь і натхняла на новую бойку са стыхіяй. Мне было горача і душна, па твары ліўся пот. Вочы балелі, і з іх цурком цяклі слёзы. Я не ішоў, я прадзіраўся, а вецер навокал гудзеў, плакаў, выў, спяваў і свістаў. І рваў на нас вопратку, здзіраў з плячэй ножкі, матляў перад намі прасторай, быццам вялізнай белай анушай. Шумеў, як мора, выбухаў, як летнія грымоты, і смяяўся, смяяўся, смяяўся. Мне здавалася, што мы не выйдзем адсюль, што мы назаўжды застанемся ў гэтым вусцішным белым пекле. І дзіўная рэч, калі часам аслеплены, я прымружваў вочы, перада мной паўставаў блакіт неба, зянне сонца, барвы кветак, я бачыў прыгожы твар Фэлі, бачыў усмешку Бэлькі, чуў гармонік і спеў салоўкі, але найчасцей перад маімі вачыма паўставала Лёня. Я бачыў яе выразна, чуў ейны голас і смех. Найбольш я думаў менавіта пра яе, можа таму, што з ёй мне было заўжды найлепей, найцяплей і найспакайней, мо праз гадзіну ці две я прыйду да яе. Толькі з раніцы, цалкам знясіленыя, мы дабрылі да хутара Бамбіны. У дарозе мы былі 14 гадзін. Хлопцы селі проста ў снег, і, здавалася, далей яны не пойдуць. Выглядалі яны жудасна. Лорд спытаў мяне хрыплым голасам: «Пойдзеш на хутар?» «Так, ідзі асцярожна. У такую ноч цяжка штосьці заўважыць, слядоў няма. Зрабі 3 кругі, але выразна». Я выпіў крыху спірту, кінуў ножку на снег і скіраваўся ў бок хутара. Пералез цераз плот на двор. Мяне крыху здзівіла, што сабака не кінуўся да мяне. Можа, зашыўся ў якую дзіру і спіць, падумаў я. Падышоў да вакна і ціхенька пагрукаў. Ніхто не адгукнуўся. Я пагрукаў мацней. У хаце запалілі лямпу, але на вокнах былі фіранкі, і я нічога не мог разгледзець. Мяне здзівіла, што Лёня не адгукнулася праз акно. Мо не чакала нас так позна і думае, што гэта чужы хтосьці, таму апранаецца. Я падняўся на ганак. Дзверы ў сенцы былі адчыненыя. Наступныя дзверы ўжо ў жылую частку таксама. Я увайшоў і ля стала убачыў Лёню. З дзіўным выразам твару. Яна глядзела мне проста ў вочы, але ні кроку ў мой бок не зрабіла. Дзіўна, так хутка апранулася.
і чаму яна мяне не вітае? «Добрый дзень!» – сказаў я. Добрый дзень. Чаго вам трэба? Спытала мяне Лёня і скоса зірнула направа. Там вісела доўгая фіранка, за якой стаяў ейны ложак. Фіранку можна было пасоўваць па дроце, на якім яе трымалі некалькі колцаў. Яе завешвалі на дзень, а ўначы яна заўжды была адкрытая. Цяпер яна шчыльна закрывала ложак. Унізе тканіна не краналася падлогі, і там я заўважыў мыскі дзвюх пар ботаў. Адзін з ботаў варухнуўся. Сумневаў не было. Там хаваліся людзі. «Засада», – подумал я. И спокойно сказал Лёне: «Скажите мне, господынишка, як тут найхутчэй до Менска добраться? Такая завея, я заблукаўшы был, и вось до вас вышел. Не ведаю нават, где я». Лёня лёгка усміхнулася и отказала: Ідзіце ўздоўж хутара да самага мастка. А там направа. Выйдзеце проста на тракт. Я пачуў шум ззаду, з-за дзвярэй. У сенцах людзі, подумаў я імгненна. І тут фіранка маланкава адсунулася ў бок, і з-за яе выйшаў высокі мужчына ў доўгім сівым плашы і ў будзёнаўцы з вялікай чырвонай зоркай. За ім паказаўся укормлены плячысты мужык у чорнай бікешы і ў вялізнай чорнай папасе. У яго была кароткая рудая барада, а праз левую шаку бег шнар. Ён кпліва свідраваў мяне вачыма. «Макараў», – подумаў я. «А вось і наша птушачка», – сказаў падпольнік, крыва усміхнуўшыся. «Скакала, скакала і даскакалася». Ён падышоў да мяне і пагразіў кулаком, хочучы мяне ўдарыць. Я ухіліўся ад удару, тут адгукнуўся вайсковец: «Не чапай яго! Зараз пабачым, што гэта за нумар». Макараў адкрыў дзверы ў сенцы і сказаў: «Праходзьце, таварышы, сюды. Аднаго гада маем». У хату ўвайшло 7 чырвонаармейцаў з кароткімі кавалерыйскімі вінтоўкамі ў руках. «Хорош гусь», – сказаў адзін з іх. «Не гусь, а мокрая курыца», – дадаў другі, маючы на ўвазе маю заснежаную вопратку, з якой у цяпле хаты сцякала вада. Вайсковец, у якога я заўважыў на левым рукаве 2 кубікі, звярнуўся да Макарава: «Вазьмі 4 і ідзіце з імі ў гумно. Сёння, напэўна, ўжо больш не будзе нікога, а калі прыйдуць, то запусці іх усярэдзіну». Потым ён звярнуўся да астатніх чырвонаармейцаў: «Асцярожней з гэтым госцем, тарганецца, кулю праміж вачэй». Ён пальцам паказаў мне на стол: «Лезь туды і ў кут». Калі я сеў за стол, ён зноў звярнуўся да чырвонаармейцаў: «І з жанчынай таксама асцярожна, каб яны не размаўлялі». Потым ён выйшаў з хаты. Зброю чырвонаармейцы трымалі напагатове. Я зірнуў на Лёню. Твар ейны быў сумны, але страху на ім не было. Пакуль салдаты не глядзелі на нас, яна мне ўсміхнулася. І я адказаў ёй усмешкай. Каб толькі хлопцы не трапіліся, думаў я неспынна і адначасова прыкідваў адказы на тыя пытанні, якія мне могуць задаць. Калі праз паўгадзіны вайсковец з кубікамі на рукаве і Макара вярнуліся ў хату, я цалкам супакоіўся. Хлопцы далі драла. Так доўга яны чакаць не стануць. Зразумелі, што здарылася нейкая беда і сюды не пайшлі. Вернуцца за мяжу. Ну, яны і намучаюцца небаракі. Такая доля. «Выйдзі за стола», – кінуў мне вайсковец. Я стаў ля сцяны. «Распранайся». Я зняў усё, застаўшыся ў адной бялізне. «Усё здымай», – крыкнуў Макараў. «Там жанчына?» – сказаў я. «А табе справа? Не бойся, яна ў такіх рэчах добра разбіраецца», – захіхікаў Макараў. Я распрануўся цалкам. Мяне старанна абшукалі. Зазірнулі ў рот, пад пахі, пад ступакі, агледзелі нават валасы. Потым праверылі маю бялізну і кінулі яе мне. «Надзявай», – сказаў вайсковец. Адну за адной дакладна агледзелі ўсе мае рэчы. Шлейкі, рэмень, кашалёк, грошы, гадзіннік, сцызорык, ліхтарык і насоўку паклалі на стол. Мне дазволілі апрануцца.
Таварыш, дайце закурыць, звярнуўся я да вайскоўца. Гусь свінні не таварыш, адрэзаў той. Макараў зарагатаў. Мне карцела спытаць у вайскоўца, хто з нас з гусь, а хто свіння. Праз некаторы час вайсковец даў мне з майго пачка адну папяросу і сказаў: «Трымай, закуры і кажы праўду, бо біць будзем». Я закурыў папяросу. Вайсковец дастаў з тоўстай тэчкі аркуш паперы і паклаў яго на стол. Гэта быў друкаваны бланк. Мяне пачалі распытваць: імя, прозвішча, дата нараджэння і так далей. Запісаўшы дадзеныя ў бланк, вайсковец сувора сказаў: «Ты з Польшы?» «Так». «Навошта прыйшоў у саветы?» Я згадаў лордаў расповед у калішанак пра тое, як яго аднойчы арыштавалі на савецкім баку памежнікі і як потым дапытвалі ў Койданаве. Але лорд быў з таварам, а ў мяне з сабою ножкі не было. Для Лёні гэта было добра, а маю сітуацыю ускладняла. «Мне ў Польшы кепска было», — сказаў я, «таму я прыйшоў сюды, каб назаўжды застацца ў саветах». «А грошы адкуль?» «Усе свае рэчы прадаў». «Круціш, гад». «Я праўду кажу». «Колькі разоў ты тут быў?» «Я першы раз». Вайсковец звярнуўся да Лёні. «Ведаеш яго?» Не ведаю. сказала яна коротка і смела. Тады вайсковец звярнуўся да мяне. «Слухай, што я табе скажу. Праўду гавары. Колькі разоў ты бываў тут з кантрабандай і дзе твой тавар? Яе не шкадуй». Ён рухам галавы паказаў на Лёню. «Сябе ратуй, бо кепска будзе. Зразумей, калі ты не кантрабандыст, то шпіён». «Ну, кажы». «Я не кантрабандыст і не шпіён. Прыйшоў сюды, бо хацеў назаўжды застацца ў Расіі». «І застанешся, але пад зямлёю. Разумееш?» — адгукнуўся Макараў. Я не адказаў яму і не глядзеў на яго. Да гэтага чалавека я адчуваў агіду і нянавісць. Маё маўчанне раздражняла яго. Макараў звярнуўся да вайскоўца. «Што ты з ім цацкаешся? Даць яму лазней, то інакш заспявае». Ён зрабіў некалькі крокаў у мой бок. Кулакі ягоныя былі сціснутыя. З прыадчыненых вуснаў відаць было жоўтыя зубы. Я згадаў, што гвозд бараніўся і падумаў: усё адно будуць біць, хай прынамсі не дарма. Я стаял у мокрым адзенні і калаціўся ад холаду, а Макараў думаў, што мяне трасе ад страху. Гэта яшчэ больш разняволіла і ўзбудзіла яго. Як толькі падпольнік замахнуўся на мяне кулаком, я блакаваў ягоны удар рукой і ўсёй масай цела кінуўся наперад. Садануў яго лбом у нос і ніжнюю частку твару. Такі удар называецца бык або дацкі пацалунак, і наступствы яго бываюць жудасныя. Мне падалося, што я пачуў хруст костак. Макараў застагнаў і рухнуў на падлогу, закрыўшы твар рукамі. Вайсковец крыкнуў чырвонаармейцам: «Узяць яго!» Я ўскочыў на лаўку, а з яе на стол. Садраў са сцяны вялікую апраўленую ў цяжкую раму каляровую гравюру і кінуў яе ў лямпу, якая вісела пад столлю. Зазвінела шкло, і пакой патануў у цемры. Я шнарыў рукамі па сценах, шукаючы хоць штосьці для абароны. Мне трапіўся вялікі дубовы крыж. Я адарваў яго ад сцяны, і ён быў даволі цяжкі. У гэты момант бліснулі электрычныя ліхтарыкі, і яркі прамень святла на імгненне асляпіў мяне. «Узяць яго!» — зноў крыкнул вайсковец. Я падняў угару крыж. Чырвонаармейцы вагаліся. Я скарыстаўся гэтым і перакуліў стол. Цяпер за ім можна было стаяць, як за барыкадай. «Здавайся, бо атрымаеш кулю ў лоб!» — крычаў вайсковец. «Валяй давай, хамуйла! Кайданы вы скінулі, а цяпер скуру спускаеце! Страляй! Узяць яго! Наперад! Прыкладамі яго!» Салдаты кінуліся на мяне. Бойка была зацятая. Зноў я апынуўся ў цэнтры урагану. Але цяпер мяне асляпіла кроў. Я чуў нізковы ветру, а крыкі разгарачаных бойкай чырвонаармейцаў і ціхі плач Лёні. Мяне засланяў стол.
Але яго хутка адцягнулі ў бок. Я скочыў наперад, б'ючы крыжам наўслепа. Удараў я амаль не адчуваў, але знянацку зразумеў, што губляю прытомнасць. Падлога сплыла ў мяне з-пад ног. Апошні пробліск свядомасці выхапіў побач з маёй галавою нечую нагу. Я угрызся ў яе зубамі. «Сучы сын!» – раздаўся крык вайскоўца. Больш я нічога не памятаю. Усё патанула ў цемры.